Таня Скарынкіна. Райцэнтр. Эсэ. Чытаюць Таня Скарынкіна і Галя Костка. Выданне здзейсненае ў межах выдавецкай ініцыятывы «Фляумбаум». Прэмія Гідройца 2021 года. І львіца, і настаўніца. Трэба наведаць Розу Леапольдаўну. Сёння альбо ніколі. Хутка ёй 90. Невядома, колькі пражыве, а гісторыю пра львіцу, якая загрызла каханка Розы Леапольдаўны, хто тады раскажа? Па праўдзе, былую настаўніцу музычнай школы, вядомую на ўвесь горад, звадлівай натурай, манерай дорага апранацца пры невялікім дастатку ды частай зменай кавалераў, а таксама шчырымі расповедамі налева і направа пра свае незлічоныя раманы, звалі інакш. Толькі неяк адзін з маіх дзядзячак назваў фанаберыстую прыгажуню з курносам і ўсё ж кінематаграфічным носам менавіта Роза Леапольдаўна. Яна аднойчы моцна ўразіла дзядзечку. Бачу Розу Леапольдаўну. Плыве, усе на яе, яна ні на кога. Брові нашапурыла. А і сапраўды. Мне суседка Розы неяк расказвала, што ўсіх жанчын у доме, дзе жыла, Роза навучыла бровам форму выразную а-ля Марлен Дітрых надаваць з дапамогай піва. Трэба бровы ў патрэбным напрамку прыгладзіць указальным пальцам, змочаным у піве. І калі высахне, позірк галівудскай зоркі вам забяспечаны. Будьце пэўныя. У іхным доме ўсе жанчыны так рабілі. Калі няма піва пад рукой, можна амаль таго ж эфекту дасягнуць вільготным гаспадарчым мылам. І вось я выйшла з адным толькі намерам – наведаць Розу. Купіла заварное. А нумар кватэры не памятаю, даўно не была. Тут насустрач калега Розы і яе сяброўка. Я нават не здзівілася, бо вялікія тэмы заўсёды суправаджаюцца памагатымі эльфамі супадзенняў. Пытаюся пра нумар кватэры. Ніколі не памятаю. Ты ж дом ведаеш, так? Другі пад'езд, другі паверх, другая кватэра злева. Падыходжу да пад'езда, адчынены. Дагэтуль, што характэрна, заўсёды быў зачынены. Гэта знак, не іначай. Уваходжу. Засталося толькі знайсці кватэру. Доўга званю. Нарэшце Роза адчыняе. Бледная, ускудлачаная. Можа, іншым разам прыйдзеш? Блага адчуваю сябе. Стаю разгубленая. Цяпер што, і знакам не верыць? У непрыхаваным смутку дастаю заварное. Роза мякчэе сэрцам. Добра, праходзь. Можа, з табой пабаўлюся, забудуся пра хваробу. Я не пытаюся, што за хвароба. У 90 год жыццё само па сабе спрэс хвароба. Сядаем. Не прызнаюся, што мне патрэбная гісторыя з львіцай. Я з агідай нагадваю сабе галоўнага героя рамана Аберыута Канстанціна Вагінава «Працы і дні Свістонава», які знаёміўся з цікавымі асобамі выключна для таго, каб улезці ў іх прыватнае жыццё і цалкам перанесці ў свой раман. Ды яшчэ тонка паздзекавацца з дробных заган перанесенага персанажа. Таму я прапаную Розе, што схаджу, калі трэба, ў краму, у аптэку, яшчэ куды. Яна адмаўляецца, аднак заварное прымае. Грошы хоча вярнуць за яго. Ні за што, кажу, і тут жа прапаную разам паглядзець Розін сямейны фотаальбом. У ім, нечакана для мяне, няшмат здымкаў. Але ў гэтай невялікай колькасці маюцца рэдкія па дасканаласці старыя кадры. І на ўсіх Роза нібы актрыса нямога кіно. Узнёслая, непрыступная і д'ябальскі прыгожая. Вусны бантикам, белая каса вакол галавы, нібы карона. Чаму вы не пайшлі ў акторкі? У вас такая знешнасць, цікавейшая, чым у Любові Арловай. Ледзь не кажу была, у сэнсе знешнасць была, хоць гэта і праўда. Можна толькі здагадвацца пра былую прыгажосць, ды і то больш па пагардлівай манеры паводзін, уласцівай прыгажуням, якіх не ацанілі належным чынам. Роза з Любоўю Арловай не пагаджаецца. Я і ў тэатральную студыю пры драмтэатры не пайшла,
таму што лічыла сябе непрыгожай, не глядзячы на тое, што паступала і паступіла. Па ўсіх дысцыплінах 5 мела. Я на ўступных чытала маналог Ганны Карэнінай. А то ж, смешна, з маімі пухлымі вуснамі і заўсёды румянымі шчокамі граць трагічныя ролі хацела. А што благога ў румяных шчоках? Ганна ж была здаровая, маладая жанчына. Роза толькі адмахваецца. Упарта вырашыла, што я непрыгожая, і сорамна было прызнацца ў гэтым. Проста не пайшла на заняткі і ўсё, а паступіла ў музычнае вучылішча. Не сутулься. Раптам робіць мне заўвагу Роза. Голас крыху сярдзіты, бо я не стала чарговы раз запэўніваць, што яна прыгожая. Так мне падаецца. Моўчкі паслухмяна выпростваюся. Гартаю альбом, задаю пытанні, а сама думаю, як бы тактоўней уставіць пра цырк. Думала, можа, на здымак траплю цыркавы. Ды няма ў альбоме ніводнага з таго часу. Мала здымкаў наогул. Здымкаў мала, дзіўлюся. Ведаеш што, у мяне быў паклоннік, няма ўжо яго. Такі раўнівы, я любіла яго, і ён мяне. Ён з Менску быў габрэй, і ён усіх маіх, так бы мовіць, кавалераў? Кавалераў, так, спаліў. Як спаліў? Жыўцом? Не, ты што? Картачкі з альбомаў павырваў і спаліў. Шкада. Кажу не ў тэму, не падымаючы вачэй на гаспадыню. Крыху нават са страхам, бо, можа, і не памятае ўжо нічога з таго даўнейшага жыцця. Калісьці вы расказвалі, што гралі ў цыркавым аркестры. На маю радасць яна жыва адгукаецца. Гэта маскоўскі цырк быў. Яны прыйшлі ў вучылішча, шукалі другога скрыпача. У іх адзін быў, а хацелі 2. Ну і нешта я падвярнулася, а потым ужо так і пайшло. Значыцца, калі цырк прыязджаў на гастролі, дык вас кожны раз запрашалі? Так. І вось прыехаў цырк да нас, чарговы. А дрэсіроўшчык прывёз ільвійцу, 5-месячную Эву. Яна настолькі была ручная, мае дзеці на ёй верхам ездзілі. А ільвіца вялікая ў гэтым узросце, як сапраўдная дарослая, але паводзіла сябе нібы дзіцё. І вось ён прыдумаў нумар, што мы з Эвай гайдаемся на арэлях. Я на арэлях у белай сукенцы пад купалам цырка. Страшна не было? Ад чаго? Ну, пад купалам, без практыкі, вышыня ж. Ды якая вышыня? Самая большая метр ад сцэны. І глядзіць на мяне, як на пацярпелую. Ледзь трымаюся, каб не зарагатаць. Ну, добра, калі метр сапраўды не страшна. Роза Леапольдаўна, яшчэ касавурачыся за дурное пытанне пра купал, працягвае. Аркестр граў нейкі вальсок, а яна, чуючы, што ў маёй кішэні мяса, спецыяльна падкладзенае, пачынала да мяне падбірацца. І вось, калі арэлі ляцелі ўніз, ёй гэта вельмі не падабалася. Яна рыкала. Я не збіралася працаваць у аркестры на гэты раз. Не збіралася нават ісці на паказ, ды мне прыяцелька кажа: «Хадзем. Там дзікія звяры, дрэсіроўшчык, красунчык». А я кажу: «Ай, адчапіся, не хачу, стамілася я. І спякота яшчэ, гэта летам было, а яна не адстае. Давай пойдзем. Маю квіткі ў першы рад». Я кажу: «У мяне і прычоскі няма», а яна: «Надзень свой белы капялюш, ён табе вельмі пасуе». Такі з вялікімі палямі быў у мяне капялюш. Сядаем, як звычайна марш, та-та-та-та, та-та-та-ра-та-та-та-та, з фільма «Цырк», памятаеш? І выходзіць дрэсіроўшчык. Як убачыла яго, адразу закахалася. У вас што ён быў апрануты? Плашч, боты. Як звычайна апранаюцца ўтаймавальнікі. З хлыстом? З пісталетам? Не хлыст у яго быў, а рагаціна. І 2 пісталеты. Ён проста цудоўна працаваў, і я закахалася. Наступнай раніцы са скрыпкай о 7 гадзіне прыбегла ў цырк. Прапанаваць свае паслугі? Канешне. І хутка ён выдумаў для мяне гэты нумар з арэлямі. Вы не баяліся ў клетцы з драпежніцай знаходзіцца? Дык ён жа нас пазнаёміў спачатку. Яна, гэтая Эва, ведаеш, котка была, звычайная котка. Ласкавая, пяшчотная. Мы выязджалі за горад, я з дзецьмі, а ён быў адзінокі. Ягоная жонка была асістэнткай яму,
як это звычайна ў цырку. І быў нумар, белая мядзведзіца зяпу раскрыла, жонка сунула туды галаву, а ў мядзведзіцы ў гэты час зрабіўся спазм жавальны, і яна раструшчыла жонцы галаву. Ведаеш, лепшых людзей, чым артысты цырка, вось запішы гэта абавязкова, што лепшых на зямлі няма людзей. У Розы наварочваюцца слёзы, але хутка яна супакойваецца. Акторка авалодвае эмоцыямі. Гэта адна сям'я. Калі грошай няма, дадуць. І калі кажуць: «Ой, п'яніцы яны ўсе», не вер. Артысты цырка не п'юць. І я скажу чаму. Вось я, калі раніцай у той дзень да іх прыбегла, а клетку з вечара не разбіралі, каб утаймавальнік мог рэпеціраваць. Я ўселася ў 3-м або 4-м радзе. Я ж закахалася, дык на яго толькі хацела глядзець. Раптам ён кажа: «Девушка, вы мне мешаете работать». Нічога сабе, я ж ціхенька сяджу. Я вам потом объясню. Вы не обижайтесь. И ты разумеешь, я за инструмент свой и вышла. Справа была ў тым, што я напарфумавалася, і гэта перашкаджала і львам сканцэнтравацца. Моцная парфумерыя адцягвала. А ведаеш, я нават аднойчы ў клетку заходзіла да драпежнікаў. Прашу яго аднойчы: «Завядзіце мяне ўнутр, калі ласка». Ён кажа: «Хорошо, но держаться только возле мяне, очень близко, и смотреть, если лев рыкая, это не страшно, но если он на тебя внимательно смотрит, это страшно». И что, глядели и львы? Не, только рыкали. Дык вось, атрымала неяк тэлеграму ад няні, што захварэў мой старэйшы сын, а малодшы быў тут, са мной, у цырку. Ну, я адпрасілася і поляцела, але нічога страшнага там з сынам не было. Чакайце, а цырк быў дзе на той момант? У Ессентуках. Я з цыркам аб'ездзіла ўвесь Крым, усю Малдавію, увесь Каўказ. І колькі часу вы патрацілі на гастролі з цыркам? Можа, гады 2, калі не болей. Я адарвацца ад гэтага не магла. Там такія людзі, там наогул свет зусім іншы. І ніводнага здымка не засталося? Усё знішчыў той раўнівы кавалер мой. Там яшчэ недзе альбом ёсць, але падаецца, што і ў ім няма. І вось уяўляеш, у Ессентуках дрэсіроўшчык вывеў Эву на арэну. Тады, калі вы паляцелі да сына? Вось калі я паляцела, ён пачаў з ёй працаваць, гэтыя астатнія львы сядзелі на тумбах спакойна. Ну як спакойна? Менавіта як драпежнікі паводзяць сябе спакойна. І ён з іх вачэй не спускаў. І вось падчас гэтага самага першага з Эвай паказу яна на яго кінулася. Цікава, што, паведамляючы пра гэты жудасны эпізод, Роза не заплакала, як можна было чакаць. Можа, падзея знаходзілася за мяжой слёз? Я хоць і чула калісьці пра дзікае здарэнне, усё роўна шчыра дзіўлюся. Ні з таго, ні з сяго? Ні з таго, ні з сяго. Мёртвай хваткай схапіла за глотку, і ён выстраліў з абодвух сваіх пісталетаў у яе, а яна не адпусціла яго. Яна памерла, і ён памёр. Я шкадую, што я адзіная слухачка і глядачка гэтага маналогу. Я, можа, таму і пішу падрабязна, бо не маю права быць адзінай сведкай незвычайнай споведзі. Жах. Вы вярнуліся ў цырк? Я прыехала, я ж нічога не ведала. Яшчэ працавала там колькі часу, і на пахаванні была, потым на Каўказ мы паехалі. Нягледзячы на смерць утаймавальніка, цырк – гэта мой шчаслівы ўспамін. Артысты – гэта такія людзі, разумееш, яны рызыкуюць жыццём увесь час. Напэўна, таму яны вельмі спагадлівыя. Вам пашчасціла трапіць у іх калектыў. Так, цудоўнае было маё жыццё разам з імі. Дык чаму вы не засталіся ў цырку? А як жа мой стаж? Колькі вам было, калі вы працавалі ў цырку? Гадоў 28-30 прыкладна. Я была, як табе сказаць, я молада выглядала заўсёды. Даглядала сябе, з прычосачкай, размаляваная. Ну, вось я сімпатызавала толькі гэтаму утаймавальніку. А ён? Ён, ну так неяк ставіўся, добра ставіўся. Быў закаханы ў вас? Не, закаханы не быў. Закаханы не быў. Ну, калі ён скажа там: «Собирай мальчишек, едем за город», адрэпеціруй і едзем.
Раскладзем вогнішча, нешта я раскажу, нешта ён мне. Трошкі абдымаліся, цалаваліся, але так неяк. Па-сяброўску, можна і так сказаць. Такога, каб палез пад спадніцу, не было. Я спачатку думала, можа не пісаць пра спадніцу. Але ў мэтах выхавання моладзі няхай застанецца, што і паміж дарослымі можа не быць нічога такога. Я б лягла з ім. Дрыготкі слабы голас раптам мацнее і выраўноўваецца, і настойліва паўтарае. А я б лягла з ім. Лягла б. Утаймавальнікі на дарозе не валяюцца. Па-першае, ён прыгожы сам быў. Падсваталі нас. Яшчэ паспеецца, напэўна, ён думаў, і не адгадаў. Памятаю, у той фатальны дзень я лячу ў цырк з вакзала і бачу нешта не тое. Афішы знятыя, я адразу адчула, нешта здарылася. Падбягаю, мне кажуць, ведаеш, што Эва падчас паказу на твайго кінулася. Я кажу, як? Эва? Яе за хвост мае дзеці цягалі. Атрымліваецца, што вы заўсёды былі ў небяспецы. Яна магла зрабіць такое ў любы момант. Я не ведаю. Яна такая ручная была. Ён яе рыхтаваў да сур'ёзных трукаў. Вялікія стаўкі на Эву рабіў, ты разумееш? І гэтыя арэлі. Мы толькі тады сталі нумар рыхтаваць, калі я магла яе пагладзіць, мяса даць, калі яна мне руку лізала, толькі так. А гэтыя астатнія 8 ці 10 львоў? Ты што? Я калі ў клетку з дрэсіроўшчыкам зайшла, да яго прыціснулася, думаю, ладно, памром, дык разам. Я была б нават рада, я шалёна любіла яго. Ну, таму што ён быў харошы чалавек, вельмі добры. Утаймавальнік да таго ж, прыгожы сам. Як дзяўчыне не закахацца? Я так прыціснулася, а ён мне ціха, спакойна. А яны на мяне рыкаюць, пражэктары гараць, вочы драпежніку ад святла пражэктараў агнямі пераліваюцца. Ён мне ціха, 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 адыходзім, адыходзім, адыходзім. А я проста ўся дрыжу. Яго памочнік ужо расчыніў дзверцы. Выйшла я праз іх, а ён пайшоў працаваць. Мне толькі сказаў, ну і смелая ты. Я хацела адказаць, побач з каханым чаго толькі не зробіш, але ж нічога не сказала. Можа, трэба было б прызнацца, можа, ён саромеўся першы выдаць сябе. Вы ж маладая, прыгожая былі. Не, саромецца ён не саромеўся, канешне. У яго прыхільність было. Кожны раз напрыканцы выступу яго кветкамі закідвалі. Ну, не ведаю. Ставіўся ён да мяне вельмі добра. Бывае, запытаецца. А ты домой паслала деньги? Не паслала. На, возьми. Яны ж вельмі шмат атрымліваюць утаймавальнікі. Ён за выступ на цяперашнія грошы, можа, 5 мільёнаў атрымліваў. За вечар. Ого. Так. Яны мільянеры ўсе. Возьми, адпраў дзецям, кажа. Я кажу, дык я даслала. Возьми, гавару, настойвае. З ім у гэтым сэнсе цяжка было, канешне. Вочы суразмоўцы зноў засцяцца слязьмі. Гэта мае вельмі светлыя ўспаміны, вельмі цёплыя, таму што лепшых людзей я не сустракала. У школе былі толькі звадкі, няма пра што казаць. Роза Леапольдаўна змоўкла і ўтаропілася ў акно. Вось ты мяне прабач, ты ж беларуска, а я так і не прызвычаілася тут. Нічога не полюбіла. Гэтыя бярозкі за акном не люблю. Я выключыла дыктафон. Вялікая гісторыя зафіксаваная. Я адчула сябе, як пасля двайной змены, вымучанай, але задаволенай. І ўсё ж, вярнуўшыся да хаты, пацікавілася дрэсіроўшчыкам у сеціве. Імя і прозвішча я ведала. Лепш бы гэтага не рабіла. Ён насамрэч існаваў і, напэўна, ўжо насамрэч памёр. Можа, і ад ільвіных іклаў, але значна пазней, чым у маналогу Розы Леапольдаўны. Разглядаю ягоныя здымкі з сынам, што пераняў ад бацькі прафесію. Вось яны разам, на арэне з ільвамі. Праз год 15 пасля таго, як мая суразмоўца яго ўмярцвіла. Чаму яна гэта зрабіла? Я думаю, гэта помста за адрынутае каханне. Не адказаў на пачуцці бялявай прыгажуні, дык загінь. Мне яшчэ падчас візіту дзіўна было, што суразмоўца ледзь што і ў слёзы. У дэталёвыя ўспаміны найменшыя падрабязнасці.
Паведамляючы ж пра смерць каханага, голас не здрыгануўся. Літаральна 2 словамі апісала фінал ягонага жыцця. А шмат чаго можна было расказаць, мне падаецца, пра пахаванне дрэсіроўшчыка, згрызенага на арэне. І яшчэ пра тое, як ён пісталеты разрадзіў у рыжую тушу сваёй выхаванкі. Так і бачу, як паўскоквалі з крыкамі гледачы, як страката прыбраныя цыркачы лятуць да акрываўленых целаў. Пражэктары слепяць, апілкі не паспяваюць уцягваць кроў. Я не скажу Розе, што ведаю іншую праўду. Хай застаецца пры сваёй. Яна столькі год з гэтым жыве, калі дакладна 60 год з гэтым жыве. А калі і скажу, усё роўна не паверыць. Цікава, што гісторыю пра цырк я наогул не здолела нікому расказаць. Толькі збяруся і нібы паралізуе. Я не адразу здагадалася чаму, але, прааналізаваўшы пачуцці, зразумела, што не стрываю ніякіх жартачкаў у адрас Розы, а яны былі б 100%. Ведаю я нашых. Сама такая. Амерыканец дядя Федя з прысмакам Джерома Селінджера. Тётя, а ці не ўгасціце цыгарэткай? Хлопчык, гадоў 16, звярнуўся ў цёмным парку. Я частую не без вагання. Малыш. Але мне, захопленай апошнія месяцы раманам Селінджера «Лавец у жыце», падлеткі часцяком падаюцца прататыпамі галоўнага героя кніжкі – Холдена Колфілда. І гэты курэц таксама. А Холдену я бы пачак аддала. Позна, канешне, я прачытала знакамітае падлеткавае чытво. Позна даведалася пра гераічную біяграфію дядзі Федзі Варанішчы, суседа па Вілейскай вуліцы, дзе мы з мамай і татам у бабулі жылі. Калі ўжо ён даўно памёр і ні пра што не запытаешся. Дарэчы, пра яго таксама, як і пра Холдена, раман напісаны. «Іншаземец» называецца. Я, калі служыў у Луцку, у вайсковай бібліятэцы выпадкова трапіў на іншаземца. Я знаў, што пра бацьку пісалі кнігу, але ніколі не бачыў яе, уяўляеш? Пытаецца рытарычна Валік, Валянцін, сын дядзі Федзі. Да яго на другі канец горада спецыяльна прыйшла, каб пра ягонага бацьку пагаварыць. Запоўніць лакуну памяці, так бы мовіць. Дядя Федзя быў хударлявы, з ласкавымі вачыма, густымі брывамі, усмешлівы стары. Заўсёды, як прыходзіў да бабулі на сяло, на калені мяне браў, а калені вострыя, сядзець мулка. Ведаеш, чаму ён такі кашчавы быў? А ў Іспаніі на фронце есці няма чаго было, і цэлы месяц елі адныя лімоны, ты разумееш? У яго кіслотнасць да таго ж была павышаная. Спорціў там страўнік на ўсё жыццё з-за лімонаў. Падабенства дядзі Федзі з Колфілдам яшчэ і ў тым, што дядзя Федзя, як Колфілд, які пакінуў прывілеяваную школу і вярнуўся ў сям'ю, амаль у такім самым узросце пакінуў сваю сям'ю і жабрацкае вясковае жыццё дзеля заробкаў у далёкай Аргентыне. Падабенства, можна сказаць, супрацьлеглае, але кожны з іх у пэўны момант зрабіў рашучы крок у невядомае. Тады ўсе, хто мог, выязджалі з заходняй Беларусі, дакладней тагачаснай Польшчы, у паўднёвую Амерыку, бо там можна было зарабіць. 2 кароў баба прадала з дзедам і купілі бацьку квіток на параход. Грошы далі з сабой, правіянт. Ён не адзін паехаў, склідзенет яшчэ чалавек і бацька ў швагра. І вот бацька, ягоны швагра і гэны чалавек, там працавалі яны, касілі сена. Там фермерская гаспадарка була, як 3 раёны смаргонскія, а ў фермера той скаціны ніхто не знаў скока. У якім горадзе? Гэта не горад, а на ўродзе хутара. У Санта-Фе ён потым паехаў, кавалём уладкаваўся ў чыгуначнае дэпо, а спачатку яны ў фермера касілі сена, зграбалі ў кучы. Што яшчэ хлопцы ўмеюць рабіць? Толькі сена касіць. Жывёла прыходзіла, сена ела, скока жывёлы было ў таго чалавека, ніхто не знаў. А сам фермер знаў? І ён не знаў. Было гэта ўсё загароджана калючым дротам. Хочаш есці, забі жывёлу, еш. Тока шкуру павесь на дрот, каб сохла. Але хлеба было мала. Мяса дык валам. Там былі такія быкі. Бацька казаў, адзін раз бык, як паляцеў на іх, можа, 100 тону. Загнаў нас на стог, кажа, сядзелі на стагу, доўга чакалі, пакуль сыдзе.
Доўга яны там касілі, гады 2. З чаго яны ферму кінулі? Лепшую работу знайшлі. А моўны бар'ер? Дык а бацька як? Валодаў французскай, іспанскай, польскай, беларускай. Свабодна з любой на любую пераводзіў. Свабодна. І пісаў без памылак. Як ён так? У яго ж было 3 класы адукацыі і ўсё. Я спрасіў, як ты так языкі знаеш? Кажа, 3 месяцы, і я навучыўся па-іспанску на слых. І ён жа вывучыўся на зваршчыка яшчэ. Там курсы нейкія былі, на заводзе у Буэнас-Айрэсе працаваў, ужо пасля Санта-Фе. Ён даволі добра працаваў. У прафсаюз там уступіў, быў сябрам камуністычнай партыі Аргентыны, а потым у іспанскую партыю запісаўся. Яго нават чуць не забілі падчас страйку. Гаспадар нагнаў штрайкбрэхераў. Яны хацелі прарвацца на завод, а бацька быў у ачапленні. Яго пырнулі, ачуціўся ў бальніцы. Чуць да жыцця вярнулі. Парэзалі добра. Я пытаўся, колькі ты там грошай зарабіў? Ён казаў, знаеш што, я там столькі грошай зарабіў, што мог свой рэстаран адкрыць лёгка. І што ён зрабіў у выніку з грашыма? У выніку ён сплатаваў сяброў купіць зброю. Кампаніі зафрахтавалі параход і паехалі ў Іспанію за рэспубліку ваяваць супраць фашызму. Які маладзец! Маладзец! Ваяваў пад Мадрыдам на Арагонскім фронце, даслужыўся да лейтэнанта, камандаваў узводам у складзе брыгады імя паўстанца Яна Дамброўскага, аднаго з паплечнікаў Касцюшкі, бо брыгада была ў асноўным з палякаў. Праз гады і палякі ўручылі медаль за нашу і вашу свабоду. Яшчэ ў яго быў крыж французскага легіёна, іспанскія нейкія ўзнагароды. А дзе яны? Некаторыя ў Гродным музеі. А так, ляжалі ў куфэрку, да бацьку яны былі безразлічныя. Дзеці прыходзілі, гуляліся з імі, парасцягалі. Шкада, хоць бы вокам глянуць на крыж той. Я і сам яго ўжо добра не помню, а французы яму пенсію апошнія 7 гадоў плацілі. Можа, $200 у месяц, ці франкаў, я не разбіраюся, у рублях давалі. Я потым ад валіка да цёці зайшлася. Кажу, уяўляеце, дядя Федя 200 франкаў пенсіі атрымліваў з Францыі. Цёця, дзіва, што гаражы ўсім 3 сынам паставіў і машыны пакупляў. Ну вось, а на грамадзянскую вайну усе ехалі тымі часамі. Павальна. Бацька расказваў пра вайну, пытаўся, знаеш ты, што такое вайна? Вайна ў Іспаніі? Наогул вайна. Ён казаў, знаеш, калі месяц сядзіш у акопе, у балоце, гразны, не еўшы, і вошы жруць цябе, спякота 40 градусаў, і калі кажуць, у атаку, ляціш скарэй, каб цябе забілі. Гэта ад і ужас, але быў толькі лёгка паранены. Пасля падзення рэспублікі інтэрніравалі ў Францыю. Калі Францыю акупавалі фашысты, трапіў у канцлагер, у горад Вернэ. Хутка ўцёк, звязаўся з антыфашысцкім падполлем, нават стаў адным з кіраўнікоў. У яго там былі мянушкі Поль і Фёдар. Па заданні падполля бацька ўладкаваўся электразваршчыкам у горадзе Бардо на базе па рамонце падводных лодак, дзе самымі цяжкімі работамі ў вадзе і пад вадой займаліся савецкія ваеннапалонныя, і ён 45 чалавек спас з плену. Я памятаю, як яны прыязджалі сюды, тыя, каго спас, і пісьменнік, што напісаў раман «Іншаземец», Басяцкі прозвішча. Імя не памятаю, таксама прыязджаў. Ён і яго спас з плену. Яшчэ прыязджаў Олег Возераў, памочнік міністра будаўніцтва РСФСР. Разам былі ў атрадзе ў Гасконі. Яны дружылі сем'ямі ўсё жыццё. З яго дачкой мяне жаніць нават хацелі. Пасля арміі мяне вазілі туды, але нічога ў іх не получылася. Адмовіўся ад Масквы, ад перспектыў. Я любіў надта Галю, жонку сваю цяперашнюю. А той Возераў вялікая шышка быў у Маскве і прапанаваў, каб паставілі бацьку помнік. А не, кажа бацька, ніякіх помнікаў. Помнік толькі каб на магілу. Чаму не? А на халеры. Ён такі чалавек сціплы быў. Яму не патрэбна. Той кажа тады, хаця б вуліцу тваім імем назваць. Бацька ў адказ. Яшчэ чаго, вуліцу. Не трэба ніякіх вуліц. І я з ім згодны.
Не трэба называць людскімі імёнамі вуліцы. Прыйдзе другая ўлада, пераназаве, на халеры намагацца. Тут я заўважыла паралель ужо з самім Джэромам Селінджерам, які адмаўляўся ад усялякай публічнасці. Але Валіку я не сказала асабістай думкі ні пра Холдена, ні пра Селінджера. На халеры. Пра дзейнасць дзядзі Федзі ў супраціве я таксама не пыталася ў Валіка, бо адшукала ў сеціве падрабязную справаздачу таго самага Возерава. Вось, напрыклад, пералік зброі, якая мелася ў байцоў франка-савецкага партызанскага атрада груп «Деларет». На вооружении отряд имел ручные пулеметы системы «Гочкис», противотанковые ружья типа «Базука», автоматы и винтовки. Английские, канадские и трофейные немецкие, французские карабины, ручные гранаты различных типов и трофейный 80-мм миномет, а также личное огнестрельное и холодное оружие. Некоторые из операций отряда. Засада в лесу Ларкей на дороге Марманд-Дюрас. Сожжено 2 автомашины, 2 мотоцикла, уничтожено 7 фашистов. У партизан потерь нет. Взят в плен разведчик гестапо Шассада в районе деревни Сен-Мишель-Пети. Взрыв немецкого ресторана в Косиной. Погибло более 30 немецких офицеров, в том числе 1 полковник из карательной экспедиции. Бой в районе города Тоненс с батальоном СС и Туркестанским легионом. Фашисты потеряли 10 человек. Партизанские отряды групп «Деларет», «Гран-Пьер» и «Дюспижаль» потеряли 5 человек убитыми и 6 ранеными. В нашем отряде погибли Роберт, Джульбер и испанец Альбер. Перед началом карательной экспедиции местные жители рассказывали, что идет свирепый отряд индусов, который все уничтожает на своем пути. Но когда мы взяли первых пленных, то оказалось, что это Туркестанский легион, составленный из бывших советских военнопленных, выходцев из среднеазиатских республик. Взяли в плен 15 человек, которые обрадовались плену. На дороге Мэйян-Мангази совершили нападение на фашистскую автоколонну. Уничтожено 3 автомашины и взяты трофеи. 150 карабинов французского производства, 20 немецких автоматов, боеприпасы к ним, ручные гранаты и взрывчатка. Фашисты потеряли 5 человек, остальные разбежались. Взорвали мост на железной дороге Тулуза-Бордо и пустили под откос эшелон с военной техникой. 10 танков, 6 орудий. В крушении погибло, по данным разведки, около 250 солдат и офицеров. У нас потерь нет. Взят в плен в деревне Сен-Мишель француз, которого наши осведомители приняли за фашистского разведчика. А он оказался обычным спекулянтом из Бордо, приехавшим за продуктами к знакомым. После того, как скончилась война, бацька яшчэ год заставаўся ў Францыі, працаваў у лагеры для інтэрніраваных. Касавалі яны там людзей, гэтыя туды, гэныя туды. Таму што, разумееш, пасля вайны там было ўсякіх. Трэба было кожнага правяраць, хто ты такі. І вот іх збіралі ў лагеры, а бацька знаў многа языкоў. Вось яшчэ прывітанне ад Селінджера, які таксама пасля таго, як адваяваў, на працягу года ўдзельнічаў у праграме па выяўленні нацысцкіх злачынцаў, бо валодаў нямецкай і французскай, дарэчы, таксама. Яны не толькі нацыстаў вызначалі, але і разбіраліся, каму якая дапамога патрэбная. У іх жа, хто пасля канцлагера, ні грошы, ні папер, нічога. Слухаю яго, і часам падаецца, быццам перада мной сам дзядзя Федзя. Дзіўнае адчуванне. За вокнамі вечарэе, за вокнамі калышуцца сосны, бо 2-павярховы дом з чырвонай цэглы амаль на самым ускрайку горада пабудаваны. Толькі і рабіць, што слухаць гісторыі падскуголення моцнага снежаньскага ветру ў правадах. А бацька ж вярнуўся ў 46-м, праз год пасля вайны, і праз 26 год, як пакінуў родную вёску. Ішоў па вакзале ў Маладзечна, 2 чамаданы павесіў дротам, перавязаныя на плячо. Гавора, іду, і чую ззадзі джыр-джыр-джыр, нейкі мужык ножыкам жыркае па дроце. Добра, што дротам перавязаў, а каб вяроўка, то і ўсё. Здзёрлі б і пацягнулі. Злодзеяў у нас тады было многа. Пасля вайны знаеш, сколько было бандзюгаў?
Кішэла ўсё. А я пра чамаданы і хацела запытацца. Чула, што прывёз дзядзя Федзя менавіта 2 чамаданы. Уяўляла іх чамусьці лімонна-жоўтымі, скуранымі. Паставіў у хаце, дзе нікога не было, і пайшоў шукаць сваіх. А калі вярнуліся, дык убачылі, што скралі паклажу. І так ужо мне было шкада замежных падарункаў, так і уяўляла, як ён з любоўю іх выбіраў, купляў. На працягу доўгай дарогі бараніў. Вось толькі ўжо не памятаю, хто мне гэта расказаў. Нічога там не было. Чамадан папірос, а ў другім нейкае так, абы што, анучы. Пальто, бацінкі, шапка. А ўсе ж думалі, што прывёз даляраў, золата, брыльянтаў. Значыць, ён нічога не зарабіў за 26 год? Не, нічога. Старэйшы брат Антон яго часцяком папракаў. Гаўнюк ты, усё прафукаў. Чамадан папірос і ўсё. Галоўна, сам не курыў. Думаў, што заробя грошай. Тут жа ж не было папірос, толькі махорку курылі, а ніхто не купляў, бо грошай не было. Некаму пааддаваў і больш нічога, акрамя папірос. І пальто. Ён, як прыехаў у гэным пальто, дык да смерці гэнае пальто было. Ён такі, бессярэбранік быў. Вот раскажу табе. У іх была аднойчы такая сітуацыя. Іх было 5 чалавек. Ехалі на Вілісе. Адкрытая такая машына амерыканская, типа джип. Гэта калі ён партызаніў яшчэ было ў Францыі. Чамадан даляраў везлі. Што за грошы? Недзе канфіскавалі, ці обыск, ці што там. І з разгону, як даліся ў сцяну. Гавора, астаўся я толькі адзін жывы. І чамадан гэтых грошай рассыпаўся. Вецер іх разнёс. Ляжу, гляджу, як яны лятаюць, а вакол трупы сяброў. О, гавора, як павязло, што выжыў. Пасля гэтага зусім да грошай спакойна зрабіўся. Але ж ён і да гэтага, напэўна, не быў карыслівы, мяркуючы, што заробак увесь на вайну іспанскую патраціў. Не, распусны ён не быў. Я пытаўся, а чаго ты там не жаніўся за мяжой? А бацька кажа, была ў мяне дзяўчына ў Аргентыне, але нешта не сышлося. Як жа гэта звалі яе? Ён жа гаварыў. Ой, не помню. Канчыта? Не, Хуаніта, праўда. А калі вярнуўся, ці адразу жаніўся? У прынцыпе, да. Ён як вярнуўся, дык быў амерыканец, што ты? Усе ж глядзелі, ой, дзеўкі млелі. Дзеўкі ж думалі, што ён золата навёз. А жаніўся з самай малодшай у вёсцы. На 16 год была за яго маладзейшая Пелагея Дмітрыўна, маці мая. Стоп. Зноў сэлінджэраўская паралель з біяграфіяй дзядзі Федзі. Нават не адна. Па-першае, што амерыканец. Па-другое, і пісьменнік любіў толькі маладых дзяўчат. Менавіта на 16 год маладзейшая была ягоная першая пасля вяртання з вайны сяброўка Джин Міллер. Ёй было наогул 14, калі пазнаёмілася на пляжы Дейтан-Біч з 30-гадовым сэлінджэрам. Жонка Клэр Дуглас мела розніцу з мужам 15 год, а ў 66 год Джэром Дэвід Сэлінджэр ажаніўся з 16-гадовай Колін. Прозвішча нідзе не знайшла. Пасля на ліцейны завод слесарам пайшоў. Яго хацелі загнаць у каталажку, што быў за граніцай і ў канцлагеры за гэта. Каб не знамя Далорас і Баруры, у Сібіры б сядзеў гадоў 15. Падарыла ж яму знамя іспанская камуністка такая была вядомая, старшыня партыі нават, і ён прывёз гэтае знамя. Храніў дома. Да яго энкавэдзістаў падсылалі, шантажыравалі, правацыравалі, а ён узяў знамя і пайшоў са знаменем у райком партыі. Прыйшоў і кажа, вот это знамя мне падарыла Далорас і Баруры. Чаго вы да мяне прычапіліся? І тады толькі адчапіліся ад яго. Нават адразу паставілі дырэктарам ліцейнага. З месяц парабіў і кінуў. Я не буду, казаў. Там надта многа трэба водкі піць. Я столькі не магу. А яшчэ тады Возераў, ён жа быў у НКВД, за яго пачаў заступацца. Там усе хлопцы, што прыехалі з Іспаніі, з Францыі. Адзін павесіўся, не выдзержаў, другі здурнеў. Ціск быў на іх, разумееш? Там жа Сталін як? Быў у плену, усё, ты враг народа. Быў за граніцай, враг народа. Вот так было. Значыцца, твой бацька быў моцны чалавек. Ну, так і ёсць, так і ёсць. І быў вельмі добры, ні з кім не рухаўся, ніколі не кіпяціўся. Можа, ён і перажыў усе гэтыя падзеі, што спакойна адносіўся да ўсяго. Многа чаго ён знаў
і жыццё знаў. А колькі ён пражыў гадоў? 90. Чарговае прывітанне ад Селінджера. Той пражыў амаль столькі ж, 91. А яшчэ ўсе, хто ведаў Фадзея Канстанціновіча Варанішчу і Джэрома Дэвіда Селінджера, у адзін голас сцвярджалі, што яны былі надта высокімі і чарнавокімі. Схаваўшы асадку і спісаны нататніку торбу, адыходжу ад Валіка, бо абяцала яшчэ да цёці на чай зайсціся. Яна недалёка жыве. Валік ужо на ганку дадае, і ведаеш яшчэ, што самае цікавае. Бацька ж размаўляў усё жыццё па-руску, а перад смерцю раптам загаварыў па-беларуску. І гэта мяне так здзівіла. За тыдзень да смерці недзе. Мулявін, якога не пазналі. У 75-тыя ўгодкі Уладзіміра Мулявіна самы час занатаваць успаміны сяброўкі Тані пра яго. Успаміны Тані пра песняра беларускай зямлі. Тым больш, што сёння па краіне аб'яўлены памаранчавы ўзровень небяспекі. Мяце з раніцы не спакусішся ні на шпацыр, ні нават у бліжэйшую краму. Добра, што з вечара закупілася, толькі пішы. А пачалося ўсё з мінулагодняга Хэллоуіна, калі, прыехаўшы ў Менск, падвярнула я нагу. І даволі моцна, думала пералом. Цікава, што літаральна за 5 хвілін, як павалілася ля гандлёвага цэнтра замак, я даведалася па тэлефоне ад знаёмай Алены, што пабачыцца мы не зможам, бо яна зламала нагу. Кладу слухаўку, выходжу за межы замка, і нябачны ў цемры бардзюр нібы вырастае з-пад асфальту. За што яму дзякуй, бо ў сяброўкі Тані прайшлі лепшыя выходныя, калі не ў жыцці, дык дакладна за апошні год. Да Тані ледзь даклыпала. Нага балела з кожным крокам мацней. Як дабірацца з Менска да хаты, не ўяўляю. Кожны крок аддае болем ва ўсім целе. Тут згадала, што прыяцель Саша Салаўёў, гітарыст беларускіх песняроў, праз 2 дні вяртаецца з гастроляў на ўласным аўто праз Менск у Смаргонь. І вось было б добра, каб забраў ад Тані. Шляхам кароткіх перамоваў Саша пагадзіўся. Мы з Таняй пачалі Сашу ўсяляк хваліць. Ад Сашы песняра гаворка павярнула да галоўнага песняра. І Таня расказала гісторыю. Добра, што, упаўшы каля бардзюра, я не пабіла гарэлку. І вось мы пілі, святкуючы Хэллоуін, і Таня расказвала. А я самым уважлівым чынам слухала, бо ўжо тады ведала, што рана ці позна напішу пра гэта ўсё. Ты ўяўляеш? Мулявін падвозіў мяне з Жодзіна ў Менск. Круто! Я спыніла машыну. Я раней толькі спынам ездзіла. У машыне чалавек з дзяўчынай. Ён быў вясёлы, добры, пра Венецыю расказваў, ва ўзросце дзядзька. Я ведала, што ёсць такі Мулявін, але не ўяўляла, як выглядае наогул. І калі ўбачыла па тэлевізары пасля яго смерці, дык падумала: блін, гэта ж той чувак, які падвозіў у машыне. Я да гэтага яго не ведала, калі б ведала, зусім інакш паводзілася б. Параспытала б шмат пра што. Пасля яго смерці мне было няёмка перад самой сабою і нават сорамна, што не ведала, што гэта ён. Ягоная спадарожніца, як мне падаецца, была нейкай ягонай сваячкай, таму што была вельмі спакойная, а ён быў вельмі прыязны. Ішоў дождж, і таму ён гаварыў пра Венецыю, што калі дождж не спыніцца, дык Беларусь ператварыцца ў Венецыю, і ён неяк пазітыўна гэта ацэньваў. Ён быў дастаткова стрыманы, напэўна, думаў, што я ведаю яго, але саромеюся праяўляць. А я не ведала, і мяне мучыць, што не ведала, хто ён. Затое, калі Мулявін адчуў, што вязе чалавека, які не ведае яго, дык расслабіўся, пачаў жартаваць. У яго быў прыемны, мяккі тэмбр голасу. Ён сам падтрымліваў размову, калі яна прыпынялася, не даваў гамонцы перарвацца ні на хвіліну. І калі ён памёр, мяне ўзрушыла не столькі вестка пра ягоную смерць, а што я не пазнала самога Мулявіна. Я адчувала, што гэта незвычайны чалавек. Нават памятаю, як я была апранутая ў той дзень, калі яго спыніла. На мне быў каўбойскі капялюш, расшыты бісерам вось тут. Па краі? Па краі. На мне індзейскае стракатае понча было. Можа, таму ён спыніўся. Канешне, як такое не падвесці? Я б спынілася без пытанняў. Зараз пакажу табе сваю торбачку, якая тады была ботамі. Перашыла іх у торбачку, калі падэшвы макасінаў знасіліся. Скураныя макасіны пясочнага колеру.
Испанские скураныя боты, секонда макасіны завершалі вобраз. Таня, мне падаецца, ты на яго зрабіла большае ўражанне, чым ён зрабіў бы на цябе, калі б ты ведала, што гэта мулявін. І вось мы едзем у Смаргонь з Сашам. Кажу, як выберемся з Менска, нешта асаблівае раскажу. Едзем, любуюся краявідамі і даляглядамі ў вокнах, як гаворыцца. Люблю ў вокны з машынаў глядзець, з аўтобусаў, цягнікоў. Забываюся пра ўсё на свеце. Таня, мы даўно ўжо выехалі з Менска. Слухай тады. І я расказваю гісторыю пра Таню і мулявіна. Саша уважліва слухае, каментуе. А старыя песняры ўсе такія. Якія? Гавораць пра ўзвышаныя і незразумелыя. Паэты? Паэты. Саша, а ў тваім жыцці гастрольным якая сустрэч была найярчэйшая? О, гэта мы былі ў Сочы. Мы пасяліліся ў вельмі крутой гасцініцы. А гасцініца пустая. Пастаяльцаў няма. Позняй восенню гэта было, калі амаль ніхто там не жыве. Спускаемся на сняданак, вялікі рэстаран, і нікога ў ім, толькі 2 сталы накрытыя. Нам і яшчэ адзін доўгі стол. На нашым, як звычайна, што там? Ёгурты усялякія, сырнікі, запяканкі, аладкі, кефірчык, сокі, а на тым алкаголь усіх сартоў. Віскі, каньяк, гарэлка. Усё стаіць так, што закускі не бачна, ці яе не было. Спрэс адны бутэлькі, увесь стол застаўлены кірам. А нам сказалі, што артысты яшчэ тут жывуць, і я падумаў тады, напэўна, маладая нейкая каманда, рукі ўверх, альбо гэтыя, як іх, якія-небудзь, як яны, з далёкага ўсходу. Мумітроль? Так, мумітроль які. І тут уваходзіць Назарет у поўным складзе. Нічога сабе, дзядзькі сталыя, так. Яны селі за стол, і адразу пачалося адкаркоўванне бутэлек, разліванне па кілішках. Дык вось, першым я пазнаў іхнага саліста, Макаферці. Ён адкрыў застолле, адкаркаваў першую бутэльку віскара. Яны тады былі якога ўзросту? Зусім не маладыя. Дакладна не ведаю, пагуглі. Гэта было недзе ў 2007. Пагляджу. Паглядзела. Крыху за 60 Макаферці было тады. Рэспект і ўважуха за трываласць. Я ад Сашы не ўпершыню, калі шчыра гісторыю пра Назарет чую. Але Саша, як прафесійны апавядальнік, ніколі не расказвае аднолькава. Тым больш я ведаю, што яму ў радасць пра гэта ўспамінаць, а мне ў радасць слухаць, як любімы фільм пераглядаць ці кніжку цікавую перачытваць. Во гэта сапраўдны рок-н-рол. Саша не хавае свежых эмоцый ад успамінаў даўніны, і я ледзь не пляскаю ў далоні, бо апавяданне вядзецца найлепшым чынам. Машына стралой імчыць праз лясы, жыццё цудоўнае. І я кажу сваім, вось бачыце, як трэба снедаць. А Назареты, як увайшлі, не памахалі вам ручкамі? Былі нейкія агульныя прывітанні, добрай раніцы, нешта такое. Вы сышлі, а яны яшчэ засталіся снедаць? Такія застоллі хутка не канчаюцца. Так, дзіўна гэткае мерапрыемства называць сняданкам, канешне. А ты калі-небудзь яшчэ бачыў такія сняданкі? Ну, мы і самі так пачыналі дзень на кінатаўры ў Сочы, напрыклад. Мы наогул не клаліся, што ў Ялце на кінашоку, што на кінатаўры. Святкавалі кругласутачна некалькі дзён запар. Такой весялосці больш нідзе не бывае, як на кінафестывалях. А памятаеш Света? Таксама на кінатаўры пазнаёмілася з Алегам Янкоўскім. Бачыла здымак з ім калісьці ў Светы. А гэта ідэя, каб Свету параспытваць. Звычайна, калі пішу, я не падштурхоўваю падзеі. Таму цярпліва, нібы павучыха, чакала Свету, якая выйдзе насустрач рана ці позна. Чакаць прыйшлося даўгавата. Толькі на каляды яна на змрочнай вуліцы з'явілася з-пад ліхтара, калі я ўжо страціла надзею на лёс і збіралася ісці да яе на працу. Света, мне цябе Бог паслаў. Раскажы, як ты сфотаграфавалася з Алегам Янкоўскім? Зараз да хаты спяшаюся, прабач, можа заўтра, у мяне будзе выходны, прыходзь, а 4:00 у кафетэрый. Назаўтра а 4:00 паднялася такая моцная завіруха, нібы гогалеўскі чорт з ночы перад калядамі яе ўзняў. Але і ў думках не было адмяніць сустрэчу. Калі гарыш тэмай, ніякія перашкоды не спыняць. Тым больш Света не тэлефанавала, што мяце і не прыйдзе. Відаць, ёй было важна пра Сочы выказацца. Уся залепленая снегам, увальваюся ў кавярню.
Света ўжо чакае. Думала, не прыйдзеш, такі снег. Але ж ты прыйшла, я прыйшла, і я прыйшла, тады расказвай. Папярэджваю, гэта доўгая гісторыя. Тым лепш, на дварэ завее, замовім каву, тут класная амерыкана і труфельны торт. Калісьці даўным-даўно да мяне прыехаў амерыканскі сябар. Адкуль? З Аляскі, уяўляеш? З другога канца зямлі. А як вы пазнаёміліся? Гэта было ў 90-е, а значыцца, пазнаёміліся без дапамогі інтэрнэту. Праз газету. Тады модна было знаёміцца па аб'явах. Ліст ішоў 2 тыдні ў Амерыку, 2 тыдні да нас. Карацей, адказу чакаеш месяц. Здурэць можна. Спачатку я шмат з кім перапісвалася з іншаземцаў. Кавалеры літаральна завальвалі карэспандэнцыяй, але ўрэшце застаўся толькі ён. Як жа яго звалі? Не памятаю. Памятаю, што быў з найбуйнейшага горада на Алясцы, з Анкориджа, а імя? Ну, не істотна. Ой, прыдумай любое. Яны ўсе падобныя. Карацей, прыехаў. Я блага ведала ангельскую і прасіла сваю сяброўку, якая скончыла ін'яз, каб мне дапамагала з ім размаўляць. Мы ўтраіх за пару дзён усю смаргонь аблазілі. І я ламала галаву, чаго б яму паказаць яшчэ. Падчас аднаго са шпацыраў мяне наведала геніяльная ідэя. А ці не паехаць нам у Сочы? І паехалі. А сяброўка? І сяброўку ўзялі. Ён за ўсё плаціў, чаму не паехаць? Мы там былі дні 3. Так мала. Тых жа 2 сутак туды цягніком, 2 назад, і яму ўжо вяртацца трэба было ў Амерыку. Чаму вы тады самалётам не паляцелі? Даўжэй бы ў Сочы пабылі. Ведаеш, ён хоць і нафту здабываў, але не быў надта шчодры. Карацей, вырашылі цягніком. Беспраблемны былі квіткі, хоць і лета, напэўна, дзякуючы ягонаму амерыканскаму пашпарту. І як толькі мы выйшлі з цягніка, я ўжо ведала, якая гасцініца нам патрэбная. Якая? Жамчужына, канешне, самая лепшая. Мне нават і думкі не ўзнікла пасяліцца дзе-небудзь у іншым месцы. Я ў Сочы і раней была, ведала горад і ведала, што дзяўчаты заўсёды рваліся на закрыты пляж Жамчужыны, бо знакамітасці там загаралі. Наш амерыканец, як паказаў сваю ксіву, у момант 2 нумары знайшліся. Адзін яму, другі нам сяброўкай. Як толькі мы ўвайшлі ў хол, адразу зразумелі, што там кінатаўр. А мы не ведалі. Выпадкова трапілі падчас кінафестывалю. Я бачыла і Збруева, і Харатьяна, і Гаварухіна, і гурт Любэ, і Тацяну Догілеву на пляжы. Хаця, калі шчыра, без макіяжу яе цяжка было пазнаць. І вось аднойчы ў фае гасцініцы міма мяне прайшоў Олег Янкоўскі. Вау! Я, канешне, адразу пазнала яго, і якое для мяне гэта было ўзрушэнне, дзіцячае ўзрушэнне, бо Янкоўскі мой любімы артыст. Як ён выглядаў? Апрануты быў, як сапраўдны еўрапейскі моднік, у ільняным белым касцюме. Мы з сябрам зайшлі ў ліфт і ўжо збіраліся націскаць кнопку. Тут у ліфт увайшоў Олег. Света вымавіла, прабуркавала імя Олега з такой пяшчотай, якой ніколі я не чула ад яе ні ў чый адрас. Мой сябр, канешне, яго не ведаў, а ў мяне заняло дыханне. А Янкоўскі што? Ён спакойны быў, расслаблены. Ён такіх бачыў шмат. Я, вядома, не магла ўпусціць шчаслівы выпадак. Шапчу сябру. Фотоапарат. Канешне, я попросила дазволу. Ты звярталася да яго, Олег? Я сказала: «Здравствуйте, а можно с вами сфотографироваться?» Насамрэч, мне цяжка было гаварыць, для мяне гэта быў гераічны ўчынак да яго звярнуцца. Але ён не строіў з сябе зорку, адказаў: «Да, пожалуйста». Я на тое фото да гэтага часу спакойна глядзець не магу. Проста горла пераціскае. Ён стаяў побач, у ліфце інакш і не станеш. Я заціснула вусны, ад хвалявання ўся чырвоная была. Вы доўга ехалі? Можа, 2-3 паверхі, не памятаю, хто з нас раней выйшаў. Потым я патлумачыла амерыканцы, што гэта знакаміты актор. Сустрэла яго амаль як журналіст Аббу напрыканцы фільма пра гурт Абба, калі ён бярэ інтэрв'ю. Памятаеш? Божа, як можна было забыцца пра гэтае кіно? У дзяцінстве мы ледзь не падурнелі ўсе ад стужкі, якая так і называлася, як гурт. Шумнае музычнае відовішча ўварвалася ў ціхае, беднаватае на падзеі смаргонскае жыццё, нібы бразільскі карнавал.
Я нават пасля размовы са Светай перагледзела Аббу. Урывак, дзе герой, страціўшы надзею ўзяць інтэрв'ю, заходзіць пануры ў ліфт, а там яны. 3 разы пракруціла. Як можна было забыцца пра кіно Абба? Вось 90-гадовая бабуля сяброўкі Сашы С. дык памятае сваё дзяцінства ў падрабязнасцях. У навагоднюю сёлетнюю ноч, калі мы з Сашай пад ТВ рытмы 90-х танчылі, бабуля прачнулася, прыцягнулася да нас. Такога вясёлага Новага года даўно не памятаю, як у дзяцінстве. Мы спявалі ў траіх «А ну-ка» песню нам прапой «Весёлы ветер» і «Ноч каратка» і шмат яшчэ чаго. Скакалі пад песні бабулінай маладосці, якія яна, нягледзячы на сталы ўзрост, памятае выдатна. Асабліва высока скакалася пад фокстрот. Старушка не спеша, дорожку перешла, ее остановил милиционер. Я потым успомніла, насвістваючы матыў зваротнай дарогай, што ў кейптаунскім порце на гэтую самую мелодыю пяецца «Свисток не слушала, закон нарушила, а ну-ка, бабушка, штраф 3 рубля. Сыночек дорогой, пусти меня домой, сегодня мой Абраша выходной». Даваенны амерыканскі фокстрот, паводле сеціва з мюзікла на ідышы, арыгінальная назва якога «By Mir Bistушейн» – «Ты моя прыгажуня». І справакаваў бабулю на ўспаміны. Я адразу вушы навастрыла, нягледзячы, што добра выпіўшы, што хутка сонца ўзыдзе, спаць ніхто не хацеў. Так бывае заўсёды падчас сапраўдных святаў. Бабуля ўспамінала школу ў Сібіры, настаўніцу нямецкай мовы. Яна са старой рускай інтэлігенцыі была, ссыльная. На залатых прыісках краснаярскага краю, напэўна, большасць ссыльных там жылі. У настаўніцы былі густыя белыя валасы, укладзеныя вузлом на патыліцы, пенсне з вяровачкай, Паліна Эренфельд Прэво яе звалі. Гадзіннік яна насіла не на руцэ, як звычайна носіць, а на ланцужку на шыі, з прыгожым голасам. Калі-нікалі прыносіла на заняткі гітару і спявала нам. Яна сама з Ялты была, ведала Чэхава. За што саслалі, мы не пыталіся. Вялікая дыстанцыя была паміж дзецьмі і настаўнікамі. Пра дэталі адносінаў з Чэхавам таксама ніякіх пытанняў не задавалі, але яна пра Чэхава не недае ўспамінала. Але я ўжо нічога з тых успамінаў не памятаю, старая. Вось ніколі б не падумала, што хтосьці са знаёмых знаёмы з чалавекам, які ведаў Чэхава. Гэта амаль як вандраваць на машыне часу, слухаць такую гісторыю. Чэхаў з помніка ў момант ператварыўся ў мяккага, цёплага чалавека. Можна сказаць, я выпадкова сустрэлася з ім сам-насам. У захапленні ад навагодняга чэхаўскага эпізоду радасна паведаміла пра гэта назаўтра цёткам. Прыйшлі маму віншаваць 1 студзеня з поўнымі торбамі ежы і пітва. Не сказаць, што моцна ўразіліся Чэхавым, падсмокалі языкамі, паківалі галовамі, і цёця Марыя сказала: «Я ў Ялце не была, а ў Еўпаторыю ездзіла па пуцёўцы ў 75-м годзе. Мы з мужам Эдзікам там бачылі артыста Маргунова. Ішоў насустрач у белай кашулі, з унучкам за ручку. Эдзік не збіраўся ехаць са мной на юга, толькі праводзіць. Чакаю ля цягніка. Няма і няма. Раптам заскоквае ледзь не на поўнай хадзе. Спазніўся, бо на працы дамаўляўся, каб адпусцілі на тыдзень хаця б. Моцна яму захацелася разам. Эдзік памёр даўно. Мы памянулі яго традыцыйнай хатняй самагонкай. Асабіста мая самая значная сустрэча з разраду апісаных адбылася на кніжным кірмашы ў Варшаве, куды я суправаджала свой першы зборнік эсэ «Шмат Чэслава Мілаша, крыху Элвіса Прэслі». Блукаючы па рынку, затрымалася ля букіністаў. Там альбом прадаваўся кругасветнага падарожжа адной сям'і ў 39-м годзе. Паштоўкі, квіткі, оперныя праграмкі. Купіць бы хоць кавалачак яркага таго жыцця, маляўнічае, падобнае на паштоўку, меню на італьянскай мове, напрыклад. Асобна, без альбома. Меню вывалілася адтуль, быццам само прасілася ў рукі. А прадавец не прадаваў, не хацеў альбом падзяляць. Але падумаў і запатрабаваў 200 злотых, значыць, $50 прасіў заплаціць. Калі не шкада, дык маё меню. І пайшла я прэч ад яго, без меню таго. Не было столькі на меню, нават увогуле столькі не было. Іду, сумую па меню, тут гляджу і бачу такую прыгажосць. Забылася пра меню ўраз.
бо заўважаю польскую актрысу Беату Тышкевіч, сапраўдную, жывую, у поўнай адзіноце, у блакітным жакеце, каралі з перлаў, пэўна натуральныя на шыі. Ззяе незабудкавымі вачыма, нібы касмічная электрычная кветка, і нечакана па-дурному прыклаўшы руку да сэрца, на адлегласці стоячы, таму што яна літаральна паралізавала, асляпляючы пяшчотнымі, але ўсё ж электрычнымі вачыма, чужым голасам я прасіпела: «Пані Беата!» і стаю слупам. А яна усміхаецца спачувальна вечна маладым ротам, жамчужнымі паблісквае зубамі, і ўсё ж, пераадольваючы разрады электрычных незабудкавых вачэй колеру травеньскай маланкі вечна маладой Беаты, я падышла з прыкладзенай да грудзей рукой і працягнула мініяцюрную кніжачку вершаў Кшыштафа Каміля Бачынскага для аўтографа, набытую тут, на кірмашы, напярэдадні гістарычнай сустрэчы. Выдыхнуўшы «Пані Беата», ясна нагадала сама сабе героя вялікай прыгажосці Паўла Сарэнціна у сцэне выпадковай яго сустрэчы таксама з актрысай, але французскай, з Фані Ардан. І толькі здолеў выціснуць ён з сябе «Мадам Ардан», маючы дакладна, як і ў маім выпадку, такі жаласны выраз твару, што яшчэ троху і расплачацца ад замілавання і шанавання. Фані Ардан глядзела моўчкі ў вочы недарэкі з пяшчотай далёкай навальніцы. Адзін у адзін Беата. Магчыма, гэта прафесійная рыса. Ну і няхай. Беата Тышкевіч прэзентавала мемуары. На добры розум варта было купіць яе ўласную кнігу для памятнага аўтографа. Але гэта я зразумела толькі цяпер, калі электрычны гіпноз нарэшце адпусціў. Кватэра ад Шамякіна. Зінаіда Сямёнаўна амаль штодня на лавачцы ля пад'езда. Я заўсёды вітаюся. Мы некалі суседзямі па дачы былі. Я даволі часта хаджу міма лавачкі, дзе Зінаіда Сямёнаўна. Бо сяброўка пераехала ў дом, дзе лавачка, і нават у той жа пад'езд. Аднойчы кажа сяброўка: «Ці ведаеш ты, што кватэру твая знаёмая атрымала дзякуючы самому Шамякіну?» Ніколі не чула. Я, канешне, літаральна назаўтра ўжо размаўляла з былой дачнай суседкай. «Толькі называйце мяне Зінаіда Сымонаўна, калі ласка. Мне так больш падабаецца. Ды і бацьку хрысцілі Сымонам. Бацька мой рабіў сыраварам пры пані. Таму ў нас заўсёды і сыр, і масла, і мёд былі. Памёр ад завароту кішак. Яму 39 было. І перад смерцю маме праспяваў: «Палажы сваю бледную руку на маю ісхудалую грудь». Ён болей праспяваў, але я толькі гэта запомніла. Малая была, 7 гадоў усяго. Прыгожыя радкі, але я, Зінаіда Сымонаўна, хацела запытацца пра іншае. Ці праўда, што кватэра ў вас ад Шамякіна? Праўда, праўда. Муж маёй роднай сястры з ім сябраваў, Аркадзь Марціновіч. Ён не так вядомы пісьменнік быў, як Шамякін. Яны ўдвох прыехалі да нас неяк. Мы тады жылі ля маленькага базарчыку. Кватэрка наша была малая, і яны прыйшлі да нас. Калі гэта было? Не помню. Ну, прыкладна, колькі вам год тады было? Маладзейшыя, чым цяпер. А колькі вам цяпер? 84. Ого, не выглядаеце. Дзякуй. Я самая маладая ў сям'і. Нас 8 было, 3 браты і 5 сясцёр. Няма нікога ўжо. Старэйшая сястра пражыла 100 гадоў і 2 месяцы, Люба. Вельмі добра пяяла. Як заспявае цёмна-вішнёвую шаль, даль Бог, уся вёска схадзілася. Гітару возьме і на гітары іграе, і на мандаліне. Аднойчы прыехаў да іх Шырма, калі ўжо яе ўнукі былі вялікія. Хто гэта? Рыгор Шырма – гэта быў кіраўнік беларускага хору самага галоўнага. Збіраў народныя песні. Ён папрасіў вясковую самадзейнасць паслухаць. Сястра мая як заспявала, ды як зайграла, спявае, іграе. Ён проста ледзь не на калені станавіўся перад ёй. «Паедзем у мой ансамбль, дам кватэру ў Мінску, усіх дзяцей тваіх уладкую, толькі паехалі». А яна што? Не паехала, бо старая ўжо была. Шкада, адмовілася ад кватэры ў сталіцы, але я ўсё ж хачу дакладніць пра вашу кватэру ад Шамякіна ў Смаргонях. Ці памятаеце вы хоць прыкладны час, калі Шамякін да вас прыходзіў? Ну, дзеці ў нас ужо былі, 2 сыны,
І ў нас многа кніг было. Паўсюль кнігі ляжалі, там ляжалі, тут ляжалі. Мы з мужам абое філолагі. Я настаўніца рускай і беларускай мовы. Шамякін паглядзеў, што кругом у нас кнігі, газеты, часопісы, дзеці малыя. Шамякін павохкаў, бедны. Кажа: «Што гэта такое? Вучні да вас прыходзяць, а тут няма дзе жыць. Настаўнікі туляцца без умоваў аніякіх». Гэта праўда, ні газу, ні святла, ні ванны не было, ні прыбіральні, печка толькі. А потым яны паехалі ў Мінск. І тут жа ён пазваніў сюды начальству. Як гэта так, каб настаўнікі жылі ў такіх умовах? Гэта не работа. І вы знаеце, у той дзень, як пазваніў Шамякіну выканкам, тут жа нас пазвалі. Ідзіце кватэру атрымлівайце. У той жа дзень. Вось так адразу? Чэснае слова. Вы ад іх даведаліся, што гэта Шамякін тэлефанаваў? Па-мойму, не. Па-мойму, Аркадь сказаў, сястры муж. Ага. Ну, пайшлі мы. І якраз тут жа з гэтай кватэры выехалі ў Гродна нейкія Клімовічы. І вызвалілася кватэра, нас сюды адразу, а хутка у Аркадзя быў дзень нараджэння. Ён называў маю сястру Лілушачка. Яна на яго Аркашочак. Настолькі яны жылі добра. Ён быў такі чалавек файны. І помню яго, калі ад'язджала я працаваць ужо пасля педінстытута на Браслаўшчыну. Дык даў мне 100 рублёў. Я там 71 рубель зарплату атрымлівала за месяц. Вось і параўнайце. Ну вось. А тут паехала да яго на дзень нараджэння ў Мінск. І Шамякін там быў. Сядзіць за сталом, а сястра моя такая была смелая, бойкая. Жонка Марціновіча? Не, яшчэ адна сястра, з Вільнюса прыехала. Яна таксама настаўніца, англійскую мову выкладала, Вера. І, значыць, Вера камандуе: «Станавіся перад Шамякіным на калені». І прымусіла мяне стаць на калені, падзякаваць. Я не хацела, але стала. Ён бедны: «Ды не трэба, не трэба, ды што вы? Значыцца, вы 2 разы яго бачылі?» Так, а Якуба Коласа 3 разы бачыла. А я ўжо збіралася сыходзіць. Вядомая справа засталася на лаватцы. Пра Якуба Коласа паслухаць — гэта як паслухаць пра тое, што нехта бачыў Геракла, напрыклад, альбо нават самога Зеўса. Вы што, не ўяўляю. Так, 3 разы. Першы раз яшчэ ў школу я хадзіла. Я з Карэліцкага раёна. Можа, у клас 7 які. І, значыць, ён быў дэпутатам Вярхоўнага Савета, і ўсе: «Якуб Колас прыедзе, Якуб Колас». Там людзей было шмат, а мы ж такія падшыванцы, дзе хочаш прабяромся. І я прабралася наперад. Так ужо яго чакалі, так чакалі, калі выступіць Якуб Колас. І вось выступае Якуб Колас. Выступае так: «Вы знаете, я гаварыць не ўмею». Не. Па-мойму, ён сказаў не гаварыць, а размаўляць. Я размаўляць не ўмею, я пісаць умею, а так не. Таму я коротка. Ведаеце, адно скажу вам, што раней пры паляках, пры панах мы жылі вельмі дрэнна, але змагаліся як маглі і прагналі іх к чортавай мацеры ўсіх. Усё, пакланіўся і пайшоў. Ёмка. Чэснае слова, гэта яго такое выступленне было. І больш нічога не сказаў? Нічога не сказаў. Прагналі ўсіх ворагаў, і цяпер нам ужо добра, толькі жывіце. Якуб Колас высокага быў росту? Колас нічога быў крэпкі, але пануры такі, суровы. Потым вучылася я ў інстытуце ўжо, і сказалі, што Колас прыедзе на сустрэчу са студэнтамі. Мне даручылі выступіць перад ім. Вывучыла я верш «Мой родны кут, як ты мне мілы», з новай зямлі ўрывак. А я вучылася толькі на выдатна. У мяне за ўвесь інстытут 1/4, з чырвоным дыпломам скончыла. І вось ужо Колас зараз скончыць выступаць, мяне піргаюць: «Ідзі, скажы там пару слоў і верш чытай». Выйшла я і стала чытаць. І вы ведаеце, забыла. Так разгубілася, забыла абсалютна. Ён падказвае мне, а я нічога не магу ўспомніць. Пыкала-мыкала, расплакалася і збегла са сцэны. Сумна. Ой, я так плакала. Усе думалі, што я прачытаю вельмі добра, спадзяваліся на мяне, а я не спраўдзіла надзеі. Мне і цяпер за гэта сорамна. І апошні раз я праводзіла яго ўжо мёртвага. За труной ішла. Вось так.
Я пасунулася да хаты пераасэнсоўваць размову. І толькі дома зразумела, што не папрасіла здымкі паглядзець, каб уявіць больш-менш праўдападобна неверагодную гісторыю. І калі пачала пісаць, заўважыла, што і колькі пытанняў удакладняльных трэба задаць. Пайшла зноўку па здымкі і ўдакладненні. Альбомы пыльныя, даўно імі не цікавіліся. Гартаю даўгія старонкі, цяжкія, з выразанымі куткамі. Пытаюся заадно. Зинаида Симоновна, а як звали вашу сестру, которая жонка Мартиновича? Леонила. Лила мы называли. Сестра канчала 2 інстытуты. Тэатральны і замежных моваў. Адначасова? 2 гады адначасова вучылася ў абодвух. Да абеду ў адным, пасля абеду ў другім. Моцна стамлялася, а каб не заснуць і ўсё вывучыць, гаварыла, ставіла тазік з халоднай вадой і ногі ў яго апускала. А 2 гады 1 дзень у адзін інстытут, 1 дзень у другі. Нашто ёй гэта было патрэбна? Так хацелася ёй. Прарочылі ёй, ты будзеш граць Паўлінку. А чаму яна не стала артысткай? Бо муж раўнівы быў. Мартинович? Так, сказаў. Я не змагу вытрываць, што цябе будзе нехта цалаваць на сцэне, а я буду сядзець і лыпаць вачыма. І не пайшла ў артысткі, саступіла. Але так яны вельмі добра жылі. Не помню, каб хоць раз пасварыліся. Потым я адносіла фотакарткі Зінаідзе Сымонаўне. І, канешне, не адразу пайшла ад яе. Размаўлялі доўга. І пра сястру Веру, што прымусіла на каленях аддзякаваць Шамякіну, пачула надзвычайны выпадак. Я пра Веру раскажу вам гісторыю, калі цікава. Спачатку яны з мужам у Лідзе жылі. Яе муж быў дырэктар школы. І вы знаеце што? Ноччу, гэта падчас вайны было, нехта ў дзверы пагрукаў да іх. Сястра выйшла, а там яўрэй з яўрэйкай, муж з жонкай. І просяць: «Ой, ловяць нас, гоняцца за намі, ратуйце». А ў Веры маленькая дзевачка. Гэтая дзевачка цяпер жыве ў Маямі, у Амерыцы. І вы ўяўляеце, яны ўпусцілі іх, мужа і жонку, яўрэя з яўрэйкай. Што рабіць? Дзе хаваць? Тут тыя стукаюць ужо, немцы. Іх тады ў геаграфічны кабінет, а там такая сцяна, дзе карты вісяць. Не стаяць, а менавіта вісяць. Вось так разгорнутыя. І яны ўзялі і ўсунулі гэтага яўрэя з яўрэйкай у гэныя карты. Хварыла потом сястра: «Божа, колькі яны страху перанеслі». Немцы ўвайшлі ў хату. Глядзелі ў гэтых картах, але не знайшлі. Там шмат картаў было. Бо калі б знайшлі, усіх бы расстралялі. Колькі там, я не помню, у сястры хаваліся яўрэй з яўрэйкай, але сышлі. І вось, скончылася вайна ўжо, значыцца, яны прыехалі ў Ліду, знайшлі маю сястру з мужам і, уяўляеце, падарылі ім кватэру ў Вільнюсе. А каля Вільнюсу у іх была хорошая дача, пасёлак Сантака, 17 кіламетраў ад горада. Падарылі разам з кватэрай дачу. На дачным літоўскім здымку памерам з цыгаретны пачак лета 1953 года. Ззаду падпісана і што Сантака, і што дача, і год. Трэба пільна ўглядацца, каб разабраць, дзе хто. Дзе Зіна, яшчэ зусім дзяўчо, босая, у стракатай паркалёвай сукенцы. Шырока ўсміхаецца на ўвесь твар. Малыя па эканомных законах пасляваеннага часу фотакарткі сама Зінаіда Сымонаўна разглядаць ужо не ў стане. Нават акуляры не дапамагаюць. Глядзіць прама перад сабой. Старасць. Гэта такая гадасць, усё баліць. Я моўчкі перабіраю здымкі. Хоць і не нагледзелася, але, можа, каторы прапусціла. Раптам Зінаіда Сымонаўна звяртаецца да мяне: «Не старэйце». Хай бы гэта быў загад, якому немагчыма пярэчыць. Накшталт загаду сястры Веры, калі прымусіла стаць на калені перад Шамякіным сястру Зіну. І ўжо не адкруцішся. Пасля выпускнога. Дзякуй Богу, што Віця і гэтым разам не падвёў. Віця, найлепшы вучань класа, прывёз віскі з Менску. І не абы якое, а Джек Дэніелс, літровы. Я наўмысна глянула, калі мы на другі дзень пілі кактэйлі з сяброўкай Зояй, колькі каштуе Джек у кафетэрыі. 1 000 000 за бутэльку. Гэта значыцца кілішак 100-грамовы 100 000 старымі грашыма. А мы іх на вечары выпускным пілі, не лічылі. Ну, тыя, канешне, хто піў віскі.
бо амаль усе хлопцы-аднакласнікі па звычцы на гарэлку налягалі. 30годдзе заканчэння школы святкавалі ў рэстаране. Шмат каго выратаваў Джек ад цяжкога пахмелля назаўтра, я так думаю. Мяне дык адназначна, бо прачнуцца пасля выпускнога юбілею і адчуваць сябе амаль у норме – гэта дзіва і радасць. Пасля 30-га заканчэння школы мяне крыху хістала па кватэры. І можна было лёгка схіліць у любы бок, што і зрабіла мама. Мама патрабавала справаздачы. Я прынесла ёй рэшткі рэстараннай ежы, якую грэбавалі браць аднакласнікі, бо не жылі ў Еўропе. А ў Еўропе не сорамна забіраць тое, што не даеў. Аплачана ж. Мама ела мясное асарці, а я, разваліўшыся ў фатэлі, справаздачылася. Я шчыра дзялілася ўспамінамі пра падзеі вечара, то з жахам, то са смехам, паступова вымываючы іх з дурнаватай усё ж галавы. Хто быў у што адзеты, якая закусь на сталах, якія школы разам з намі балявалі ў Віліі. Так называецца самая старая рэстарацыя ў Смаргонях. І ўсё такое. Калі я дэтальна пра ўрачыстасць распавяла, пакінуўшы за межамі сёе-тое, што толькі найлепшай сяброўцы можна расказаць, і тое на вушка, мама ўспомніла пра сваё 30годдзе. Мы 30годдзе выпуску таксама ў Віліі адзначалі. Там небольшы зайчык быў налева ад галоўнага ўвахода. Ён і цяпер ёсць. Усе 45 чалавек памясціліся, 2 класы А і Б, як і вы. Тут заходзіць да нас крупны такі мужчына, як гара у наш зайчык. З Волгограда камандзіровачны. Прыгласіў на танец мяне, домой правадзіў. Несколько дней мы ўстрачались, пока не уехаў. У рэстаран вадзіў. А пасля што? Ну а што? Не было мне з ім, як бывае з кім, уютна. Даже если не ухажёр, не было уютна. Памятаю здымак з вечара твайго. Каля школы вы стаіце? Ты ў велюравай бярэццы вішнёвай? Так, я надта любіла яе. Але нейкія вы значна старэйшыя за нас. Дык у вайну ж не вучыліся. Нам па 50 гадоў недзе было ў 30гадовы юбілей. Але шмат хто прыехаў. Там і Таня была, которая сядзела з Залапіцкага. Яна ў паралельным класе вучылася. Я з А яна ў Б. З Вільнюса прыязджала на юбілейны выпускны. Пела на вечары раманс красівы. Унутры нешта ёкнула. Лапіцкі. Гераічная асоба. Легендарны смаргонскі юнак. У 1950-м яго, 22гадовага, расстралялі за антыкамуністычныя ўлёткі. Размова паварочвала ў нечаканы бок. І я леапардам, нягледзячы на постпахмельны стан, кінулася па асадку і сшытак. А як прозвішча яе? Юшкевіч. Таню забралі з урока. Пасля урока было нешта такое непонятнае, як табе аб'ясніць. Напужаныя вы былі? Напуганыя, ёжыліся ўсе. Вы не ведалі, каго менавіта ўзялі? Зналі, чаму не зналі? Суседнія ж класы. Яны ў гражданскім прыйшлі за Таняй. Яны не хадзілі ў форме. Сказалі адзецца, і яна з сумкай пайшла за імі. Жудасна. Заходзяць 2 незнаёмцы на урок, забіраюць дзяўчынку і ўсё. І яна ж панімала, за што. Мы дык не зналі. Ты бачыла гэтыя лістоўкі, за якія іх пасадзілі? Чула пра іх. Але пакуль іх не арыштавалі, ніхто не знаў, што гэта школьнікі рабілі. Нехта ж данёс на іх. Работа такая. Ім трэба было шукаць. Сястру Тані, Тамару, таксама саслалі з-за гэтых лістовак. Яны обе красавіцы былі. Пелі добра, адзяваліся са ўкусам. Таню я помню на танцах, калі яна вярнулася з лагераў. Блузачка на ёй паплінавая белая, юбка чорная, туфлі-лодачкі, фігура тоненькая, артистка. На ейнай знешнасці не было адбіткаў лагернага жыцця. Не, яна прыйшла на танцы і, панімаеш, яна была... Знаеш, бывае, другія адзенуцца ў такое, як у яе, але на іх не відно, даже модная. А гэта Таня. Юбачка і блузачка спартыўная белая, і не надо больш нічога. Волас падкручаны. У ейнай сястры Тамары моцна валасы самі па сабе віліся. Таня дык падкручвала. А ў той дзень пасля гэтага, як забралі Таню, такая напружаная цішыня стаяла ў школе. Ніхто нічога не казаў, але ўсе зналі. Нешта страшнае тут случылася.
Я только, понимаешь, як прадстаўлю, як гэта было. Іх павязлі на самы север, у такі холад, у Верхаянск. Пагуглила. Сапраўды холод. Верхоянск – самый холодный город в мире. Самая низкая температура, 67,8 градусов по Цельсию, была зарегистрирована в феврале 1892 года. Верхоянск часто называют полюсом холода северного полушария. А там, рассказывал Тадик, ему вочы капали нешта, каб слеплі. Зусім слеплі? Яны ж там працаваць мусілі. Не, каб зрэнне порцілася. Тадик, Тадевуш Хацілоўскі, родны брат мужа цёці Марыі, мамінай сярэдняй роднай сястры. Быў таксама арыштаваны па справе Лапіцкага. Трэба будзе цёцю Марыю пра Тадзіка распытаць. Але час класціся. Ды не спіцца нешта. Перажываю тыя страшныя падзеі, супакоіцца цяжка ад іх. Сяджу на канапе, разглядаю ў тупым задуменні куртку сэкандную, у якой толькі што курыла на балконе. Куртка файная, дызайнерская, італьянская, з натуральнай скуры, рукавы футра, можа нават шыншылы, і каўнер з футра таксама. Паблісквае ў футры каўняра медная кнопка, на якую ён зашпільваецца. 2 гады носячы куртку ўпершыню разгледзела на кнопачцы літары. Чытаю. Фьёккі Італі. Набіраю ў пошукавіку. Фьёккі Муніцыёні. Фьёккі Амунішн. Один из старейших и крупнейших итальянских производителей боеприпасов. Начиная со шпилечных патронов, дроби, картечи, вплоть до патронов кольцевого и центрального воспламенения. В 1903 году для коммерческого использования отходов от производства боеприпасов было организовано подразделение Фьёккі Снэпс, которое занималось производством кнопок и мелкой галантереей. Мне ажно млосна зрабілася. Ты подумай, нават кнопка на куртцы для палення нагадвае пра нявінна застрэленага Расціслава. Як кажа адна моя сяброўка, галоўнае не звар'яцець. Карацей, размовы пра не такія ўжо далёкія страшныя падзеі і кнопка, вырабленая з баявога патрона, мелі наступствам жудасны сон. Быццам у цемры спрабую зачыніць кладоўку. Я баюся чагосьці чорнага ў кладоўцы і ведаю, страх не павінен спраўдзіцца. Бо і раней баялася гэтага чорнага, бо ў гэтым сне я ўжо бывала не раз і нічога не здаралася. Баялася, зачыняла і клалася спаць. У сне. Вось і цяпер. Думаю, будзе як заўсёды. Выключаю святло і рукой па сцяне шукаю, каб зачыніць кладоўку, нават зачыняю. Але са страху ад мамінага расповеду, напэўна, зблытала паслядоўнасць рухаў. Замест таго, каб зачыніць кладоўку і выключыць святло, выключыла і толькі потым зачыніла. Гэта была недаравальная памылка. З цемры вырасла цямнейшая за цемру чорная фігура і пачала душыць. Я верашчу немым голасам, прыкладна так, як гераіня Наомі Уотс у фінале стужкі «Малхолланд Драйв» Дэвіда Лінча. Глядзела напярэдадні. З гераіняй Наомі адбывалася прыкладна тое, што са мной у сне. І каб пазбавіцца ад кашмару, яна застрэлілася. А я ўпарта спрабавала выратавацца. Клічу нема на дапамогу, надрываюся з усёй моцы, голасу не маю. Нейкія сіпы, хрыпы. Ведаю, што людзі ў суседнім пакоі мірна п'юць гарбату і ўдвая крыўдна гінуць у спальні ўласнай кватэры. Вось тут, за 2 крокі, мірнае жыццё. І табе яно недаступнае. Чысты Кафка. Памятаю, чорны душыцель быў у чорнай кепцы сталінскіх часоў. У такіх заўсёды ГБшнікі ў кіно ходзяць. Перад арыштам Расціславу Лапіцкаму таксама сніўся кашмар. Быццам гадзюка ўспаўзла на столь і выкручваецца там, а малыя гадзючаняты сыплюцца адтуль на падлогу. У кніжцы «Як пошук маланкі» Міхася Чарняўскага пра Лапіцкага сон Расціслава мацней за ўвесь тэкст на доўгія гады засеў у галаве. Яшчэ такая дэталь, што Лапіцкі дэманстратыўна насіў на лацкане пінжака значок з галавой сабакі, дражнячы мясцовых камсамольцаў. Назаўтра цёця Марыя прыйшла на абед. Быццам адчувала, што патрэбная да смерці, а можа і адчувала. Тая самая цёця, родны брат мужа якой, той самы Тадзік, які разам з усімі паплечнікамі Лапіцкага быў сасланы ў Сібір.
Тетя Мария, а что вы ведаете про организацию Лапицкого? Дядя Тадик там же был. Таня, якая организация? Начиталіся дзеці маладой гвардіі і прыдумалі сваю гульню ў герояў. Але ж дядя Тадик не прымаў удзел у іхных справах, я чытала. А хто там прынимаў? Детская забава была, лістоўкі разносілі і ўсё. Але не знаю я, нисколько Тадик сядзеў, нідзе, нічым табе не памагу. А хто можа ведаць? Сястра яго жывая, Ірка, на прагрэсіўнай вуліцы жыве. І дала мне хатні нумар тэлефона. І я пайшла ў краму па ежу. Раптам бачу ля прыпынку па дарозе Ніна, дачка той самай Іры, Тадзікавай сястры. І тэлефанаваць не трэба. 100 гадоў не бачыла, а тут стаіць, нікуды не спяшаецца, балаболіць некім. Я сумленна Ніне паведаміла, што патрэбна мне ад ейнай мамы. Сяджу насупраць Тадзікавай сястры, Ірыны Альбертаўны. Яна пасля інсульту, але выразна і падрабязна расказвае пра старэйшага брата. Тадик вучыўся ў школе і работаў па вечарах памочнікам кінамеханіка ў Доме культуры. Ездзіў у Вілейку за лентамі, за фільмамі. В тот раз ён таксама за імі паехаў і обратно с поезда по Комсомольской улице идет. Встречая этого Лапицкого и говорит Тадик: «Куды ты идешь?» Лапицкий говорит: «Меня уже заколебали слежкой постоянной здесь. Поеду в Островец. А ты что?» «А я вывезу ленты». Усё. И уся между ими связь. Выходит, нехта бачыў их разом? Выходит так. И стуканул. И ён приехал, привез эти ленты, а яго назаўтра ўзялі. И родители больше яго не видели. Нават не дали развітацца с батьками. Какое прощание? Никакого прощания. Потом мама возила у Вилейку теплые вещи, когда сказали, что пошлют его по этапу. И встретиться не дали. А это на 35 лет отправляли хлопца, як декабрыста на каторгу. По идее, яна могла его больше не убачыць ніколі. Выдержи ты 35 лет ждать. Колькі яму гадоў тада было? Недзе 17. Со Смаргоняў скоро у Вилейку перевязли у тюрьму. Мама ездила, посылки ему возила, а потом уже у Вилейки судили и на Сибирь. Привезли их, говорил, снег, дярэўя, ни домов, ни палаток, скинули с поезда их и все, як хочете. Яны давай снег копать, спрятаться хоть от мороза немного, а потом валили лес, построили бараки себе, нары у 3 ярусы сделали. Говорит, когда были одни политзаключенные, то никакого воровства не было, ничего такого, жили дружно, а потом привезли уголовников. И начались кражи, убийства, издевательства. Потом их уже до того довели уголовники, что они подняли восстание, узбунтовались все, и их у другое место перевезли. Вот такое было дело. Як их там кормили? Ели такую похлебку какую-то с крупы, муки. Там были повары, им давали, и была медсанчасть. Тадик от работы тяжелой и от питания плохого ослаб совсем, не мог ходить. Хорошо, что там был врач один, поляк. Тадик попал у больницу да яго. Врач яго начал лячить, поддерживал. Потом даже можно было яго отпустить у лагерь опять, а врач яшчэ держал немного, каб укрепился ён. Ну а посылки можно было посылать у год 2 раза, только по 8 килограммов. Мама посылала ему. Кольки он там пробыл? Ровно 5 лет, а давали 25 лет лагеров и 10 лет после лагеров, без права возвращения на родину. Только за то, что переразговаривал. Во якая власть была. Тогда ж такое время было, дома боялись разговаривать, бо стены слышат. Я помню, мама с папом, если какой вопрос обсуждали, что-то говорили про Тадика там, так яны ночью шепотом, каб ніхто их не чуў, даже з дзяцей, до того все боялись. А калі Тадик вярнуўся, моцна змяніўся? Не помню. Калі яго забирали, я зусім малая была. Помню только, что вярнуўся ў марте. У той день у нас был кружок по астрономии. Мы на звезды на небо глядели. И я с такой радостью пробегаю вечером со школы, уже темно, из порога. Ой, какие я видела звезды у телескоп. А мама говорит: «Тадика, ты там не видела?» Я говорю: «Не». Тут гляжу, Тадик на печи лежит, греется. Помню такой вот момент.
Хутка ён увайшоў у жыццё звычайнае. Ён сразу пайшоў работаць. Толькі нашу работаць, можа, года не прайшло, яго забралі ў армію. Служыў у авіяцыі, у Латвіі. Як так, дык вораг народа, а тут у авіяцыю паслалі. А была яму кампенсацыя якая-небудзь за тое, што быў несправядліва асуджаны. Пры савецкай власці нічога не давалі, а ў перастройку точна, помню, далі мяшок сахара. Ужо пасля Іры заходжу да мамы, бо Іра прасіла маме прывітанне перадаць. І тут мама ўспамінае Ванду Баран. Любоў была ў іх з Лапіцкім. Яны, наверно, у адным класе вучыліся. Мы не абшаліся з Вандай. Яна старшая была. На вечарах яны ўсягда танцавалі ўдваіх. Ванда была красавіца, і роста, і ўсяго было там. Не заметіць яе нельзя было. І адзета ўсягда скромна, нічога не напялена, не было гэтай бескусіцы, як ёсць у людзей многа. І галава ідэальная. Назад усё гладка прычосана, лицо красивое, лоб высокі, пазвалялі ёй гэта ўсё. Яна мне Быстрыцкую напамінала, артыстку, якая ў ціхім доне Аксінію іграла. Але Ванда не была ў кампаніі Лапіцкага, не арыштавалі ж разам з усімі. Я чытала ў спісе з 19 чалавек, яе прозвішча няма. Значыць, не пасвяшчаў ён яе, не хацеў уцягваць. Помню, яны жылі па вуліцы Інтэрнацыянальнай. Бараны гэтыя, многа іх сясцёр, ніводнага брата, а бацька Ванды шыў туфлі дзевічы, жэнскія. Тогда ж у магазинах нічога не купіць. Я туфлі ягоныя насіла, і сястра Яня, і з перавозаў Зося, і старшая Зосіна сястра. Помню гэтыя лодачкі. Красивая такая мадэль, і каблучок такі нармальны. Дома ў сябе шыў? Да, дома. Гэта ж ужо як шыў Баран, гэта капітальнае, понимаешь? Баран — гэта былі туфлі. А Лапіцкага ты зусім не помніш? Не надта. Помніш, што любоў была ў іх з Вандай, што яна была надта красивая, памерла пару гадоў таму, і ён быў красивы, заметны, як і яна. Мала ёсць заметных і сильно красивых. Прыгожых мала. Мала. І некрасивых мала. Ёсць срэднія в асноўном. Абычныя ўсе такія. Падводзіць мама нечаканую выснову. Пасля яму захацелася выпіць кавы ля труны маці. І чаму б не выпіць гэты кубачак, калі Мерсо належаў да міжземнаморскага тыпу людзей, якія заўсёды робяць тое, што хочуць, а не жывуць па законах фармальнай логікі. Гэта літаратуразнаўца Вера Шервашыдзе характарызуе героя рамана «Чужаніца» Альбера Камю. Заўсёды слухаю што-небудзь пра літаратуру ці філасофію, калі па кухні ўпраўляюся. Каб не засумаваць смяротна ад бытавых дробязяў, што вечна ўвагі патрабуюць. Разумныя лекцыі адцягваюць. Я адразу падумала пра Лапіцкага, які жыў ад мора далёка, але адчуваў павевы вольныя, салёныя так моцна, як міжземнаморац не адчуе. Давай правіць для кнігі тэкст, напісаны калісь для радыё «Свабода». Дадаваць цытату, якая б змучыла, калі яе годна не скарыстаць. І тут яшчэ адна дэталь, напэўна, самая важная для гэтай менавіта гісторыі. З'явілася ў размове з адной бабуляй з вуліцы Кірава, былой Крывой. Мяне з сабой на інтэрв'ю узяла сяброўка, журналістка мясцовай раёнкі. Вуліца даўгая, надвор'е ладнае, файна прагуляліся. Калі сяброўка брала інтэрв'ю, я раптам зразумела, што па ўзросце суразмоўца амаль равесніца Лапіцкага. Павінна ведаць хоць што-небудзь пра яго. Так і атрымалася. Яшчэ як атрымалася. Такі фінал найлепшы пісьменнік не выдумае, як гэта робіць жыццё. Гэты фінал тлумачыць геройскія, свабодалюбівыя паводзіны нашага героя ў тыя страшныя часы, калі нават уласных думак баяліся. Прыйшоў у школу, у 10 класе, здаецца. Ён жа не смаргонскі сам, спадмядзелі аднекуль. Энергічны, даже наглы такі, нікому не ўступіць, у Бога верыў і не скрываў. Усё насіў свянцоны мялок з сабой. Чуць, што акрэсля круг мялком вакол сябе, ніхто мяне не троне. Ды так моцна верыў, што круг абароніць. Уся школа за ім паверыла. Наступствы Марлен Дітрых. Хварэю. З мамай глядзім тэлевізар. Нешта паказваюць мыльна-няўцямнае. Мама адрываецца ад экрана.
Ёй не падабаецца вопратка гераіні, і мама ўспамінае, як выйгрышна на знешнасць выглядала Марлен Дітрых, у адрозненне ад сучасных акторак. Згадвае, як упершыню пабачыла Марлен Дітрых. Очень давно гэта было, очень давно. У кинотеатры? Да. Я тогда мало знала актеров гэтых, а это действительно была звезда. Не сказать, что красавица, но так держится, нехотя обратишь внимание. Вообще, что я смотрела в молодости, теперь смотрю зусім по-другому. Натурально, ты ж іншая, и часы змяніліся. Зараз все совсем не так. Вот сколько было советских ці белорусских фильмов про гэтые заводы, колхозы, пионеры, комсомолы. Тогда не так, понимаешь, человек воспринимал. Яшчэ нязрелый таки был. Но, во всяком случае, я жила у время такое, что вы гэтага не видели и не увидите. Я свидетель истории. Вот понимаешь, уже тогда я реально могла понимать, як жила страна, як приезжали агитировать у колхоз, як люди не хотели. Тогда по вуглы обрежем угрожали. Что значит по вуглы? По наружные вуглы хаты. Не получишь никаких соток. Коровы не пустишь пастить, не дадуть тебе земли. И тады и шли у колгас, записывались. Приезжали до нас партийцы, агитировать, не давали жить свободно. А у нас господарка добрая была. Помню, татусь купил свиран. Была ступенька широкая перед свираном. Можно было и позагорать. Красиво выстроен, готовы, збровен, на нямецкі вугал опилены. Бо до гэтага рабілі, што броўны тыршэлі накрыст па вуглах, а то была роўная сцяна, гладкая. Перавозілі свіран суседнія вёскі, з Укропенкі. На Укропенкі строілі яго, зярно туды ссыпалі, жыта, ячмень, авёс, гарох ссыпалі. Разгароджаны быў свіран на аддзелы катухі, па 4 з кожнай стараны, понимаешь? Я бачыла картинки, уяўляю. А якая была малатарня ў чарнятах, гэта ў родственнікаў нашых завадскіх. 2 коней запрагалі і малацілі жыта, гарох, авёс, усё малацілі. А коні хадзілі па кругу? А коні па кругу. Там жа хто-то стаіць, каб падаваць гэта ў малатарню. Усё гэта адбіваюць, сыпецца зярно, а салому ўжо на корм скату. У старану складывалі. А як пачаліся калхозы, дык забралі ў татуся коня, упраж, брычку, калёсы. Коня сам адвёў у Кледзенеты. Там усадьба была галоўная калхозная. Калхоз называўся Краснае Знамя. Татусь плакаў, калі вярнуўся. Я болей ніколі не видела, каб ён плакаў. Баяліся нават падыходзіць, сядзеў адзін за сталом. Бедны дзядуля. А калі Сталін памёр, збіралі ўсіх на сабранне. Не помню, у якой хаце было, но к нам прыходзілі і апавяшчалі, каб усе былі на сабранні. Хто збіраў на сабранне? Нейкі быў пасланец, з горада нехта. Пасылалі ж парламенцёраў па ўсіх вёсках. Давалі такое заданне служачым гарадскім. І пашлі мамуся і татусь на сабранне. Як вярнуліся, мамуся казала, што так уже Дуня плакала. Што за Дуня? Еўдакія, Дунечкай звалі ўсе. Дунечка жыла з франуком, не было дзяцей у іх. Яна некалі служыла ў багатай сям'і кухаркай і была проці другіх болей халёная. Што-то взяла оттуда і гаварыць, і абрашчацца, але ніколі не снімала платок. Гаварылі, што была лысіна на галаве. Больш з вясковых ніхто не плакаў, бо панімалі шыдэрства гэтае. А што Дуня так ужо выгалашвала, дык усе зналі, што артыстка умела такую сыграць роль. Нашто ёй было іграць і перад кім? Былі ж прыехаўшы з горада нейкія, дык перад імі. Дык а пра што я пачала гаварыць? Пра Марлен Дітрых. Я помню, што яна залезла неяк у галаву. Чым? Вот объясню. Там у фильме было настолькі ўсё свабодна, так у нас не было. И с тех пор я узнала Марлен Дітрых. Не помню, пра што быў фільм. Як хаця б яна была адзетая, ты звычайна памятаеш. Одета была со вкусом, не крыклива. Вот настолько каким-то внутренним нечым яна смогла показать себе, чтоб заметили талант. Из гэтага фильма я узнала про яе и так сразу и запомнила. Марлен Дітрых. Мама робіць націск на першы склад.
Ад гэтага нязвыклае імя Марлен гучыць зусім па-іншапланетнаму. Як зазвычай, мама неўзабаве пераходзіць са стылю адзення чужога, які б ён не быў бездакорны, на ўспаміны пра адзенне ўласнае. Тым больш пасля Марлен, якая, так бы мовіць, накіравала мамін густ у патрэбны бок, і ўспамінае першае самастойна замоўленае паліто, зімовае. Я не замужам была, рабіла глаўбухам і паехала ў Гродна ў камандзіроўку. Судзіха, жонка суддзі, папрасіла забраць сына ад бабулі. Гэта была зіма. Я была ў чорным пальто, шляпка з куніцы і варатнік кофе з малаком. Такі адценак у куніцы. Футра як норка, толькі болей пушыстая. Шыў Міша, дальні родственнік з Вільнюса. Ён быў мастер высшага класа па жэнскай адзежы у атэлье «Люкс». Ён шыў мне яшчэ серы касцюмчык да гэтай паездкі, жакет прыталены, узкая юбка, шліца ззадзі, фасон класічаскі. Міша знаў, як шыць. У мінскім гуме да касцюма блузачку падабрала, красны шыфон, красны-красны, як мак. Туфлі-лодачкі чорныя купіла, натуральная кожа, але недарагія, бо савецкага происхождения. Нетопорные, очень хорошо сидели на ноге. Оно так было красиво вместе. Туфли я, конечно, в помещениях обувала, а к пальто достала ботинки кожаные белые. У магазинах нічога ж не было. Усё з базы і з базы. Импортные дорогие ботинки зимние. Производство ГДР. Только не надто их любила. Чаму? Что на низким ходу. У меня обувь на каблуках была в основном. Ну и вот, як усягда, пасля совещания организовали ужин у ресторане с коллегами. Сели по 100 грамм, як усягда, а Дора, яўрэйка такая крупная, на ёй было оранжевое платье, желтоватое, лимонное такое, апельсиновое. И яна гэта платье не успела начать ужинать и уже заляпала яго. Але ж, яўрэйка, и что с того? Вот послухай, мне рассказывала ейная сяброўка, што як ехаць на совещание ў Мінск ці ў Гродна, дык Дора пазычала ў яе сумку. А яна так не хацела ёй даваць, бо Дора толькі сядзе ў поезд, на калені сумку паложа і ўся кладзецца на яе. Аддавала назад мяшок прыплюснуты замест сумкі, бясформенны. У адным двары іх дзетства было. Матка Доры часта варыла кісель у нямецкай каскі. Сімвалічна. Каска была 3-літровая, а после, можа, літр умяшчаўся. Яно насыхала, і ніхто гэную каску не мыў ніколі. Такая вялікая каска. Розныя ж галовы ёсць. А ў Гродна пайшлі мы культурна ў рэстаран. Дора, яна ўсегда мяне сцерагла, каб толькі разам ісці. Мы умелі весяліцца, ужинаем, а там оркестрик какой-то, живая музыка. Я пластинок не люблю. Много было мужчин, женщин меней. Конечно, Дора, яна як пойдзе, пол рэстарана размотая ў танцах. Яна не унывала. А мяне пригласіў танцаваць симпатичный парень. Мужское такое было ў ім. І статнасць, не махлячок. Кажа, я с братом, у нас совещание по сельскому хозяйству. Нешта мы яшчэ гаварылі і собираліся ўстрэціцца да адпраўлення поезда на заўтра. А мяне ж як заглэндзілі тады з мальчыкам судзіхі. Там по суседству ждали доктора, да больного дзіцёнка. Я толькі ў пад'езд, на мяне накінуліся родители хворага малога, зацягнулі ў квартиру, не далі прагаварыць нічога і скорей. Ой, ой, тут больной ждем. Гэта ўсё. Бо плохо с детем, нервничают усе. Я говорю, дайте высказаться. И начинаю говорить, что я не врач. И они не могут понять, кто и что. Я говорю, мне мальчика надо забрать. Вот номер квартиры откуда. То бок ты зайшла ў агульны калідор, где чакалі доктора. Да, да. И яны скорее мяне папёрлі да сябе. Доктор, доктор. Конечно, унешнасць моя ў гэтай адзежы была неплохая. Зарабіла ўражанне. Ну так, упечатление такое, что можно было принять из-за доктора, что не абы-якое на мне, и все, отпустили. А после майго мальчика уже одели, и я пошла на вокзал. Хороший хлопчик был. Не помню, який он был. Маленький зусім, гадоў 6. Помню, мы и шли, и он говорил со мной, я за ручку яго вяла. Подыходим до вокзала, гляджу, браты чакаюць. А до поезда уже мало времени, и яны стоят, и не подходят, бо я с мальчиком,
Подумали, наверное, что сын мой. А ты чаму не падышла і не сказала, што чужы хлопчык? У мяне было мала ўрэмя. А ўдруг яшчэ астануся? Дзе мне тады дзецца? Калі ён будзе, другі поезд той? Я патраціла ўрэмя на больнога. А браты так глядзяць, а я іду. А яны стаят. Што яны думалі? Што вось дзіцёнкам не падайшла і пайшла. Ім было горай, чым мне. Яны ж не знали, што мальчик не мой. И не знают до сих пор. А могло сложиться совсем не так. До сих пор жалею иногда, что получилась чушь. Необобитая, зеленая была, не умела ситуации по-взрослому разобраться. Вечарам, калі я занатоўвала гісторыю пра паліто, да мамы прыйшла суседка Лена калоць мілдранат. Я за ноутбукам. Чым займаешся? Пішу пра Марлен Дітрых. Лена, калі ты ўжо запыталася, дык скажы першае, што прыходзіць на розум пры згадванні імя Марлен. Я бачу прыгожую бландзінку на чорна-белым здымку. Вось не ведаю, фарбаваная ці натуральная. Напэўна, не ад прыроды белая. А наша Таня, дарэчы, натуральная і, дарэчы, падобная да Марлен. І такі позірк у Тані сумны, як у Марлен на тым здымку на паўпаварота. Каб Таню прыбраць як Марлен, была б выкапаная Марлен. Сапраўды, трэба ёй сказаць пра гэта. І, канешне, назаўтра я выпадкова сустрэла Таню, таксама суседку. І сказала ў лоб пра падабенства ейнае з Марлен. О, каб у мяне былі магчымасці Марлен так апранаць сябе і даглядаць. Ты закранула маё балючае месца. Таня нават заружавелася. Нечакана я трапіла ў яблычак балбатлівым языком. Між іншым, з Таняй калісьці здарыўся цуд. Куды там Марлен з усімі фільмамі? Я ведала пра Таніна дзіўнае здарэнне. І вось прыйшоў, напэўна, час запісаць. Таня на дзіва лёгка пагадзілася расказаць пра цуд. Я ляжала ў шпіталі. Гэта здарылася глыбокай ноччу, калі ўсе спалі. Самае галоўнае, што і я спала, і сон быў моцны, але раптам сярод ночы падымаю галаву і адчуваю, што на мяне ліецца ззянне. Я нічога не разумею, думаю, Господи, што гэта такое? Я расплюшчыла вочы, разамкнула павекі з усёй сілы, і гэты блакітны прамень, які прабіў сцяну, ён з усёй сілы мне па вачах прайшоўся. Я заснула ізноў. Толькі раніцай, калі прачнулася, зразумела, што са мной нешта не тое. Адразу мне падалося, што я банальна з глузду з'ехала, таму што я адчула незвычайнае шчасце, якое ні з чым параўнаць немагчыма, ні з ежай, ні з адзеннем. Страшна вялізнае шчасце. І тады я зразумела, што ўвесь час нешта нашу ў руках. Не істотна што, дакладна. Я проста не хожу нідзе з пустымі рукамі. Што ты ўзяла ў рукі? Бутэльку з-пад ліманаду. Напэўна, мне неабходна была хоць якая-небудзь падтрымка. Іду я з бутэлькай і думаю, што гэта было? Спрабую знайсці адказ, параіцца няма з кім. А трэба сказаць, што хлопец у суседняй палаце павесіў на сценку ікону з Ісусам Хрыстом. Я чамусьці ўвайшла ў палату, дзе гэтая ікона, і тады ўсё зразумела, сама. Мне Бог даў адказ на маё пытанне, што гэтае святло, гэта быў Ісус. Я помню яшчэ, што хадзіла і квактала, як курыца. У мяне дар, у мяне дар! Усе на мяне глядзяць здзіўлена. Пасля ўжо заткнулася. Думаю, маўчы. З тае пары я змоўкла. Але самае цікавае не гэта, а тое, што рэчы, на якія ўсё жыццё я глядзела, аказваецца, я іх не бачыла. А тут усё пачала бачыць. Чалавечы арганізм, хваробы, колер вачэй у людзей, форму твараў. Я стала бачыць сутнасць чалавечай прыроды. Таня, ты стала супергераіняй са звышздольнасцямі. Не ведаю, кім я стала, але мяне шандарахнула так, што да гэтага часу мазгі не сталі на месца. І вось я з тых часоў такая дзіўбанутая і хаджу. Шчаслівая? Шчасце я адчула толькі ў той момант, але я заўсёды памятаю пра гэты цуд, таму хаджу ў храмы. Усе кажуць, чаго яна туды ходзіць, чаго яна туды ходзіць, а я проста абавязаная цяпер туды хадзіць. Калі Гасподзь памеціў, значыцца, так трэба. Я павінная не тое, што бясконца маліцца, я проста цяпер павінна Господу. Дар твой развіваецца? Так,
Я з часам лепш бачу людскія душы, характары, але для гэтага трэба прыкладаць пэўныя веды. Значыцца, ён табе дадзены для самаразвіцця? Ён мне дадзены для выратавання. Табе лягчэй стала жыць з ім? Мне стала жыць вельмі цікава, таму што я бачу прыгажосць людзей, прыгажосць наогул наваколля. Я бачу кожны лісцік, кожную сняжынку, кожную травінку. Я бачу між іншым і тое, што большасць людзей сляпыя. Можа, параіш ім, як жыць, каб лепш бачыць? Ёсць адзіны сродак – быць людзьмі. Для гэтага трэба ўмець аддаваць, а людзі зацыкленыя на грашах. Трэба вучыцца спачуваць. І гэта кажу не ад свайго ўласнага імя. Гэта само з мяне ідзе. Мая сутнасць цяпер такая. Раней я была сляпым чалавекам, а калі мяне прабіў гэты яскравы блакітны прамень, гэта такая прыгажосць, гэта быў Ісус Хрыстос. Для яго няма нічога немагчымага. Ён можа хадзіць праз сцены, праз гіганцкія адлегласці. Гэта адзіны Бога-чалавек, які прыйшоў на зямлю, каб усіх нас зрабіць шчаслівымі. І так атрымалася ў маім жыцці, што ён мяне выбраў. Чаму? За што? Не ведаю. Можа, гэты хлопец Юра, у якога тая дзівосная ікона, маліўся за сябе, а трапіла мне, чыста выпадкова, злёгку закранула. Вось і хаджу я такая цяпер, наўродзе з выгляду як усе, але гэтае святло, яно такое прыгожае. Наступнай раніцай званок у дзверы. Адчыняю, Таня. 100 гадоў не заходзіла, а тут прыйшла і, крыху саромеючыся, працягнула паўлітровы слоік малінавага варэння. Са словамі «гэта натуральны прыродны аспірын для разрэджвання крыві, вельмі карысны». І збегла па сходках. А гэта быў сусветны дзень паэзіі. Наўрад ці Таня ведала пра яго. Тым даражэйшы быў ненаўмысны падарунак. Я, адкрыўшы варэнне, узброілася лыжкай і ўключыла блакітнага анёла. Першы фільм з Марлен, які адразу зрабіў яе зоркай. Але як жа яна ў анёле падобная да Тані? Гэта значна пазней у Амерыцы з Марлен зрабілі ікону стылю, прыгладзілі. У анёле яна пакуль яшчэ прыродная. Колер валасоў светла-русы, як у Тані. І завіваюцца кучары непаслухмяныя, як Таніны. Ну, Таня і Таня. Вельмі прывабная Марлен у ранніх сваіх ролях. І ў Марока ў тым ліку, адразу пасля анёла, знятым у тым жа 1930-м. Дарэчы, я заўважыла, што Марока насамрэч працяг анёла. Тая ж спявачка ў заштатным вар'етэ, той жа чорны пупсік на ложку. У анёле прафесар у самым пачатку адносінаў з Лолай-Лолай, калі ўпершыню застаўся п'яны начаваць, дык прачнуўся з ім у руках. У Марока легіянер Гары Купер таксама пакруціў і адкінуў чорнага пупсіка ў першы вечар, як прыйшоў да гераіні Марлен, якую тут завуць інакш. Але яна магла змяняць сцэнічнае імя колькі заўгодна. Напэўна, гэта была любімая лялька Марлен, калі яна з Нямецчыны прывезла яе за сабой у Амерыку, бо Марока – першая стужка ўжо амерыканскага перыяду. І вось сцэна вяселля Лолы-Лолы з прафесарам. Сцэна невыносная. Прасцяк-настаўнік, стары і закаханы, у асяроддзі грубых не актораў нават, а па-правінцыйнаму жорсткіх клоунаў. Марлен квокча па-курынаму, прафесар кукарэкае, выцягваючы шыю, госці рагочуць. Я, каб не засяроджвацца на жаласным вобразе наіўнага прафесара, разглядаю шлюбны строй Марлен. Ён падаецца аддалена знаёмым. Дакладна, у цёці Ядзі на вясельных здымках менавіта такі вэлюм. Цёця Ядзя – жонка мамінага роднага брата. З усёй радні толькі ў іх было сапраўднае вясковае вяселле. 100 гадоў не бачыла, аж з самага дзяцінства гэтыя вясельныя фота, але памятаю іх і як іх любіла. Яны захоўваліся ў бабулі на масіўнай шафе. Зверху было паглыбленне, цяпер такіх шафаў не робяць, як рыцарскі замак. І там наверсе ляжалі пакеты са здымкамі. З тых часоў прайшло больш за 30 год. Накіроўваючыся да цёці на другі край горада, у прыватны сектар, я з ганка пытаюся пра старыя бабуліны здымкі. Цёця іх выносіць. Захаваліся, ці не дзіва?
Цэлыя 2 папяровыя пакункі у такіх пры савецкім часе прадавалі на вагу цукеркі печыва. Такія ў амерыканскім стылі, без ручак, што трэба несці, прыціскаючы да грудзей. Цёця так іх і выносіць. Я прагна накідваюся на скручаныя ад старасці пажаўцелыя картачкі. Адхіляючыся бесперапынна ад патрэбных шлюбных фотапошукаў, бо столькі цікавага на здымках. Дарэчы, знайшла 2 картачкі, падпісаныя 1957 годам. Так і ёсць. Вэлюм у цёці, як у Марлен. Але здымак больш мутны, чым я памятала. Не надта бачна дэталі. Патрэбныя цёціны ўдакладненні. І не толькі наконт здымка. Цёця Ядзя, а ці рабілі ў вас на вяселлі якія абрады народныя? Знаеш, песні былі, і даже бабы прыходзілі пастароннія ў дзень свадьбы, пяялі песні жаласлівыя, каб плакала маладая. А если она ўжо не плача, дык тады яшчэ такая песня была: «Ой, дайце, дайце памочы, горкай цыбулі пад вочы». На што, каб маладая плакала? Што ідзеш у чужы дом, і там будзе блага табе. Мама мне гаварыла: калі ты ўжо выйшла замуж, дык уставай первая і памагай свякроўке. Таму што ты прадстаў, гэта ж не тое, што зара, падпаліў газ і ўсё. Гэта ж надо запаліць печ, намяшаць бліноў на сям'ю, на пячы. А гэта былі мы з Эдзей, 3 ягоныя сястры, брат Славік, бацька і матка, 2 каровы падаіць, свінням даць, вады нанясці. Дык я ўставала пара раз, а тады устроілі очередь. Начали памагаць астальныя. Не знаю, як было да мяне, ці памагаў хто, ці не, бо гэта не магу сказаць. Вы любілі Эдзіка? Не пайшла б, каб не любіла. У нас хлопцы ў Сукневічах былі простыя, а ён умеў лапатаць. Мне казалі пра іх сям'ю, што яны такія людзі ў перавозах знаменітыя, не абы якія. А ці помніце вы свой шлюбны ўбор? Я помню ўсё. Я одолжала штапельное платье, такая ткань искусственная, не шелк, але як шелк. Фата красивая у вас, як у старым кино я бачила. А фата... Гэта перад свадьбой приглашала я ў пятницу девок, с которыми я болей была, подружек таких. Называлася не дзявішнік, як цяпер, а девіч вечар. Девічы, наверно. Девок не шмат было, можа 8. І там тады шылі гэту фату. А пасля як пашылі, угашчала ўсіх, і надо было вяночак з мірты плясці обязательно. Под фату клалі на макушку. А дзе мірту бралі? У нас быў вазон. Много у каго расла мірта ў вазонах. Яна похожая на бруснічнік. Мірта шыталася як сімвал невіннасці. А жаніх? Малады тоже делаў вечар, наймаў музыкантаў, просто спраўлялі танцы. І ўсё. Танцавалі і ўсё. Цёця Яня, Арнольд С. і Сергей Параджанаў. Я, канешне, усведамляла, што цёця Яня не будзе жыць вечна. Але ўсё роўна адкладала і адкладала размову з цёцяй аб ейным трагічным юнацкім каханні. Між іншым, гэта самая цікавая і сумная гісторыя пра каханне з усіх, што я чула ад людзей. У той дзень, калі я падумала, што вось як добра звязваецца гісторыя цёці Яні з наведваннем выставы, прысвечанай кінастужцы Сергея Параджанава «Цені забытых продкаў» пра трагічнае ж каханне, цёця памерла. Выстава праходзіла ў Кіеве. Я была там на паэтычным фестывалі. Выступала ў той сакавіцкі дзень, калі цёця памірала. Я выразна чытала ўласныя вершы і нават не здагадвалася, што цёця адыходзіць на той свет. Я думала пра тое, як слаўна перапляту паміж сабою гуцульскую парачку, герояў фільма «Цені забытых продкаў» Івана з Марычкай і закаханых дзяўчыну і хлопца з беларускай вёскі Яніну і Арнольда. Вяртаючыся з Кіева, яшчэ ў цягніку Менска-Гудагай пачула па тэлефоне ад сяброўкі: «Твая цёця памерла, якая ў атэлье працавала. Вось цяпер чытаю рубрыку «Спачуванні» ў раёнцы. Спачуваю». Для мяне гэта быў удар. У першую чаргу, як па чалавеку, які піша, скажу праўду. І ўжо потым па пляменніцкіх пачуццях. У першую чаргу я дзіка шкадавала, што так і не спыталася пра Арнольда.
Не магла паверыць, што цёцінага спакойнага голасу больш не пачую ніколі. Мне нават снілася, быццам шукаю цёцю і вось-вось знайду. Іду за ёй з пакоя ў пакой, але кожны раз, як наганяю, цёця хаваецца за рогам і ціха смяецца адтуль ласкавым смехам. Я не бачу цёцю. Толькі край шаўковага, даўгога шлафрока, памаранчавага колеру, літаральна з-пад носа знікае. Ледзь чутнае шамаценне ўсё далей і цішэй. Але не спяшаюся, я чамусьці ўпэўненая, што абавязкова даганю. І дарма. Цяжка наогул прызвычаецца да думкі, што больш не зайду да цёці ў чыстую, заўсёды духмяную ад печыва хату. Але каб трапіць унутр, трэба было доўга грукацца ў акенца кухні. Цёця не надта чула і павольна совалася. Сабака брахаў, рваўся з ланцуга. Цёця нарэшце прыходзіла адчыняць з дальняга пакоя, дзе тэлевізар. У нязменнай хустачцы і акулярах, якія моцна павялічвалі вочы. Вялікія, дзіцячыя вочы выказвалі адно – любоў. І развітваючыся ў апошнія гады, цёця нязменна цалавала ў вусны. Гэта было так міла. Ідзеш і асцярожна пасміхаешся ўсю зваротную дарогу, каб не спудзіць адчуванне пацалунка. Нібы вуснаў ледзь крануўся нябачны матылёк. Такі бываў успамін пра мяккі, бледна-ружовы пацалунак. Цёця Іра, наймалодшая з сясцёр, расказвала, што і за дзень да смерці Яня папрасіла да яе нахіліцца. Іра нахілілася. Старэйшая сястра Яня абхапіла за шыю слабой рукой і пацалавала на развітанне ў самыя вусны. Гэта быў апошні пацалунак. Я першы раз тады заплакала па цёці Яні з-за таго апошняга пацалунка. Але хутка, справіўшыся з жалобнай пяшчотай да нябожчыцы, папрасіла Іру заадно расказаць, што яна памятае пра каханне цёці Яні і Арнольда. «Мама твоя помня лепей», – спрабуе адмовіцца цёця. «Мама помніць сваё, вы сваё. Таня, я помню, што дружылі они, любіла она яго. Потом, як увезлі іх сям'ю ў Ташкент, ён адтуда ўцёк і да нас вярнуўся, да Яні. Як хто прыйдзе, то пратаўся за печ. Думаеш, можна пра гэта расказваць?» Раптам спалохана пытаецца цёця Іра. «Канешне, можна. Сталін даўно памёр», – адказваю няўпэўнена. Цёцін страх пужае мяне. Страх заразны, але выгляду не падаю. Іх за што саслалі? Пытаюся, нягледзячы на тое, што ведаю прычыну. Ад мамы я не раз чула, але ведаю і тое, што нават на самыя простыя пытанні кожны мае свой адказ. Як Кулакоў. Нашы тоже мать с отцом спали одетые. Звычайно ночью забирали. Конечно. А чаму? Зачем, каб хто видел? Вы помните, які быў Арнольд? На вид светлы, невысокага росту такі, хорошага воспитания. І доўга яны сустракаліся перад тым, як забралі яго. Яны ж рабілі разам, оба партныя былі, але мама лепей табе раскажа. Мама дык мама. Відаць, без мамы і тут не абысціся, а так хацелася. Маму 2 разы прасіць не трэба. Арнольд Страшынскі рабіў у атэлье ў месце з Яняй. В артели «Красный пешчавик». Яны збіраліся пожаніцца. Да, такая любоў была, боже мой. Тетя Яня знала, что сям'ю Арнольда забяруць? Конечно, не знала. Я знала одна, что ночью гэтай будуць вывозіць. Я работала ў райдор-аддзеле, раённы дорожны аддзел. Тады ж не было асфальта. Брук быў, гравейныя дарогі. Гэтым усім занимаўся аддзел. Частная ж собственность была, лошади, и каждому деревенскому давали сколько-то дней отработать на дороге, что пользуются дорогой. Возить гравий — это все. И нечто на работе шел разговор, я услышала, что такое мероприятие намечено, что будут ночью вывозить. Партийцы ехали с полицейскими и забирали этих людей, помогали грузить там, что взять у телегу. Ты могла попярэдзіць, и Арнольд бы утек. Я слышала, что будут ночью вывозить, а кого, я ж не знала. Утром я не шла уже на работу, и на телеге ехал Арнольд, батька, матка и брат. Яна ўбачыла, як их везли на вокзал. По центральной дорозе везли.
по гэтай Советской улице, а яна ішла на работу и увидела вот это, як на вокзал ехали. Куды их выслали? У Ташкент где-то там, в степи. А может, праз паўгода ён сбежал. Потом пришел до нас ночью, а тогда уже оттуда поступила информация сюды у НКВД, что побег зрабіў. Значит, начали следить, что где-то должен тут появиться. А тады наш татусь топил баню и увидел цигареты, окурки. В вёске никто не курил цигареты. Татусь говорит: я понял, следят за им, дежурят. А днем, если видеть, что кто-то идет, дык Арнольд закрэданс таки буфет пратаўся за дверь. Жыў у вас? Не жыў, прыходзіў. Тёткі ж у яго ў Сукневічах былі. У нас такое общение з ними было. Мы на феста их ходили, на обед после феста. И написали им, что если Арнольд прыйдзе, яму нічога не будзе. Написали так и так, плохо кончится все ровно, и что яны в НКВД знают, где ён. Конечно, ну куды ты денешься? Усё ровно ж домой явишься. И пошел сдаться. Яму 25 лет лагерей дали. Недзе там у Сибирь отправили. А ўсё же по национальности документы были у яго поляк. Красный крест усё же сыграў большую роль. И цяпер играе. Кажется там: ай, Красный крест, мурня гэта ерунда. А вот не ерунда. Поляк и ўсё. Пераправіў Красный крест яго ў Польшчу. А расскажи, як вы поехали с дядей Метком до Арнольда у Польшу? Дядя Метак – стрыечны брат мамы по бацькавай лініі. Гэта была наша первая поездка з Яней за границу. Яня была уже замужем, а я не замужем. Яня рассказала Метку, что был кавалер, судили. Меток спросил: ты знаешь, где он живе? Яня говорит: город Ловіч, 88 километров от Варшавы. Мы з Яней, як приехали, Меток узял отпуск на 10 дней и служебный автомобиль с шофером. Ким ён рабіў, что свой шофер? Ён был главнокомандующий военно-воздушных сил Варшавы. Генеральская должность. Не Польши, а может и Польши. Потому что яго командировали на повышение квалификации у Питер, и тады с Питера ён приезжал до нас у перевозы. Пошла уже связь между нами и польской роднёй. Боже, як ён тады первый раз у перевозы пришел. Знаешь, молодый, у военной форме красавец, лаковые сапоги, перчатки, выправка гэта. Я рабіла ў банку, на Вікторыі Сенкевіч тады быў банк. Ён як зайшоў у банк, і быў начфін из вайсковай часці ў банк прыйшоўшы. Дык начфін просто такі мізер проціў Метка. Мне даже жалко стало яго. Метак як зайшоў через бар'ер усе. Боже, боже, які красивы. Ну красивы, і вот. Дык узяў шофера, і утром неяк Метак гавора так: девчинки, поехали в Ловіч. Это было летом? Летом. Настоящее такое лето. Приехали по адресу. У Яни был адрес, вот тетки Арнольдовы ее и дали. Там теща открыла, пытается. На что он вам? Меток каже: чапки для войска хотел бы им замовить. Теща каже, что Арнольд с жонкой работают в магазине на площади, и можете увидеть их. Приехали. Я вылезла из машины, я не у машине сидела, а Меток пошел у магазин. Я хожу туды-сюды по брусчатке, Меток вывел Арнольда на улицу, и я вижу, як у Яни за шклом автомобиля збялеў твар. А яны ідуць так до машины. Я представляю гэна ўсё, увидеть Арнольду гэтаму Яню, а ён же просил: что хотели вы? А Меток не сказал сразу, а вывел и идуть. Тоже вот говорил, что пошить для войска шапки. Может, договориться выйти попросил, но и подводя так его близко, приостанавливаются. А Меток же таки, умея, артист. Яня тогда вышла из машины. Ну и увиделися, поговорили. Тогда пытается Арнольд: те обедали вы? Меток сказал, что не обедали, и спросил, где тут ресторан. Арнольд говорит: минутку, я схожу в магазин. Наверное, деньги взял. Пришел, и мы поехали обедать. Подошла к нам официантка. Ты знаешь, ну такая старушенца холеная. Вот понимаешь, у нас старушки такие рапушки, а гэта пришла выправка, платиновая голова аж зяя. Голливудская зорка? Ну да, голливудская. Меток говорит: нам Вудкин. Она говорит, что понедельник и нельзя спиртное.
Постный день ці што? А метак просіць: «Пані, можа, да джбанку?» Такая ўстрэча, ён кажа: «Хацелася бы па кілішку». «Добже, Ілля?» Яна пытаецца. Вот не помню, сколько ён заказаў. Не так, чтоб каб напіцца, а для обеда. Принесла яна выпіць, принесла яды. Сядзелі, лыхалі, што прыходзіла ў галаву. Потом выпілі каву. Ну і расчытацца ўжо. Тут Арнольд дастае грошы, а метак аперадзіў. Арнольд тогда на официантку говорит: «Прошен повтужить». Яшчэ выпілі і паелі. Арнольд плаціў, он заплаціў. Ці бачна было па іх, што захаваліся нейкія пачуцці? Ну, понимаешь, яны ж не адні былі. Каб яны маглі ўстрэціцца на заўтра, где-то какой-то ресторан вечером, каб обстановка, а то при встрече мимолетной они были не готовы, не могли расслабиться. Я понимаю, что тяжело им было, напряжение такое, все взвесить не было возможности, а если б вот устретиться еще, то бок больше яны не бачыліся. Не, гэта была первая и последняя встреча. Значыцца, больш Яня з Арнольдам не бачыліся. Але ставіць кропку мне не хацелася. А карцела паехаць у вёску Сукневічы, адкуль родам Арнольд, каб пашукаць ягоныя сляды. Я дамовілася з прыяцелем, у якога аўтамабіль, што як толькі распагодзіцца, паедзем. Як назло, кожны дзень дождж. У нядзелю, падняўшыся і ўбачыўшы шэрае неба за мокрым акном, разумею, што калі дождж не скончыцца, я ніколі не дапішу гісторыю кахання. І яна загіне разам са мною. І нашто тады наогул жыць? Тэлефаную прыяцелю з аўтамабілем. Калі сёння ў Сукневічы не паедзем, мы ніколі туды не трапім. Прыяцель згадзіўся. Паехалі. Вёсачка невялікая, але куды ісці, думаю, дарогай? Я ж нікога там не ведаю. Раптам на самым уездзе бабуля у ярка-валошкавай хустцы. Здалёк відаць, я кажу: «Саша, гэта знак, вёска сустракае нас». Сапраўды, іду да бабулі. Дождж лупіць, а яна стаіць, не варухнецца. Да яе з аднаго боку сунецца такая ж сухенькая бабулька ў хустцы і з другога. Разглядаюць зацікаўлена. Пытаюся пра Арнольда. Адна з бабуль кажа: «Пойдзем да Володзі, Володя знае ўсё». Володя ейны муж аказаўся. Мала таго, сябар Арнольда. Володя нібы чакаў пытання пра яго, бо не паспела дагаварыць, як пачаўся адказ. Арноля з майго года, з 30-го. Ён у Польшчу з'ехаў, а жыве ён ці не, не знаю. Можа, і памёр. Тут у Сукневішах цёткі ягоныя жылі. 100 гадоў як памерлі. Мама расказвала пра цётак. Хто мама? З перавозаў, Янчуковіч. Полинаровы их называли, потому что маминого дядулю звали Аполлинарой. Знаю Полинаровых. Ихная хата там у самого озера стояла. Я там часто бывал на танцах. Як начнем гулять, места у хате нема. Уже таких меньших, вон. Было весело, бедно, но весело. Арнольд за Полинаровой одной ухаживал. Вот, за Яней, за старейшей. За Яней? Живая? Померла. Напрыканцы красавіка. Цяпер, да? Цяпер, перад каталіцкай Пасхай. І Арноля з сям'ёй вывозілі перад Пасхай, перад праваслаўнай. Я ў арміі быў. Пайшоў 1 апрэля 51 года. І ў 51 году іх вывозілі. А як вы помните? Вы ж у войску былі. Мне пісьмо напісалі, што іх вывезлі. Мой брат служыў у МГБ. У іх сначала быў атрад спецыяльнага назначэння, тут МГБ прыйшла з Расіі, і тут за вялёю яны стаялі у балоце недзе. Яго забралі перавадным, пераводзіць. Ён прыехаў ка мне, тут за адной девушкой ухаживал немножко, і вот ён сказаў: «Скажы ім, што іх будуць вывозіць, хай рыхтуюцца». То бок, яны маглі збегчы, а сталі проста збіраць рэчы ў дарогу, у ссылку? Нікуды яны не збеглі. А куды пабяжыш? На станцыю забралі іх і папёрлі. Арноля трошкі ён будта бы скрываўся, бо ён уцёк да Яні з Ташкента. Ясна. Я падазраваў што-то не то з Арнолем, бо нас усіх забралі хлопцаў у армію, а ён астаўся.
А гэта ўжо іх збіраліся вывазіць, значыцца. Яны тут хорошо жылі. У іх участак быў 20 га. 2 лашадзей, карова, малатарня свая. Цяпер гэта, можа, і невялікае хазяйства, а наперад было цэлае багатства. Які ён быў? Харошы хлопец. Мы з ім дружылі. Ён ка мне прыходзіў, я да яго. А як у Польшу з'ехаў, больш не вяртаўся? Не, не было, не прыязджаў. Ён жа папаў скора да дзядзькі ў Амерыку. Дзядзька ягоны дзяржаў рэстаран там. Тока не панравілася яму. Не хачу ў Амерыцы быць. Еду ў Польшчу да бацькі. Так было. Больш пра Арнолю не маю што сказаць. Уладзімір шчыра паціснуў руку на развітанне працоўнай рукой чалавека, які ўсё жыццё адрабіў жалезнадарожным рабочым. Желаю вам удачно сделать работу, что вы пишете. Я стараюся. Яшчэ я думаю пра тое, што Параджанаў мог бы зняць кіно пра Арнольда і Яню. І мама так казала, хоць ты кніжку пішы ці кіно здымай па іх гісторыі. Кіно з беларускім каларытам і узбецкім каларытам і польскім. Яно было б не горшае за цені. Паэт Васіль Герасімюк, які моцна ўразіў на паэтычным фестывалі ў Кіеве і вершамі гуцульскімі і сваёй магутнай, крыху паддатай асобай, пачуўшы, што я люблю гэты фільм і была на выставе, прысвечанай ценям, агаломшыў гарачым маналогам. Страляючы ў мяне цыгарэты адну за адной, Васіль махаў рукой з цыгарэцінай так небяспечна, што трэба было пільна сачыць за цьмяным агеньчыкам, каб не прапаліла куртку. Я тобі скажу про Параджанова. Параджанов – це вірменин, який жив в Грузії. Він знав цю стихію вірменів і стихію грузинів. Але він нічого такого рівня, як ті незабутих предків, не зняв. Як у Параджанова атрымалася адчуць українську душу? Я не знаю. Це йому Бог дав відчуття українців. Це дивовижно. Він не знав української мови. Звідки це в нього? Це неможливо. Це є божественно. Я не знаю, де в нього те відчуття взялося. Я не був знайомий з Параджановим, але пив з Миколайчуком. Виконавцем головної ролі фільму? Так. Про Миколайчука, крім мене, ніхто тобі не скаже. Я пив з ним, але це не має значення. Всі пили з Миколайчуком, але я його любив. Я Миколайчука любив. Він не просто гуцул. Що найсмішніше, він не є гуцул, але він більше гуцул, чим всі гуцули разом взяті. Він мені сам казав, я гуцул більше, ніж ти. Тому що Миколайчук – це наша совість. Тому що тепер все стало ясно, що всі крадуть безконечно. Миколайчук, він не мав ні копійки. Чистий? Так, чистий. Миколайчук – це є душа. Я з ним познайомився в 70-му році. Я молодий поет був, сидив з ним у спілці письменників. Я йому кажу, Іване Васильовичу, де ти є гуцул? А він каже, я гуцул більше, ніж ти. І тепер вже пройшло много часу, і тепер я абсолютно впевнений, що він гуцул більше, ніж я. Що б там хто мені не говорив. Боже мій, я думаю, Боже мій, Іване, ніхто гуцулів краще не передав. От я тобі скажу, запам'ятай, от є нагірна проповідь, то для мене Іван. Щоб ти знала, я тобі чесно кажу, не тому, що я напився. Аля ви б і цвярози так сказали? Так, Іван – то є найвища істота і моя любов. Дык я пра што наогул? Пра каханне. Пра тое, што верш Васіля Герасімюка «Карпатскія алені» ў выкананні аўтара на развітальным фестывальным вечары ўсю душу выкруціў на выварат безнадзейнай любоўнай тугой. Уласны, далёкі ад дасканаласці пераклад з украінскай прысвячаецца цёці Яні, Арнольду С. і Сергею Параджанаву. Толькі погляд толькі твой, аддаляе мяне ад схілу, дзе аленя ў цені падаюць на снег. Як трубілі тут алені. Ці затрубяць яшчэ, ці не? Затрубяць. А толькі прамчацца па схіле з усіх ног агнём па схіле,
з іскраў воўны, з расколін нябёс, рагоў. Тыя у аблоках, тыя над аблокамі, а найбліжэйшыя пад. Глядзі на мяне, бо хто, акрамя цябе, мяне аддзяліў ад гары, дзе ў снягах алені імчацца, рогі на спінах. Мой схіл, скіт. След капытоў, узор імклівы. На зорнай сятчатцы снягоў накладаецца на ўзор дарог, маіх на схіле, маім і чужых. Глядзі на мяне. Бо хто, як не ты, мяне аддзяліў ад тых, што ўсляпую ў хмарах імчацца, што меў, я не захаваў. Мой храм, грэх. Разрастаюцца рогі з хмар, раскіданых, раздрапежаных брам. Храм, чарнагоркі ў снягах, гордыя завіхраюць хрыбты. Здаецца, ніколі не спыняцца, не затрубяць ні тут, ні там. На паляне куды не даехаць, не дайсці, не дапаўсці. І калі прамільгнуць над вачыма капыты апошняга з іх, тужліва згасае твой погляд, і падступіць лес, і наблізіць схіл, і ўпадзе твой тень, і ўпадзе мой тень на разьбяны снег. Тут затрубяць яшчэ, і зорка блісне, і паўстануць з магіл. Чаму я палю? Перафразуючы верш французскага паэта Блэза Сандрара, аднаго з улюбёных паэтаў, адкажу сцісла. Таму. Верш кароткі. Чаму я пішу? Таму. Паліў сам паэт таксама неміласэрна. На здымках, а іх дастатковая колькасць у сеціве, без цыгарэты не трапляецца ніколі. Трымае цыгарэту ў левай руцэ, бо правая засталася на вайне. На першай сусветнай. У хуткім часе Сандрар наогул перастаў пісаць вершы, бо лічыў, што правая была рукой паэта. Я даўно хацела пра гэта напісаць і наогул пра паленне, але нагоды не выпадала. І вось аднойчы ў Менску па старой звычцы ля вакзала закурыла. Вокам гненна міліцыянт аб'явіўся. Міліцыянт аднымі вачыма накіраваў мне позірк на знак, які не люблю больш за ўсе забаронныя разам узятыя знакі, на перакрэсленую цыгарэту. А я, можа, для гэтага менавіта для палення на ганку вакзала і ездзіла ў Мінск. Нават не памятаю, колькі год найвялікшай з асалодаў паленне на выхадзе з чыгуначнага вакзала было. Я, галоўнае, яшчэ здзівілася, што з курцоў адна на вялікай прасторы перад вакзальным будынкам, бо зазвычай нас шмат заўсёды. Але мала што думаю. Не паспела зацягнуцца, як міліцыянт казырнуў і паказаў моўчкі на знак. А дзе паліць можна, пытаюся разгублена. Вунь там, ля салдацікаў. Каб адказаў нідзе, я б не здзівілася. Пайшла да салдацікаў паслухмяна дарогай, крыху падняўшы сабе настрой, што не штрафануў міліцыянт. Але няўжо салдацікі там заўсёды стаяць, пазначаюць брудна-зялёнай грубкай спецыяльнае месца для занядбаных пабочнікаў тытуню? Не. Ля сметніка бачу указальнік 70 метраў побач з неперакрэсленай, о цуд, цыгарэтай. Не так шмат ісці да мэты. Папаліла з салдацікамі. Новы досвед. Пасля па Менску хадзіла асцярожней з мэтаю палення. Азіралася нервова. Не дай Божа, з цыгарэтай у роце на знак натрапіць. Як у такіх выпадках каментуе адна добрая сяброўка, цытуючы дваровую песню, его по морде били чайником и научили танцевать. Вось і ў скверы ля Купалаўскага тэатра збіралася адпачыць з цыгарэтай. Колькі прыемных хвілін палення давялося правесці менавіта насупраць хлопчыка з лебедзем. У тыя моманты нават пэўная колькасць вершаў напісаная была. Але пакруцілася вакол ваўчком. Так і ёсць. Знак цыгарэтнай забароны тут як тут. Уздоўж і ўпоперак сквер абышла. Паўсюль цыгарэты перакрэсленыя, як на сланнё. Ціха вылаялася і пацягнулася шукаць лаву ў незабароненым месцы. Гэта быў Купалаўскі парк. Купалаўскія месцы такія супярэчлівыя. Там забараняюць, тут дазваляюць. Нават 2 цыгарэты ў парку выкурыла. У запас.
А вечарам сяброўцы Т паскардзілася на тытунёвыя абмежаванні. Яна не паліць, і таму своеасабліва з клопатам пра здароўе супакоіла. Хутка паўсюль забароняць, нават на ўласных балконах. Цікава. Наўмысна цяпер не кіну. А ўжо намервалася завязаць, бо такая пачала здарацца рэч апошнім часам. Варта закурыць, як абавязкова сустрэчны мужчына, юнак альбо стары, просяць цыгарэту. Вось днямі толькі зацягнулася «пачастуйце цыгарэткай», прысадзісты мужычок пад 60. Я, вымаючы цыгарэту з пачка, цікавая справа. Апошнім часам варта толькі закурыць, як тут жа страляюць у мяне цыгарэту. І чамусьці толькі мужчыны. Ён адступае на крок, разглядвае уважліва. А можа, пазнаёміцца хочуць, бо вы цікавая дзяўчына. Словы ягоныя абрывістыя, нібы сабачы брэх. Можа, пазнаёміцца хочуць. Цяжкавата вывальваюцца з рота, быццам каменьчыкі. Я з усёй моцы трымаюся, каб не пачаць гаўкаць у адказ. Але не знаёмяцца ж, бяруць цыгарэту і сыходзяць. Не ўсур'ёз скарджуся. Мужычок адступае яшчэ на крок. Але вы цікавая дзяўчынка. Шкадуе. Дзяўчынкай называе. Што вы заладзіліся, цікавая. Самі таксама не знаёміцца падышлі, кажу. Ды мне не патрэбна ніякае знаёмства, проста цікава. Хочаце, я з вамі пазнаёмлюся. Не ўжо, дзякуй. Мужычок не хаваў спагады. На добрым твары лупілася скура, і я уважліва разглядала асабліва моцна аблезлыя месцы. Яшчэ трохі, падаецца, заплакаў бы. Але цыгарэту ўзяў. Пасля ўзмацнення грамадскай жорсткасці супраць курцоў мне пачалі трапляцца фільмы, якія нібы знарок рэкламуюць цыгарэты. Не ведаю, як на каго, а на мяне кіно мае вялікі ўплыў. Калі прыкладам уключаю кіно французскае «Дробязі жыцця» 1970 года з Ромі Шнайдер і Мішэлем Пікалі, дзе яны палюбоўнікі і таму нібы на выперадкі паляць разам і паасобку ў пакоі, у ложку, у кавярні, у машыне, у ліфце. Мішэль Пікалі, калі не паліць, дык незапаленую цыгарэту заўсёды трымаю ў роце. А вось элегантны герой і прыватны шпег Філіп Марлоў. З капой смаляных кучараў і свавольным норавам з амерыканскага пост-нуара «Доўгае развітанне» 1973 года. Не паспявае дапаліць адну цыгарэту, як да яе прыкурвае чарговую. Здаецца, ён не курыць толькі калі спіць, а як прачнецца, адразу цягнецца па пачак і запалкі на століку пры ложку. Дарэчы, што-што, а паліць нашча не хацелася ніколі. Нават млосна робіцца, калі бачу такое ў фільме. У «Журналісце» савецкім 1968-га прыгажун і журналіст Юрый Аляб'еў, Юрый Васильеў, добра памятаю, як на пачатку стужкі не паспеў яшчэ прачнуцца і за папяросу. А мама ягоная адабрала. Я была ёй удзячная. Мой тата курыў нашча. Дзякуючы таму, што пішу пра цыгарэты, выплыў успамін. Нядзельная раніца. Па радыёперадача «З добрым утрам». На ўсю гучнасць працуе радыёкропка, бо тата надта любіць перадачу. Мама шумна смажыць скваркі з цыбуляй да бліноў, горкай складзеных на талерцы. Тата выпускае дым у фортку і рагоча з удалага жарту з радыёкропкі. На ім сямейнікі, даўгія чорныя трусы і скураныя шлапакі з цісненнем. Шлапакі мама з Польшчы прывозіла. Зносу ім не было. Як выглядае гэтай нядзельнай раніцай мама, не памятаю, бо любавалася на тату. Усё ў ім падавалася дасканалым. Альбо я патаемным чынам адчувала, што нядоўга засталося глядзець на яго. Бацькі разышліся, калі мне было 9, і тата з'ехаў са смаргоні. Тата курыць, а сняданак яшчэ гатуецца. Тата курыць нашча. Мне падабаецца, бо не куру пакуль і не ведаю індывідуальных тонкасцей палення. Мне падабаецца пах тытуню, таму што мне падабаецца тата. У нейкім сэнсе маё паленне спадчына таты. На жаль, пакурылі мы разам толькі аднойчы. Дзіўнае адчуванне. Я была дарослая,
Ён нічога за ўвагі не зрабіў, што закурыла пры ім. Мы былі роўня ў той кароткі момант. Шкада, канешне, што не распытала тату пра ягоныя зносіны з тытунём. Ён заўсёды купляў цыгарэты без фільтра, астра ці прыма. І таму карыстаўся муштуком, бурштынавым, наколькі памятаю. Захоўваліся цыгарэты ў алюмініевым партсігары. Вось і ўсе веды. Якраз у тэму на вочы трапіў фэйсбучны запіс пісьменніка і мастака Уладзіміра Сцяпана пра бацьку. Была ў бацькі дзіўная звычка. Дастане з кішэні запалкі, запальнічкі ён не любіў, прыкурыць, узмахне рукой, запалку згасіць. Зацягнецца, а потым згарэлую запалку запхае пад донца скрыначкі. Ніколі не кідаў на зямлю. Ні ў горадзе, ні ў лесе, ні ў полі, ні вясной, ні зімой. Потым згарэлыя запалкі высыпаў у попельніцу, сметніцу ці ў грубку, калі справа была ў вёсцы. Тыя гарэлыя запалкі мяне раздражнялі. Чаму ён рабіў менавіта так? Тады не пацікавіўся, а цяпер і не спытаеш. Таксама шкадуе Уладзімір. Разумею яго. А тут раптам выпала магчымасць даведацца пра звычкі сталага курца. Выходжу ўвечары з пад'езда, дядя Лёня, сусед, паліць на лаўцы. Дядя Лёня, ці даўно вы курыце? Я 70 лет куру. Гэта з якога ўзросту пачалі? Мне 8 лет было. А дзе вы бралі цыгареты? Якія тогда цыгареты былі? Адкуль? Махорка. У дваюроднага брата самасад. Брат мяне і навучыў. Мы кароваў разам пасвілі, яму гадоў 16-17 было. Вы ніколі не кідалі паліць? Когда я вучыўся ў Мінске і прыехаў з сесіі, на завочным я вучыўся строителем, мне стало плохо, і мяне скорая забрала. Манцевіч урач у мяне забраў усе цыгареты. Гэта даўно было, гадоў пад 50 таму. У 68 можа. Я 5 месяцаў не курыў. Потом меня разнесло так, што я не мог носки сабе надзець. Пайшоў да яго, кажу, так і так. Юльянович паглядзеў на мяне, гавора, і так паміраць, куры. Я начаў курыць. Вес нармальны стаў. Больше вы ніколі не кідалі? Не. А што вы курыце? Магнат сіні. Колькі вы за дзень выкурваеце? Если прыходзіцца, пачку за дзень скурываю. А колькі вам год? 78. І вы ў 78 год выкурваеце пачак за дзень і нармальна вам? Якое может быть нормально? Кашель такі, аб чым тут можна гаварыць? А вы не спрабавалі зменшыць колькасць цыгарет у дзень? Як па абстаноўке? Па фінансах не ўдарае? Ну як не ўдарае? Ударае. 10 000 у дзень счытай. Але нават гэта вас не спыняе. І як да гэтай звычкі ставяцца вашы хатнія? Па галоўкі не гладзяць. І ўсё роўно паліце. А што мне рабіць? Што рабіць? І я ж понимаю, што курэнне наркотик. Наркотик. Дядя Лёня артыстычна скамячыў пачак. Шпульнуў у сметніцу ля лавы, дзе мы сядзелі пад старой яблыняй. Ды пачак той пусты быў. Лёня прыкладна равеснік таты, толькі жывы, а тата даўно памёр. А польская цёця Яня з Варшавы памерла нядаўна. Усё свядомае жыццё паліла цёця. Толькі калі яе мужу, Збышку, дактары забаранілі паліць, то кінула з салідарнасці. Я, прыязджаючы ў госці, выходзіла з цыгарэтай на балкон. У тыя некалькі рэдкіх сустрэчаў, пакуль дзядзя жыў, яна заўсёды выходзіла са мной. Бо любіла гэтую справу хаця б назіраць. Калі Збышак памёр, я наведала цёцю і таксама па старой звычцы пайшла вонкі з памяшкання курыць. А яна раптам прапанавала: можна паліць тутай, і я з тобою. А ёй на той момант было 84, пражыла да 92 і паліла да смерці. Памятаю, як мы бачыліся ў апошні раз. То я, не пытаючыся, вымала цыгарэту за сталом, дзе мы вячэралі, і цёця прыкурвала мне. Запальнічку праз стол цягнула, і я да яе цягнулася. Над сталом запальвалася цыгарэта рэдкага ў маім жыцці радзіннага яднання. Мы пілі нешта моцнае, і цёця, размахваючы кілішкам у адной руцэ і цыгарэцінай у другой, разважала пра палітыку. Tylko młodzież powinna być w rządzie. Tylko młodzież. Чамусьці я асабліва запомніла гэтае пра мłodzież. Карацей, паважаю і трапячу. Калі сталыя дазваляюць сабе паліць, зайздрошчу нават.
Я шмат не магу, дыхалка не тая. Стрыечны брат кажа, на што ты курыш, не панімаю, нейкія 5 сігарэтаў у дзень. Я б кінуў даўно, каб так курыў. Сам пачак у дзень, як і дядя Лёня знішчае. Если не спаць ноч на рыбалке, то можа і 1,5. І ніколі не змяншаў колькасць сігарэтаў? Не. Што ты раней курыў? Курыў север, курыў беламор, курыў шыбку, прыма, астра, космас, арбіта. Выбара асобага не было, а бацька курыў толькі беламор. Ты слабейшыя сігарэты не спрабаваў купляць? Пробаваў курыць слабее, но тогда получалася выкурываць по 2 сигареты за раз, а стоять одинаково, смысла нету. Цяпер ты што курыш? Жоўтую корону, самую крепкую, лет 7 куру. А ці курыш ты на шча? Иногда, обычно стараюся поесці, а потом толькі. Не шкада грошей на сигареты? Я как-то не задумывался, сколько трачу. 300 000 у месяц. Но я уже так привык, и организм так настроен, что 45 минут ці 1 час проходит, и ўжо надо присесть и покурить. А калі няма магчымасці, у электрычцы, напрыклад, настраиваюся, цярплю, у грыбы неяк забыўся, і нічога, 4 часы не курыў. Но обычно, як выходжу з хаты, правяраю. Телефон, сигареты, спички. Першую цыгарэту прапанавалі Вове дзядзькі суседскія. На лаве палілі, далі зацягнуцца. Я зацягнуўся і забалдзеў. Вове смешна ўспамінаць. Было яму 6 гадоў, але гэта не рэкорд. Памятаю, як уразіў элегантны і тонкі, быццам насякомае багамол у кіпенна-белым строі, у белым жа капелюшы, спявак з дакументальнай стужкі Віма Вендерса «Буэна Віста Social Club» пра музыкаў з Кубы. Дымячы цыгарай распавядаў элегантны багамол Кампай Сегунда менавіта пра сваё паленне. Прыгажун, якіх мала, расказваў: «Я раскурваў сігары для бабулі ў дзяцінстве, калі мне было ўсяго 5 гадоў. Сур'ёзна? Сі! Яна мне казала: на, запалі мне цыгару. І я з 5 год смаліў гэтыя цыгары, раскурваў, пасля аддаваў бабулі, і яна паліла. Так што, можна сказаць, я ўжо 85 гадоў куру». Кампай Сегунда рагоча. Белыя даўгія зубы падкрэсліваюць бранзаваскурасць даўгога твару над белым каўняром сарочкі. У даўгіх пальцах цыгара. Пальцы, як у Эмануіла Вітаргана. Я гэта не з пустога кажу. Бачыла днямі на ўласныя вочы ў Менску, на вуліцы Маркса, паліў. Высокі, хударлявы. Целасклад адзін у адзін, як у кубінца. У белым таксама, але не строі, толькі жакет белы. А джинсы звычайныя. Вецер рваў прастор у бакі. Усё вакол падавалася нерэальным, калі я ўбачыла неверагодна стылёвы жакет на мужчыне. Падкрадаюся сфотаграфаваць. Іншаземец, думаю, немалады стыляга і паліць даўгой артыстычнай рукой. А як наблізілася, то разгледзела, што ніякі не замежнік. «Вы ж Эмануіл Вітарган?» «Так», спакойна адказвае голасам аксаміцістым, які ні з чыім не зблытаеш. А я, прызнацца, спачатку заўважыла жакет ад нечаканасці, што насупраць знакаміты артыст разгубілася і ляпаю першае, што прыйшло ў галаву. Смяецца Эмануіл: «Мне ніхто не паверыць, калі не сфотаграфую вас. Калі не згодзіцца, во будзе сорам». Лёгка усміхаючыся, дазваляе сфотаграфаваць сябе. Я спрабую апраўдацца за настырнасць. Наогул стараюся так не рабіць, не нахабнічаць з фотаграфаваннем незнаёмых. Усякае бывае, ніхто не дасканалы, адказвае добразычлівы артыст. Яму не прывыкаць. «А вы самі адкуль?» – пытаецца нечакана. Выгляд маю паходны, заплечнік, панамка. Напэўна, вырашыў, што вандроўнік. А я не вандроўнік. Сама не ведаю хто. І адказваю яму адпаведна ўнутранаму стану. Неістотна, хто я і адкуль. Галоўнае, што бачу вас перад сабой. Дзякуй, дзякуй вам. Лагодны тон суразмоўцы натхняе. Задаю пытанне, якое даўно спакою не дае. Скажыце, чаму вас так любяць? Паціскае здзіўлена плячыма. Удакладняю.
Ну, не менавіта вас, а ўсе так любяць артыстаў. Чаму? Не ведаю, усміхаецца. Бо вы ж мне нічога добрага не зрабілі. Нічога, зноў смяецца. А вы са спектаклем тут ці здымкі? Не, да сяброў прыехаў на пару дзён. І навошта пытаюся, якая мне справа? Трэба сыходзіць. Жадаю вам прыемнага адпачынку. Дзякуй, дзякуй вам. З пяшчотай незаслужанай мною і шчырай удзячнасцю невядома за што адказаў Эмануіл Вітарган. Я сышла, незаслужана шчаслівая, на хаду запальваючы цыгарэту. Жыццё і смерць кузурак. Матылёк памірае доўга. Я акуратна, каб не сцерці пылок, апусціла дрыготкую істоту ў шкляны слоік. Уважліва і паважліва назіраю агонію. Выратаваць матылька немагчыма. Ён усё роўна не жылец. Задняй паловы тулава не мае, 4 лапкі ўсяго. Дзіва, колькі прагі да жыцця ў паловы матылька. Трапечацца, на імгненне дэманструючы пад пэўным вуглом на шэрых крыльцах амарантавую з цьмяна-залацістым адлівам фарбу. Амарантавая лужынка, калі разлівалася па школьнай парце, яна таксама, высахнуўшы, адблісквала імгненна чарнічна-пазалочнай фарбай крыла ў матылька, які канае ўваччу. Вось, хутка-хутка затросся, што зрабіўся амаль нябачны. І сціх. Усё, капут. Я баялася, што фарба адляціць разам з ягонай душой, калі яна ёсць у матылькоў. Засталася. Фарба чамусьці засталася, а матылька няма. У паўдзённую афрыканскую спёку пасярод распаленага тратуара мы яго ўбачылі, калі з прыяцелькай Г ішлі хавацца ад сонца ў кавярню. І я расказвала па дарозе, што збіраюся пра кузурак пісаць. Я прыяцельцы раскрывала сакрэты стварэння пісьмовага тэксту, менавіта празаічнага. У гэтай сферы, дзе я неафіт, мне ўсё цікавае. Літаральна ўсё ўражвае. Асабліва тое, што калі паглыбляешся ў тэму, адусюль як магнітам прыцягваюцца дэталі для твора, які ў гэты час пішаш. Яна не надта верыла, і тады мы натрапілі на матылька. Я ледзь не наступіла на яго. Нахілілася, ўзяла пальцамі без усякага супраціву з боку матылька. У прыяцелькі вочы акругліліся. Мы ж яшчэ не ведалі, што матылёк пакалечаны. Але першы эфект быў дасягнуты. І тады я заадно расказала пра дзённік генія. Калі падзяляць чытво на сезонныя катэгорыі, то дзённік генія Сальвадора Далі адназначна летняя кніга. Па-першае, адпаведна сонечная вокладка. Фрагмент карціны «Унутрыатамная раўнавага лебядзінага пяра» мае пясочны фон. Летнія прадметы на ім – скіба кавуна, ракавінка вінаграднага слімака. Але па-другое і нутро кнігі асляпляльнае. Што ні старонка, то выбух мозгу. Я чытаю яе другі месяц запар, нягледзячы, што тонкая. Ды сэнс густы выклікае шок. З кожнага сказа вывальваюцца на чытача здзекі, адкрыцці, самаўхваленні фантанамі б'юць, сыплюцца абсурдна пераканаўчыя разважанні гарачымі пясчынкамі ўзбярэжжа Порт-Лігату, дзе мастак піша дзённік. Кніга дзёрзкая, кніга ўдзячная пільнаму чытачу. Зараз патлумачу, якім чынам удзячная. У той дзень я чытала старонку, дзе Сальвадор Далі распавядае, як пісаў узыходжанне Хрыста. На яго садзіліся мухі. Асабліва дакучала адна. Самую упартую муху немагчыма было сагнаць з болькі ў куточку рота аднымі мімічнымі намаганнямі. А мастаковы рукі занятыя, малююць. Чытаю пра барацьбу з мухай, перагортваю старонку, і на калені выпадае сохлая паміж старонак дохлая муха. Ну і ну! Гэня стрымлівае радаснага здзіўлення. Не такі яна чалавек. Калі б яна была іншы чалавек, я бы не пачынала пра муху. Я табе кажу, і я ўпэўнена, што гэта менавіта тая самая муха з Порт-Лігату з 1 ліпеня 1952 года, калі Далі адольвалі мухі. Ніхто мяне не пераўпэўніць. Я веру. Толькі не смейся, але я муху захавала ў скрыначцы ад запалак.
І калі мне патэлефанавала сяброўка Т, каб сустрэцца, першым чынам я, канешне, мухай яе агаломшыла. А трэба ведаць, што Т таксама неабыякавая дадалі. У яе нават рэпрадукцыя ёсць, з'яўленне твару Афрадыты Кніцкай на фоне пейзажу, у блакітнай рамачцы пад колеры рэпрадукцыі. Назву, канешне, падгледзела цяпер, калі пішу, ледзь адшукала Афрадыту ў сеціве. Яна не надта распаўсюджаная ў адрозненне ад сланоў, сцебланогіх ці пацёклых гадзіннікаў, ці яго каханай Галы у разнастайных фантасмагарычных праявах. І сяброўка Т маю даліянскую муху ў момант, ацаніўшы па вартасці, выдала саранчу. Такая ў Т аднойчы здарылася падзея. У кватэру на 7-й паверх заляцела саранча, што само па сабе незвычайна, вышыня для птушак хутчэй. Саранча з трэскам насілася па пакоях у пошуках ідэальнага месца для пасадкі і нарэшце адшукала. Адцягваючы эфект, Т павольна вымавіла: «Заходжу я ў спальню, і што я бачу? Я бачу месца, дзе размясцілася саранча. Яна прызямлілася акурат на кнігу. Пялевіна, жыццё насякомых, уяві». Я энергічна ківаю галавой, што той конь, які адбіваецца ад мух, вытарашчваю на лоб вочы. Словамі, ацаніць выбар саранчы немагчыма. «Цяпер я разумею, як ты пішаш», каментуе Г, паслухаўшы пра муху і саранчу. Не я пішу, жыццё піша. Здаецца часам, што не маеш наогул улады над сваімі ўчынкамі. Я, напрыклад, не хацела забіваць саранчу. Наадварот, дагэтуль такой прыгажосці ніколі не бачыла. Смачна, сакавіта, салатнай, нібы штучнай завадной траскучай цацкі. Але дачка да паўпрытомнасці баялася насякомых увогуле і саранчы ў прыватнасці. І дачка мелася неўзабаве вярнуцца са школы. Я спрабавала выгнаць саранчу ручніком у фортку з кухні, але дарма. Саранча ўчапілася за высокае месца на сцяне, нібы прыклеілася. Тады яна суперак сабе пачала хвастаць ручніком па яскрава-зялёным цельцы, біла і ненавідзела кузурку за прыгажосць і шкадавала за упартасць. А яна неяк здзіўлена глядзела з высокага месца, не варушылася. Ну, карацей, што тут казаць? Забіла і забіла. Паскудна мне было доўга пасля вар'яцкага забойства кухоннай наведніцы. Дасюль паскудна, як успомню. Але часткова я рэабілітавала сябе, калі ў Партугаліі, жывучы і захапіўшыся фатаграфаваннем, склала нацюрморт з саранчой. У цэнтры талеркі, значыць, саранча, а па краях рэшткі ежы, якая засталася ад гасцей з вечара. На раніцу з пахмелля трапіла на вочы дохлая вялікая саранча, якую прыпёрла на ўсялякі творчы выпадак з вуліцы, як і шмат што іншае вулічнае. Яно захоўвалася па скрынках чамаданах, слоіках, мяшках на вялікім балконе. Ён быў мне фотамайстэрняй. Карацей, у пахмельным задуменні я паклала саранчу на талерку, зазірнула ў вядро са смеццем. А там прыгажосці нявыкарыстанай, костачкі ад чарэшні, сохлыя чайныя пакецікі, запалкі, лімонныя мятыя кружочкі, вінныя коркі. Мне гэтае смецце падалося ў тую далёкую раніцу неапісальна мастацкім. І рукі мімаволі пацягнуліся аздабляць гаспадарчымі адкідамі мёртвую саранчу. Не ў апошнюю чаргу зняць своеасаблівы фотанекралог дапамаглі згрызоты сумлення па забітай саранчы і прыдумаць адпаведную назву для нацюрморта «Памінкі па саранчы». Для мёртвага пераліўнога матылька з паловай тулава я нічога асабліва памінальнага не зрабіла. У прынцыпе, не я ж яго знявечыла. Адзінае, высветліла назву ў Александры С. Александра – ландшафтны дызайнер, прасцей кажучы, садавод і заадно ведае імёны ўсіх раслін, жывёл і насякомых. Такое захапленне рэдкае і каштоўнае. Ёй не трэба было паказваць трупік пераліўны, хапіла апісання, каб вызначыць, што гэта пераліўніца вялікая. Мой няшчасны матылёк быў хлопчыкам, аказалася, бо пераліваюцца толькі самцы пераліўнікі. Але чаму быў? Ёсць, але мёртвы. Вось у слоіку пераліваецца. І сухая блакітная страказа разам з ім,
Красуня дзяўчына на дне слоіка. Красуня таксама самец, бо сіняя, а самкі імглістыя. Аляксандра моцна пашырыла ў той вечар мае павярхоўныя матыльковыя веды. Я ўпершыню прачытала пра матылькоў у часопісе «Уральскі следапыт», калі малая была. Мы тады ў Сібіры жылі. Дакладней, пра трапічных матылькоў Паўднёвай Амерыкі. Тушкакрылкі завуцца. Часцей за ўсё яны блакітныя, лётаюць вельмі высока. У іх моцныя крылы, і злавіць іх проста так немагчыма. А як іх можна злавіць? Іх страляюць, разумееш? Страляюць шротам, вельмі дробным. Эх, калі б ты загадзя сказала, што пра матылькоў трэба, я б сур'ёзна падрыхтавалася. Мне не трэба сур'ёзна, а спантанна. Што ты ўспомніш цяпер, тое і важней за ўсё. Канешне, матылькі цудоўныя і разнастайныя. Ты ведаеш, напрыклад, што найбольшыя доўгажыхары сярод матылькоў гэта паўлінавае вока, інахіс іо па латыні. Ты ведаеш іо? Займеннік я па-італьянску, здаецца. Можа быць. Але ў дадзеным выпадку іо каханка Зеўса была, якую ператварылі менавіта за гэтую сувязь у карову. То бок матылёк, умоўна кажучы, валавокі. Цікава, хто прыдумляе назвы для матылькоў? А вось хто адкрывае, той і прыдумляе, напэўна. У асноўным імёны бяруцца з міфалогіі. Але ведаеш, каб адкрыць новага матылька, трэба быць апантаным энтамолагам. Бегаць і ўсякіх казюлек адкрываць справа не для звычайнага чалавека. Што табе яшчэ пра матылькоў расказаць? Ой, памятаю, чытала, як матылькоў для гербарыя апрацоўваюць спецыяльнай марылкай. Мораць, каб яны памерлі, пасля наколваюць спецыяльнымі шпількамі. А я думала, матылёк павінен сваёй смерцю памерці перад тым, як трапіць у калекцыю. Не сваёй. Яго трэба замарыць, карацей забіць. Менавіта гэта мяне спыніла, калі я хацела калекцыянаваць матылькоў. Гідка мне забіваць іх. Лепей я табе раскажу класную гісторыю пра жывых матылькоў з дзяцінства. Тут я такога не бачыла. Калі мы летам хадзілі ў грыбы, на падсохлых лужынах ляжала гразь шакаладнага колеру, а ёй так прыемна басанож хадзіць, і яна была цалкам пакрытая матылькамі. Матылькі звычайныя, капусніцы, баярышніцы, лімонніцы, і ўсе яны сядзяць разам. Гэта яны так п'юць, махаючы крыламі сваімі. Незабыўная карціна. Цэлае трапяткое маленькае мора. Праходзіш міма, некаторыя адлятаюць, некаторыя так і застаюцца. А я аднойчы ў цёці Ядзі бачыла велізарнага матылька. Ён ляцеў нізка-нізка, над самым кропам, як у запаволенай здымцы махаў крыламі плаўнымі цяжкімі рухамі. Я думаю, так не бывае, ніхто не паверыць, мне патрэбна сведка. Ігар пляменнік хадзіў з вядром туды-сюды, паліваў гарод. Я крышу: Ігар, глядзі, які матылёк неверагодны. Ігар стомлена, можа, 10-ы раз ідучы з вёдрамі, змрочна адкаментаваў: здаровая сволач. Як ты думаеш, што гэта быў за матылёк? Нават не дагадваюся. Самы буйны ў нас стружачнік тапалёвы, яшчэ апалон, але іх можна сустрэць толькі ў лесе. А цёця менавіта на ўскрайку лесу жыве. Дык можа, з лесу і прыляцеў. А жук-скарабей знайшоўся ля дома, на сметніку. Жук упрыгожваў крыжык альбо ключ Ніла, старажытны егіпецкі сімвал вечнага жыцця. Ключ Ніла з жуком-скарабеем па цэнтры, сімвалам між іншым сонца, я павесіла на шыю. З той пары на шыі больш нічога не нашу. Не насіла. Бо выпадкова забылася ключ у менскіх сяброў. Сёння быў напамін, што трэба хутчэй ехаць па амулет. Так я зразумела пасылскі на стужкі Жана Люка Гадара «Новая хваля» 1990 года. Трэці дзень запар ішоў бесперапынны дождж. Невыпадкова стужка пачынаецца з навальніцы. Там у самым пачатку герой Алена Дэлона ляжыць у траве ля шашы. Яго збіла дзяўчына ў кабрыялеце. Закахалася адразу, як нахілілася над ім. Доўгія кучары змяшаліся з травой. Вы паранены, вы паранены. Ён маўчыць. У яго на шыі крыжык з пятлічкай, ключ Ніла. Я паставіла стоп, як заўсёды ў выпадках, калі кіно дакранаецца да жыцця. Напісала ў Фейсбук менскім сябрам, ці на месцы егіпецкі крыжык.
на месцы. Я не стала глядзець кіно далей. Толькі гэты кадр пільна вывучаю, пакуль збіраюся да сярэдняй цёці па першыя агуркі з адкрытага грунту. Ален Дэлон ляжыць і усміхаецца. Рудая гаспадыня кабрыялета трымае яго за ключ. Выключыла, калі запомніла кадр дасканала. Па парку ішла сабе да цёці, паліла спакойненька, раптам чую шоргат колаў за спінай. Не ездзяць машыны па парку, тым больш па газоне. Нешта не тое. Азіраюся. Хуткая дапамога, 103. У фільме па парку Барудая аказалася гаспадыняй палаца. Перад палацам гіганцкі парк. Лёталі вольныя коні, садоўнік паэтычна разважаў у голас. У нас не было часу пабачыць, як заквітнеў каштан, быццам ліхтар запаліўся, альбо як заззяў охрай дыван, раптам кінуты сярод маладых каласоў нефрытавага колеру. І тут хуткая ехала на дапамогу мужчыну, які стагнаў у паголенай невыразнай траве, раптам кінуты сярод маладых жанчын у стракатым летнім адзенні. Жанчыны акружылі яго і спрачаліся, ці то сам ён няўдала паваліўся, бо твар быў у крыві, ацёк страшны на левай шчацэ на лбе шнар, ці то яго забілі. Бо было за што, казалі яны. За што? Я не пачула. Для райцэнтра і свайго даволі сталага ўзросту мужчына быў апрануты за фарсіста. Я раней яго, здаецца, не бачыла. Новенькі мужчына. Пальцы ў срэбных пярсцёнках і адзін са скарабеем, ледзь бачным з-за крыві. Са скарабеем? Медбраты пакешкаліся з бінтамі і шпрыцам над мужчынам са скарабеем. Ухапілі за каўнеры, калашыны, закінулі на насілкі. З'ехалі, а крывавы бінт валяецца сярод травы. Усе жанчыны ўтаропіліся на яго. Адна чарнабровая грэбліва скрывілася. Это нормально вообще? І тут я сама, не ведаючы навошта, рванула да бінта, урачыста кінула ў сметніцу і сышла, не азіраючыся. Насамрэч, мне хацелася ўзяць яго сабе. Як Дыяна з фільма «Сабака на сене», пабіўшы сімпатычнага ёй Тэадора па шчоках веерам да крыві, дала яму сваю хустачку, выцерціся, а пасля забрала кроў на памяць. Мяне з гэтым мужчынам, само сабой, нічога не звязвала, хоць ён і сімпатычны, нягледзячы на моцную збітасць. Проста не хапае кіношнасці ў правінцыйным жыцці, напэўна. Але назаўтра я ўсё ж атрымала белы тканінны камячок. Насоўку, самаробную нават, карункамі абвязаную. За тое, што бабулю незнаёмую да аўтобуснага прыпынку ад гума давяла. Я мела вольны час, бабуля падалася цікавай. Папрасіла дапамагчы. Чаму не? Мы ішлі пад ручку. Я несла бабуліну торбу і ўяўляла, быццам вяду уласную, даўно мёртвую бабулю. Чужая бабуля аддзячыла снежнай хустачкай надушанай старасцю. Рамонкавай, гарбатай, валяр'янкай, нафталінам, шмат чым няўлоўна родным, безнадзейным. Хустачкавую пастараль тэрмінова патрабавалася разбавіць чым-небудзь жорсткім, пажадана кіношным. Забіць Біла Квенціна Таранціна. Я па дарозе прыдумала для вечаровага прагляду. Выбару паспрыяла і нядаўна чытаная «Белая муха. Забойца мужчын» Альгерда Бахарэвіча пра банду дзяўчат. Бо і забіць Біла пра дзявоцкую банду – гэта ўсім вядомы факт. Нечакана заўважыла некалькі паралеляў кнігі з фільмам. І тых 5. Гэта раз. Па азіятцы ў кожнай бандыцкай кампаніі. У Таранціна японка, у Бахарэвіча тыбетка. Гэта 2. Нават імёны азіятак сугучныя. Орен і Царонг. Гэта 3. Я не вытрымала. Напісала Альгерду, што пад уплывам ягонага раману гляджу забіць Біла. А ён сказаў, што не бачыў фільма. Дадатковае пацвярджэнне, што сапраўдныя артысты, у шырокім сэнсе слова артыст ад лацінскага арс мастацтва, падключаныя да космасу. Ён не ведаў забіць Біла, адначасова ведаючы пра яго самае галоўнае. Кіно даглядзела. Ластаўка за расчыненым акном у вільготным марыве праляцела, запрашаючы выйсці. А я і праз акно чую водар, жнівеньскі, трапічны, быццам падсунулі мора гораду пад бок. Блізкасць неіснуючага мора натхняе больш, чым рэальны акіян побач. Раптам я падумала, што ў Партугаліі блізкасць акіяна
мяне так літаратурна ніколі не натхняла. І ўключыла кіно пра кіно. Кіно пра тое, як здымалі забіць Біла. Адкрыты чалавек Таранціна не хавае сакрэтаў майстэрства. Расказвае падрабязна адну гісторыю. Мне яна вельмі спадабалася. У Токіа падчас японскай часткі здымкаў Таранціна пачуў музыку ў краме адзення. Музыка ўразіла. Што гэта? Дзявочы гурт 5, 6, 7, 8, адказвае прадавец. Я хачу купіць. Схадзіце ў любую музычную краму, яны папулярныя паўсюль ёсць. У мяне хутка самалёт, прадайце, малю. Гэта крамная копія, не прадаецца. Патэлефануйце тады начальству, скажыце, утрая аплачу. І калі Таранціна, прыціснуўшы дыск да грудзей, ляцеў да хаты, у галаву яму прыйшла ідэя ідэяў запрасіць дзяўчат з гурта на здымкі. Я прапанаваў гэта сваёй камандзе, і яны пагадзіліся, што гэта ўдалы ход. 3 сімпатычныя дзяўчыны самі іграюць на інструментах і спяваюць па-японску. Я вырашыў апрануць іх у неймаверныя сукенкі 70-х. Калі яны з'явіліся на здымачнай пляцоўцы, дык усе прысутныя літаральна звар'яцелі. У Таранціна павільгатнелі вочы ад эмоцый. Прыемна замілоўвацца разам з вялікім рэжысёрам адкрыццю, калі і не сусветнага маштабу, але нечага нечаканага ў сабе, што падказвае новыя ідэі. 100% з космасу. Больш няма адкуль. Тарантінаўская прыдумка была простая, але крутая. Ён быццам не верыў, што прыдумаў гэта сам, і я разважала. А цікава, якая ўсё ж такі моц, мастацкі твор, калі яго падтрымлівае сусвет. Нават гэтае эсэ, калі ручніком прыхлопнула кусачую муху на сцяне мамінага пакоя. Муха са старонак дзённіка генія, прывітанне табе. Мама зацаніла трапнасць і са смехам пахвалілася, што таксама злавіла муху раніцай, у палёце. Мама не ходзіць ужо пару гадоў, і таму злоўленая муха дасягнення высокага класа. Колькі памятаю, мама лавіла муху ў палёце. Ніколі не брала ручнік, напрыклад, каб смальнуць па мусі на сцяне, хоць гэта шмат лягчэй. Толькі дзеля таго, каб не засталося плямы на пабелцы, мама навучылася забіваць мух на ляту. Ёсць куды імкнуцца. Кропка. Я так думала спачатку, што кропка. Выправіўшыся пабелы наліў да сяброўкі з лекцыямі Уладзіміра Набокава па рускай літаратуры ў навушніках. Гаворка вялася пра рэвізора Мікалая Гогаля. І нечакана, хто б мог падумаць, дзе знойдзецца адказ на пытанне, чаму матылёк пераліваецца. Набокаў пранікнёным голасам майстра дубляжу, актора Яўгена Цярноўскага, які чытаў лекцыі, сказаў: «Вся пьеса, в сущности, состоит из особой смеси различных вульгарностей. И выдающееся художественное достоинство целого зависит не от того, что сказано, а от того, как это сказано, от блистательного сочетания маловыразительных частностей. Как в чешуйках насекомых поразительный красочный эффект зависит не столько от пигментации самих чешуек, сколько от их расположения, способности преломлять свет. Так и гений Гоголя пользуется не основными химическими свойствами материи, а почти невидимыми частицами воссозданного бытия». Сапраўды. Хто, як не Набокаў, мятлікалюб і мятлушказнаўца, мог адказаць на матыльковае пытанне. Ад мяшэчка Ганны Карэнінай да чамадана Францішка К. Цікавага ў хатніх справах мала. Ды сказалі, што фарш на зніжках у далёкай краме. Каб цалкам не ўключацца ў спажывецкія працэсы, слухаю, ідучы ў крамы, пераважна прадуктовыя, розныя аўдыякнігі. Апошнім часам лекцыі па рускай літаратуры Уладзіміра Набокава. Сёння па дарозе ў супермаркет Набокаў аналізаваў Ганну Карэніну. І ў той момант, калі я замовіла фарш, Ганна кінулася пад цягнік. Звычайна падчас перамоваў з прадавачкамі я выцягваю навушнік, а тут не паспела. Збунтавалася, бо падышла чарга нечакана хутка. Прадавачка пытаецца: «Што вам?» У гэты самы момант, калі прадавачка чакае адказу, Набокаў у вуху цытуе Льва Толстога голасам дыктара Яўгена Цярноўскага. Она хотела упасть под поравнявшийся с ней серединою первый вагон.
Но красный мешочек, который она стала снимать с руки, задержал ее. И было уже поздно, середина миновала ее. Надо было ждать следующего вагона. Чувство, подобное тому, которое она испытывала, когда, купаясь, готовилась войти в воду, охватило ее, и она перекрестилась. Привычный жест крестного знамения вызвал в душе ее целый ряд девичьих и детских воспоминаний. И вдруг мрак, покрывавший для нее все, разорвался, и жизнь предстала ей на мгновение со всеми ее светлыми прошедшими радостями. Я кажу: фаршу, кілю. А сама прислухоўваюся, што там далей, хоць і ведаю, нічога добрага. Но она не спускала глаз с колес подходящего второго вагона. И ровно в ту минуту, как середина между колесами поравнялась с нею, она откинула красный мешочек и, вжав в плечи голову, упала под вагон на руки и легким движением, как бы готовясь тотчас же встать, опустилась на колено. Прадавачка нават у самых адчайных фантазіях не ўяўляе, што адбываецца ў вушах іншых пакупнікоў, калі яны з абыякавымі тварамі нудзяцца ў чарзе мяснога аддзела. На выхадзе сустракаю Андрэя П. Ён пытаецца, ківаючы на навушнік: «Музычку слухаеш? Лекцыі». Я таксама слухаю лекцыі кожны дзень. Падвучыцца вырашыў дзе? Жонка лекцыі чытае. А ў цябе што за яны? Набокаў. Лекцыі па рускай літаратуры. Уяві, купляю фарш, і ў вуху тым часам Ганна Карэніна кідаецца пад цягнік. Андрэй дасціпна заўважае, дык і Ганна ў нейкім сэнсе зрабілася фаршам. Андрэй П. настаўнік гісторыі, майстар абагульняць і рабіць высновы. З ім заўсёды цікава. На жаль, размова згортваецца нязвыклымі для нас хуткімі тэмпамі. Крама на ўзвышшы. Мы назіраем, як з вантробным гурчаннем неабдымная хмара заглынае блакіт нябесны, адрыгваючы маланкамі. Андрэю добра, ён жыве адразу за супермаркетам. А мне праз увесь горад. Чаму не ўзяла парасон? Чаму самастойна не заўважыла, што чырвоны мяшэчак Ганны павялічыўся ў працэсе разгортвання падзей рамана? Ганьба мне, прыхільніцы торбачак і торбаў, вучыцца і вучыцца ў Набокава ўспрымаць літаратурны тэкст дэталёва. Набокаў свайму мяшэчку вылучыў нават асобны раздзел у лекцыях. Здаецца, ён вельмі ганарыўся адкрыццём мяшэчка Ганны, нібы адкрыццём новай зоркі. Не, ён жа энтамолог быў, тады нібы открытьем нового виду мотылька. Красный мешочек Анны приготовлен Толстым в 28 главе первой части. Он описан как игрушечный, крошечный, но позднее он вырастает. Собираясь покинуть московский дом Долли, Анна, борясь с внезапно подступившими слезами, склоняет свое раскрасневшееся лицо над маленьким мешочком, в который она кладет ночной чепчик и батистовые платки. Она откроет этот красный мешочек, когда устроится в вагоне, чтобы вынуть подушечку, английский роман и нож для разрезания бумаги. А затем красный мешочек переходит в руки ее служанки, зевающей перед нею. Это последняя вещь, которую она роняет, бросаясь под поезд через 4,5 года, в мае 1876, когда мешочек, который она старается отвязать, на минуту задерживает ее. Выходит сёлета 140-я гадавіна па Ганне. І яшчэ выходзіць, што мяшэчак не проста так вырастаў, а набіраўся, так бы мовіць, моцы, каб адцягнуць гаспадыню ад смяротнага ўчынку. Не атрымалася. У маёй аднакласніцы І не атрымалася купіць торбу ў Мексіцы. Сабраліся з дзяўчатамі на сустрэчу з аднакласніцай-амерыканкай І, якая раз на год наведвае маму. Босыя хадзілі па двары цёплым вечарам, стол на вуліцы накрылі. У мамы аднакласніцы І свая хата на чырвонаармейскай. Аднакласніца сама ў Маямі жыве. Я тады кажу: «Дык гэта ад Мексікі не сказаць, што далёка. Ці была ты?» «Была. 3 дні. У Канкуне». Погуглила. Канкун – курортный город на полуострове Юкатан, известный пирамидой Чичен-Ица, которая входит в 7 новых чудес света и памятником Юрию Кнарозову, дешифровавшему письменность майя. Насамрэч там ярка ўсё, але вельмі dangerous. Чаму? Краіна бедная,
Выходзіць куды-небудзь небяспечна. А чаго туды ездзіла? Па торбу з кракадзілавай скуры. Але на рынок мы з сяброўкай, якая склала мне кампанію, не рызыкнулі савацца. Што з вамі здарыцца магло? Ну, Танюша, краіна, якая жыве па сваіх законах, невядома якіх. Але ж вы паехалі? Ну, паехалі, а нас адразу напужалі, і мы знаходзіліся ў межах, дзе нам сказалі быць, у гатэлі на амерыканскай тэрыторыі. Калі хочаш паглядзець, што гэта за краіна, дык можна ахову наняць за грошы, нам казалі. Але паколькі наш трып быў кароткі вельмі, мы і не паехалі нікуды. Толькі дзеля торбачак не сталі напружвацца. Але ўсё роўна добра выходныя прабавілі, набалбаталіся ад душы. У Мексіку чаго ўсе турысты лётаюць? Глядзець на гістарычныя прыгоствы, мясцовы каларыт, а мы не турысты. Мы паехалі адпачыць і торбачкі купіць з кракадзілавай скуры. У Амерыцы такія не прадаюцца хіба? Іх вырабляюць менавіта ў гэтым горадзе. Ручная работа, каштуюць $150 на месцы, а ў Майамі такія ўжо па 800. Я пабачыла ў адной знаёмай аб'ёмную, мягкую торбу скураную. Адразу закахалася і запыталася, што за яна, дзе купляла. Недзе запісаны брэнд, пашукаю, скажу табе, калі цікавішся. Я цікаўлюся, ці не шкада табе, што не купіла торбу. Шкада крыху, але я не адступлюся. Абяцай. Дакладна набуду. Слухай, раскажу табе яшчэ пра кракадзіла гісторыю. Муж мой вайсковец, калісьці з вайсковай часткай стаяў у Анголі. Ні ў якіх ваенных дзеяннях яны ўдзелу не бралі, а была толькі іх прысутнасць у Анголе падчас грамадзянскай вайны ў савецкія часы. Карацей, пайшоў ён у ангольскі заапарк. Даўно гэта было, гадоў 35 таму. Кажа, ляжыць кракадзілішча здаровы, гляджу, мухі па ім поўзаюць, вочы заплюшчаныя. Я думаю, здох, напэўна, кракадзіл. Знаходжу нейкую палачку, прасоўваю руку ў клетку і давай мух адганяць. А кракадзіл расплюшчвае адно вока і імгненна хапае паветра здаравеннай сваёй пашчай за паўміліметра ад рукі. Муж казаў, што ледзь паспеў руку забраць. Казаў, во ганьба была б, паехаў на вайну і кракадзіл руку адкусіў. Мы ледзь з табурэтак не паваліліся ад рогату. Усе б думалі, што адстрэлілі руку, задыхаючыся ад смеху, кажа аднакласніца І. Але якая хуткасць рэакцыі ў кракадзіла, кажу скрозь рогат. Імгненная. Ляжаць гадзінамі, як бярвёны, не рухаюцца, чакаюць ахвяру і хоп! Калі прыяцелька-журналістка Г пачула пра кракадзіла, то не паспела я дыктафон уключыць, як ужо слухала пра ахот хазяйства ў Гавуцях. Гэта вёска, недалёка ад нас у раёне. Я таксама магу расказаць нешта падобнае. Мы з мужам былі неяк там у паляўнічага. Там у вальерах кабаны, а ў клетках мядзведзі. 2 мядзведзі, дакладней мядзведзь і мядзведзіца. Нашто яму? Паляванне ладзіць, не сапраўднае, а спаборніцтвы, хоць і з сабакамі, але ў пробным сэнсе. То бок мядзведзяў не забіваюць? Не-не-не, сабакі іх знаходзілі, гаўкалі, настаўлялі такім чынам сабак на мядзведзяў. А мы тады паехалі, былі спаборніцтвы. Я дык адышлася ад клеткі, а муж блізка, ля самых прутоў затрымаўся. Мядзведзіца лапу прасунула са сваімі кіпцюрамі. Шарах па пакеце. У яго пакет у руцэ быў. А каб не пакет, то ўсё. Кіпцюры на пакеце дж, наскрозь прайшліся. Я кажу яму, ну ты даеш, блін, стаіш ля мядзведзяў, гэта ж не зоапарк табе. А там няма, як у зоапарках, бяспечнай адлегласці. Клеткі стаяць проста на зямлі, нібы сабачыя будкі. Не ўяўляю, што было б, каб не пакет. О, якая гісторыя. Я ўжо ведаю, дзе выкарыстаю твою мядзведзіцу, дзякуй. Але слухай, у мяне да цябе просьба ёсць. Вось каб ты паразмаўляла са сваім бацькам Францішкам Казіміравічам. Ён жа цікавы чалавек, і жыццё пражыў, упэўнена, цікавае. Жыццё цікавае, але ў апошнія гады ён страціў, як Гамлет, усю сваю вясёласць. Нават з хаты не выходзіць. Толькі крывяны ціск 100 разоў на дзень мерае. Не размаўляе ні з кім, бо баіцца, што ціск ад размовы падымецца. Шкада, але можа ўсё ж паспрабуеш? Праз колькі дзён Г тэлефануе. Разгаварыла бацьку. Але перад гэтым вымерала яму ціск 3 разы, выслухала скаргі на здароўе, рукі-ногі хворыя абгледзела. І бацька злітаваўся. Г запрасіла мяне паслухаць запіс.
Я ўпершыню так бавіла час, каб сядзець і слухаць запісаны маналог чужога бацькі. Бацька выгаварыўся і таленавіта, і па справе. Бо ў тым ліку расказаў пра чамадан Францішак Казімірович. Так завуць яго. Як ты дазнаўся пра тэхнікум? Адкуль я пра тэхнікум узнаў, я не помню. Каб сказаць, што аб'яўленні якія былі, ці газеты, нічога ж не было. А ў трактар мы ўлюбіліся дзеці, матка боская. Гэты ж трактар быў як Бог нам. Машына, на шыпах, нешта там едзе. А трактарысты ж палучалі грошы. Больш ніхто не палучаў, тока трактарысты. Самыя багатыя людзі, таму што яны рабілі ад МТС-а. А МТС государственная. Калхоз за гэта плаціў МТС-у грошы, што яны там пахалі. Яны больш нічога не рабілі, толькі пахалі ўсё. Бо сеялі рукамі, убіралі рукамі, малацілі рукамі, вот і панравіліся трактары. Паслаў дакументы і паслалі здаваць экзамены. 15 гадоў дзіцяці, нідзе не быўшы, кроме войстама, раз яшчэ быў у Вішневе, трэба ісці пяшком, шукаць гэную ліду і гэнае прочае. Матка боская. Матка падвяла мяне тут да забалацця, яшчык дзеравянны, у дзеравянным яшчыке паўбуханкі хлеба, кусок сала, кніжкі, на плечы гэтаму дзіцяці, там кілаграм з 20, пэўне. А ты ж малы быў, худы. Малы, я вырас потом, а 7 класаў канчаў 1,5 метра ростам. Я ішоў, у Міцкавішах папытаўся, як тут на залессі. Сказалі, вось сюды. Як зайшоў у лес, а божа мой, і лес, і лес. І нікога ж няма, ты ж адзін ідзеш, ніхто ж не ходзіць. Ішоў, тады ардзяя гэта. Але там прама і прама, дарогі няма ні направа, ні налева, і зноў лес. Прыйшоў да рэчкі, моста ж няма, нічога няма, сяджу, што рабіць, што чыніць, вілля шырокая, як пераплыць. Сядзеў, нейкая баба падышла. Што ты, хлопчык, хочаш? Праз рэчку. Давай рубель. Дорага, цэлы рубель сарвала. Моста ж не было, пораму не было. Прыйшоў, а тут шаша. Куды? Направа, налева. Чорт яго знаець. Стаяў, нейкія людзі паявіліся. Налева, а потым дарога будзе направа. Пайшоў направа, сеў у вакзал. Людзі нейкія сядзяць, дзіця гэтае села чакаць. Вельмі кранальна, што бацька сяброўкі, як прафесійны апавядальнік, гаворыць пра сябе ў трэцяй асобе. Я тэлефаную сяброўцы, каб падзяліцца ўражаннямі ад бацькавага размоўнага таленту. А яна кажа, ён не заўсёды так умее. Гэта на яго натхненне раптоўнае надышло. Столькі маўчаў перад гэтым і прарвала. Нам з табой пашчасціла. Насамрэч, дзіўнае адчуванне выкарыстоўваць для ўласнага тэксту інтэрв'ю, якое брала не ты сама. У кухні пахне скошанай травой, вецер ледзь калыша фіранку, я зноў уключаю маналог былога вясковага хлопчыка, які прайшоў 23 кіламетры да смаргонскай чыгункі, адзін, не ведаючы дарогі, з непад'ёмным чамаданам. Дзіця гэта села чакаць з яшчыкам на маладзечна. Дзед яшчык збіў? З фанеры. Там хлеб, кніжкі, сала, а сала кусок кілаграма 3, пэўна, можа і болей. І хлеба паўбулкі хатняй з кілаграма 4, можа. Тады ж булка вялікая была. Даехаў да маладзечна, а там трэба чакаць аж да часу ночы. Прасіў, каб мне дзецкі білет далі. Ты ж ужо вялікі, касірша мне. Як уплакаўся, я малы яшчэ. Трасавалася, дала дзецкі білет. Так білет 30 рублёў быў, а тут 6. Каля нейкага дзядзькі гавару, як тут на поезд? Паказалі, узлез на поезд, вагон пусты, пачці няма, 3-4 чалавекі толькі і праваднік. Гэта быў Масква-Гродна поезд. Прыехалі ў Палачаны, а там як началі грузіцца цыганы, цэлы вагон цыганоў, і з тэчкамі, і з сумкамі, і крычаць. Я ўжо баюся да правадніка, дзядзька, я баюся. Гавора, і я баюся. Я ў яго будцы сяжу, главу высунуў, тады, мусі, 3 астаноўкі праехалі і сышлі. Прыехаў у Ліду на вакзал,
а до таго технікума 6 кілометраў. Ісці пяшком надо праз увесь горад. Горад разбіты, страшнае дело. Советская улица вся разбита, Ленина улица вся разбита. Пасля вайны, да? Прыйшоў у технікум, заявіўся, што я такі, ідзі гаворыць у абшчэжыцціе, пожалуйста. У комнаце 23 чалавекі, койка з сеткай, усё, больш нічога. Хочаш раздзявайся, хочаш не раздзявайся, як хочаш, так і лажысь. Я, праўда, раздзеўся, палажыў на сетку пінжачок, кніжкі пад галаву, паспаў там троха, тады пісьменная руская, чаго я баяўся. І што, не далі ні падушкі, ні адзеяла? Якое там? Адна койка на сетке. Былі мы там дней 10, наверно, рускі диктант. А диктант я пишу слабовато. Не напишу диктант – домов. Напишу диктант – остаюся. 4 ошибки зрабіў. 2 такие и 2 такие. 2 грамматические и 2 синтетические. Синтаксические. Поставили крепкую 3. Я таки довольный, а 50% сразу поехало. 120 человек первый был поток, 60 осталося. Было 3 человеки на место. Ну и все. Математика на 5 письменно, вусная на 5, конституция на 5, белорусская литература на 5. И вот я получил тады 18 баллов. Собрали и сказали, у кого 20, 19 и 18 баллов, это гарантия поступления. Ну и вот. Пришел вызов, и все изноў. Яшчык на плечы и обратно по тому самому маршруту. Гэты раз было весялей, дорогу знаў. Пришел у общежития, дали сянник и солому. 13 человек у комнате, ни много ни мало. Стол посередине, шафа, печка и койки. На койку сесть и, бронь боже, нельзя. Застелена, як струна. Только на табуретцы. Это не вучоба была, а мука, як у армии. Ты что, записывала? Ну. Може, я что не так казал? Нормально, нормально. Я дык лічу, што выдатна. Можна было ў прынцыпе закругляцца, але нечага не хапала. Не хапала так званай клубнічкі. Я вырашыла пачакаць. І вось яно. Сабраліся з цётачкамі на гадавіну па адным з дзядзечак. Чаго толькі не парасказвалі цётачкі, што мы з сёстрамі і плакалі, і смяяліся. Я нават не спадзявалася, што атрымаю фінальны сюрпрыз з разраду торбаў чамаданаў, калі цётачкі наперабой пачалі казаць пра гарод пры хаце ў перавозах. Горад быў дагледжаны ў нас, буракі раслі, цыбуля, маркоўка, часнок садзілі, табака многа садзіў татусь. На гары падвешываў лісты для прасушкі. Быў мяшочак у татуся для табака. Там храніўся табак з газетай, каб круціць і курыць. Кісет з мудоў барана. Татусь сам рабіў. Сушыў, расціраў гэту кожу барана залой. Разрабатываў, каб мягенькая была. Гэта малодшая, Іра, успомніла, з чаго менавіта кісет быў зроблены. Сярэдняя цёця пакрывілася ад мудоў, а малодшая настойліва паўтарала некалькі разоў з мудоў барана. Мы з сёстрамі ўпершыню чулі пра кісет і добра запомнілі, дзякуючы малодшай цётачцы. Бацька ў касцюм, дзедаў пінжак. Ніхто з сясцёр не помніў пра касцюм. «Не помню», – адказала мама, калі я запыталася пра касцюм, праз які памёр Болюсь, мамін старэйшы брат. А я была ўпэўненая, што пра тое, як Болюсь выкраў з мяшка нарабаваных партызанамі, бандытамі з мясцовага насельніцтва, якія хаваліся па лясах, каб не ісці ў войска, рэчаў, касцюм татуся, расказвала менавіта яна. Пра тое, як здзекаваліся з яго, калі схапілі з касцюмам, а неўзабаве Болюсь памёр. Гэта табе Янка, наверно, казала. Яна старшая за мяне і магла знаць, а я табе раскажу, як помню сама, пра Болюсеву смерць. І я падрыхтавалася слухаць пра роднага брата ўспамін. Нічога асаблівага ў маміных простых гісторыях, але з маленства неаслабна цікаўлюся ўспамінамі пра вёску Перавозы на беразе Віліі, па мясцоваму Віллі. Гэта як ехаць на Вілейку на правы бок перад мостам. Мы паехалі ў лес на дзень Канстытуцыі, 5 декабря, быў тады гэты дзень. Грабілі на прысьбу калюшкі. Цёця Геня, я і он Болюсь, пачала з гатоўнасцю мама. Я адразу уявіла снежаньскі лес, маленькіх людзей пад высокімі дрэвамі, але пра што яны размаўлялі? Ува што былі апранутыя?
Нават мама з яе унікальнай памяццю да дэталяў не ўспомніць ніколі. Прызьба праз «З»? Да, изба, прызьба, пры избе. А калюшкі гэта што? Хвоя сыпалась пад хату, доскамі збоку прыкрывалі на ўраўні фундамента. Гэта нешта давала? Ну, наверно ж давала. А чаму не дасць? Усе так рабілі? Пачці. Не ўсе, но пачці. Хто не мог, не было каму, можа, там. Болюся ўжо тады было ў лесе блага. Нічого яму ў лесе не было, а як прыехалі, селі ужинаць. Колькі табе год было? 12. У нас з ім 6 лет разніцы. Уся сям'я села ужинаць. Усе селі. А гэта 10 чалавек на той час было. 7 дзяцей, мамуся, татусь. Татусева сястра, тётя Геня з імі жыла. Генуэфа, поўнае імя. Он говорит: не знаю, так болит шея, я не могу головой шевелить, так болит. Тетя убачила, что помер? Не умер. Тетя бульбу драла на бабку и вот говорит: я гляжу, яго подкинула. А мамуся что-то белье стирала у хате, и она тоже это увидела. Яшчэ взяла мокрое полотенце, говоря: зара получите, что вы тут вытвораете? А тады будет на работу яго. И не устае. А гэта сударагі былі ў яго смертныя. Мамуся тады чуць с ума не сошла. Кажух схватила и побегла по вёсцы, кажух тягне по снегу за собой. Бегла не одетая, ничего. Куды яна бегла? Ну, бежала, просто бежала. У больницу не забирали, каб там ускрыццё якое? Не, помер и поховали. Болюсь был очень красивый. Выправка, стрижка, вот помню, и волос таки покладистый, чуть вился. А про костюм не помню. Помню, только на лошадях приехали раз, под конец уже войны, во двор до нас браты с Колпяи. Было их 7 братьев, девок не было, и они были у партизанах старшие. И знаешь, верхом, а кони скачут, такие с револьверами в руках, герои. И что-то до Болюся один подскакал и револьвером его по лицу. Вот это помню. Вот это очень-очень помню. А Болюсь что? А что Болюсь? Поскакали конно по двору и поперли вон. Чего яны хотели? Ну, понимаешь, заканчивалась партизанщина, кончалась ихняя беллетристика. Немцы уходят, скоро вообще Беларусь освободилась, и конец уже им. Няма что робить. Заканчивался грабеж гэты ихны. Что яны болявали, самогонка лилась ракой у притонах ихных. Особенно те хутора Трелесина, Колпяя, Чарняты. А як мы боялись Лысую гору по дороге на Чарняты. Там кизики жили, родня по татусю. Мимо горы бягом летим, аж дым. Доходим до Франуся, уже оттуль страшно. Во Франусеву сям'ю 8 человек, як бульбу копали, усіх постраляли. За тое, што прыходзілі да іх партизаны грабіць ночай, а ў Франусе вінтоўка была, і не даў ім нічога. Дык забілі усіх днём. Там после болей ніхто не жыў. А за Франусевым хутарам сразу Лысая гора. Усе зналі, што на Лысай гары закапывалі партизан, каго забівалі. І вот пад канец выдзелавалі сваё, што ім хацелася. Прыйдуць, забяруць у таго карову, у каго-то праз віллю пагналі там коня. Якія ж гэта партызаны? Бандыты яны? Конечно, бандиты. Яны ж под видом партизан свое рабілі. Але называла гэта свора партизанамі сябе. Іх после войны ловили по лясах, судили. Иванов таки кагебіст быў, у парку яму памятник. Яго ж забили бандиты гэтыя. Жонка Иванова рабіла у райфо, очень красивая женщина. Что такое райфо? Районный финансовый отдел, вот. Убили яго, и потом яна начала встречаться с сыном первого секретара райкома. Он моложе был, але яна ухоженная, отличалась от простых. И женился ён, я народила яму. Значится, не ты рассказывала, что партизаны, коли приходили раз, дык Болюсь выкраў з мяшка, что накрали костюм татуся? Не, я не помню гэта. Гэта табе я не могла рассказывать. Тады я запыталася ў цёці Іры, малодшай з сясцёр, ці памятае яна пра касцюм, праз які памёр Болюсь, калі яна паклікала раз по цыбулю і кабачок. Не,
Гэта толькі я не магла знаць. Калі ён памёр, я зусім была малая. Я ад крыка праснулася, села есці, мне з печы давалі пюрэ нейкае. Вы разумелі, што брат памёр? Чаму не? Ляжаў жа болюсь мёртвы. Але ў 5 гадоў надта там разбіраешся, што гора. Я толькі магу расказаць, што татуся к стенкі партызаны ставілі. Яны прыйшлі па кабана, а татусь не даваў. Тады яго пергнулі на краваць, і адзін шомпалам як даў, і тут жа выстрэл снаружы. Яны ісчезлі, а татусь пайшоў глядзець. Не было кабана. А гэта перад калядамі. Кармілі ж к этому времени, к праздникам, каб ужо колоть. І коза стаяла на двары, такія санкі большие, то кабана на санкі, і павязлі, і ўсё. Большой быў кабан, да. І вот сям'я, жыві як хочаш, а ім бяда. І тады я запытала трэцюю, сярэднюю сястру Марыю праз некаторы час, калі па бульбу да яе хадзіла. Не помню ні пра які касцюм. Гэта было ноччу. Прыйшлі да вас партызаны і вынеслі з хаты мяшкі з адзеннем. Таня, яны каждую ноч прыходзілі. Я толькі помню, Янка казала, што пасля вайны хадзіла на танцы ў Трылесіна. Раней у хатах бывалі танцы, і там видела наш розавы абажур з бахрамой. А на кроваці пакрывала. На ім мамусі нашай рукой вышыта імя і фамілія мамусіны дзевічкі. Марыя Яншуковіч. А пра Болюся не знаю. Гэта толькі Янка магла знаць. Але Янка памерла ў сакавіку. Я за ўсімі гісторыямі, якіх збіраю мора, ніяк не магла ўспомніць, хто казаў пра Болюся. І вось сяджу, гартаю без усялякай надзеі дробна спісаны алоўкам нататнік, адвольна выцягнуты з гары іншых. У мяне гэтых нататнікаў спісаных процьма. І дзіўная рэч. Трапляю на запіс пра касцюм Болюся. Ад цёці Яні пачуты ўспамін. Когда прыйшлі да нас партызаны ноччу адзін раз і ўсё з хаты павынеслі, дык Болюсь пракраўся ў сенцы і выцягнуў з мяшка татаў касцюм. Замецілі яго, білі моцна, потом да каня прывязалі і цягалі па вёсцы. Ён тады недзе ўзяў нямецкі аўтамат і чакаў у кустах каля рэчкі. Доўга іх старажыў, але болей іменна тыя не прыйшлі, хто біў яго. Ён надта перажываў. І ад гордасці, я думаю, памёр. Я тады ўспомніла, што запытала ў цёці, дык гэта ж у вайну было, а Болюсь памёр у 47-м. І цёця сказала, што ён моцна перажываў усё, так і не дараваў ім, што памёр ад прыніжэння гэтага. Не адразу. Але чым болей пра гэта думаў, тым болей пакутаваў. Сяброўку А ўразіла гісторыя смерці майго дзядзькі, які нават не дажыў да 18, якога я ніколі не бачыла, толькі на здымках. На здымках ён заўсёды ў светлым касцюме. У амерыканскага фасону кепцы, уважліва глядзіць з-пад брыля ледзь усмешлівым позіркам блакітных вачэй. Пра колер вачэй я ведаю, канешне ж, па расповедах. Сяброўка А таксама мела гісторыю пра касцюм. Вось люблю такое, калі ўласная гісторыя рэхам адгукаецца ў суразмоўцах. Я раскажу пра пінжак дзеда. Мне папа расказаў. Пачалася вайна і сталі хадзіць па вёсцы партызаны, па вёсцы Угляны з Маргонскага раёна, як на войс там ехаць. Пачалі збіраць адзенне, ежу, усё, што можна. Прыйшлі, кажуць дзеду, давайце адзежу. Дзед кажа, дык вашыя ж пабралі ўсё, нічога ўжо няма. Бо да гэтага дзед схаваў усё лепшае. Быў такі хлеў з ямы зацэментіраванай, там картошку складалі на зіму, а тады накідалі туды адзежу хорошую зімнюю, картошку зверху, засцялілі посцілкамі, потым салому, нічога не бачна, прызнакаў нікакіх. Але гэтыя хітрыя бляха прыйшлі. У іх вінтоўкі са штыкамі. Яны штыкамі патыкалі і абнаружылі адзежу. Усю забралі. Дзеда прыставілі да сценкі, што не хацеў даваць. Чуць не забілі, але бабуля з дзецьмі кінулася да іх у ногі і пакінулі. А тут зноў прыйшлі. Быў там адзін маленькі, тоже са штыком, кажа, так, дзед, здымай пінжак. Дзед кажа, што ты, дзедка, гэта мой паследні пінжак. Дзед, яму 40 не было яшчэ. Кажа дзед, ён жа табе завялікі, ты ж худы, малы. А дзед такі нармальны быў, видно мужчына. Здымай, каму, бля, казаў, а то заб'ю нахер. Малы той гавора, і карацей так яго прыставіў да сцяны. Вымушаны быў дзед пінжак здзець, а што рабіць? Малое, худое, стаіць перад табой, але з вінтоўкай.
Адзеў ён гэты пінжак, а пінжак вісіць, як у папандопалы. Ён такі рукавы падкатаў. Ты гаварыў, малы, во, как раз мне твой пінжак. І пайшло-паехала. З кім не загавару, усякая размова да гісторыі мужчынскага адзення зводзіцца. Вось і добрая знаёмая, была і настаўніца. Пра касцюм свайго таты стала казаць, калі я зайшлася ў госці. Пілі чай. Як звычайна, я папрасіла, ці можна паглядзець старыя фотакарткі. На адной малады ў фарсістым строі мужчына. І бачна, што даваеннае фота і замежнае. Гэта родны дзядзя мой. Настаўніца прыехала ў Смаргонь з Віцебшчыны. Адчуваецца гаворка іншая. Яшчэ до 14-го года дядя отправился в Америку, и поэтому нам прислал из Вашингтона и пальто отцу, и рубашки, и ботинки, и костюм. И вот костюм гэты быў схаваны падчас вайны, быў закопаны. Чорны костюм и полосочка беленькая. Ну, и дзе хавалася гэта? И пальто, и костюм, и рубашечки, дзе? У куфар усё было зложено, а потом у гумно, дзе сена. Там выкопали яму, потому что на открытом месте дождь промочить. И вот у ямы опустили тады куфар, досками сверху заложили, и каб не было подозрения, вазок поставили. Знаете, таки вазок зимой ехать, на полозьях. И не было подозрения, что там яма внутри. Поэтому и пальто, и костюм, и ботинки у отца остались. После войны, як достал ён костюм, так ходил по всей вёсцы костюм. Кто женился, и женихи одолжали, или кто у свадьбе гулял. Например, мой двоюродный брат у свадьбе гулял. Приходил: дядя, позычь костюма. Давал отец. И брат вытанцовывал у гэтым костюме, у американским. Дык а люди ж рознага памеру. По размеру, которому подходил, конечно. Который высокий не мог одеть костюм. Отец был среднего роста. Вот костюм так шпацировал. А после войны мы боялись признаться, что дядя в Америце. Я поступала, коли вучиться, и на работу анкету заполняешь, ці ёсць родственники за границей. И вынуждена была писать «нет». А коли б проверили? Кто мог проверить? Адресу не мели, сувязі перарваліся, як советы пришли, а потом уже, может, у 67-м прислали соседи, которые жили из ему Америки, газету. У газете маленькая такая была карточка и соболезнование, что умер такой-то, и отпяваць яго будуць у такім-то касцёле, і число указано. Вот так мы узнали, что яго няма жывога. До войны яшчэ пісаў ён бацькам, а после войны не. Знал, что такое тут творится, и каб не наводить тень на брата, на яго сям'ю, поэтому не писал. У вас не захавалася газета? Не. Але запанышка асталася, некалі дядя прысылаў для таты. Былая настаўніца, імя не называю, яна прасіла, бо і па сёння людзі многія баяцца абнародаваць тое, што за сталінскім часам страшнае адбывалася. Прынесла на кухню запінку, жоўты металічны кругляшок, цьмяны ледзь бачны каменьчык у цэнтры паблісквае. Яна простенькая, кажа настаўніца, а я нават у рукі баюся ўзяць апошні кавалачак сямейнай чужой спадчыны. Штучна бадзёрым голасам запытваюся, а з амерыканскім касцюмам што? Тату пахавалі ў ім. І калі настаўніца паказала здымак таты ў дамавіне ў касцюме з беленькай палосачкай, мне натуральна горла перахапіла. Да таго ж і здымак высокамастацкі, кампазіцыйна нават крыху нагадаў мёртвага Хрыста ў дамавіне, Ганса Гальбейна. Ляжыць на белым прасцірадле хударлявая фігура. Ні кветак, ні радні побач. Я не адважылася папрасіць адсканаваць, але затаіла мару. Праз тыдзень ужо трываць болей не магла. Схадзіла папрасіць здымак. І мне не адмовілі. Дядзі маладога амерыканскага здымак таксама далі ў касцюме фарсістым па модзе 20-х гадоў 20-го стагоддзя. Гэта маё хобі такое, здымкі старыя. А потым я пайшла па познюю маліну на апусцелы пасля смерці цёці Яні двор. Галінкі, аблепленыя ягадамі, цяжка калышуцца ад сцюдзёнага, амаль зімовага ветру, а ягады малінавеюць быццам лета. Збіраю праз адну ем, другую кладу ў слоік літровы для мамы. Бачу за плотам суседку цёці Яні, калісьці знакамітую на ўвесь горад закройшчыцу Марыю.
Цёці Марыі пад 90. Але спрытна ў градах завіхаецца. Я паклікала. Цёця Марыя, ці скажаце, хто шыў у смаргонях касцюмы мужчынскія? Пытанне само па сабе ўзнікла раптоўна. Калі я клікала, дык нават і не здагадвалася, што менавіта скажу ёй. І тым больш не чакала, што атрымаю такі адказ. Іх многа было, усе яны паўміралі даўно. Павел Броўка у атэлье рабіў у брыгадзе, Альбін Хацілоўскі, ён, можа, і дома шыў на заказ, не толькі ў атэлье. Гейба быў закройшчык, надта бедна жыў, бо шмат дзяцей. А скірку брыгадзіра помню, Січынскі закройшчык тоже ў нас рабіў, Коля Устиновіч. Толькі адны мужчыны шылі мужчынскія касцюмы, толькі мужчыны. Харошыя касцюмы яны шылі, як удавалася. Смяюся, а сэрца мімаволі сціскаецца ад пераклічкі краўцоў-нябожчыкаў. Ад усіх касцюмных гісторый нарэшце сасніла, быццам прыходжу заказваць гарнітур у нейкі ангар са столлю ледзь не пад неба, што ракету можна паставіць. Мяне кладуць у празрыстую капсулу накшталт баракамеры. Хутка-хутка мноства сталёвых ручак сустаўчатых прымаюцца здымаць меркі і з касмічнай хуткасцю кроіць і шыць наўпрост на мне мужчынскі касцюм. Ён не зусім белы, не сказаць, што шэры, проста светлы, як у Болюся на чорна-белым здымку. Крыху на выраст, але ўтульны. Пачуццё абароненасці даваў касцюм. Нібыта памерлыя мужчыны нашага роду перадавалі праз яго ўласны досвед, моц і любоў. Абаранкі, балваны, сліжыкі, чарнушкі. Я на куццю перш-наперш выглядвала ікру ад селядцоў. На вузкіх селядцовых талерках з залатым венцам па краі. А з салодкага, якога на гэтую святочную вячэру няшмат рыхтавалі, абаранкі ў макава-цукровай поліўцы. Пад канец вячэры яны зусім распухнуць, мак набрыняе салодкай вадой. І я прасіла ў бабулі даесці, што там заставалася на кухні ад макава-абараначнай куцці. А бывала, так шмат абаранкаў рабілі, на наступны дзень заставалася. Нічога смачнейшага няма, чым халодная, учорашняя з сенцаў макава-абараначная куцця. А Рэгіна Баляславаўна кажа, што яны жылі на хутары і замест крамных абаранкаў пяклі сліжыкі. Мама пироги пячэ и тесто немножко оставляя. Потом маленькие клёцышки детям качать давала. Пекли их, после у мак тёртый, и оно там разбракне вкусно. Сліжыкі зваліся гэныя клёцышкі. Яшчэ на куццю шелуху таўкачом абівалі з ячменя ў ступе. Не так яно чыста было, але нічого ели, ніхто ад гэтага не памёр. Грыбныя блюда делали, и котлеты з грибов, и разные там подливы. Делали, як пельмени, вялікія колдуны. Для іх сушеные грибы посекчы надо было меленько-меленько. Такі сякачык быў и дзеравянная начовачка дзесячы. Потом туда луку. Колдуны постным маслом заправляли. Масло было сальна. Сами лён сеяли. И один человек у дзярэўні меў машинку, которая выціскала масло з гэтага семя. Масла у нас много было. Свой мак расцілі. Теперь дык выдумали нейкія наркотики, а у нас мак рос у гародзе. Пільнавалі, каб ён не пераспеў, не высыпаўся. Торбы маку собирали. Гэты мак цёрлі качалкай на куццю. Такая посудина была, терница, шершавая внутри, и добавлялася сахарына таблеточками маленькими, бо сахару не было. За час, за два до вячэры заливали кипятком гэты мак с сахарынай, туды слежыкі крышылі, ці абаранкі. Ужо калі абаранкі зноў сталі паяўляцца, бо после вайны іх не было некаторае ўрэмя. Гэтыя абаранкі з макам было галоўнае блюдо на стале. Рэгіна Баляславаўна – мама добрай знаёмай Ані. Аня даўно жыве не ў Смаргоні, а тут прыехала на каляды дамоў. П'ём гарбату, глядзім фотаздымкі. Карысць ад праглядвання старых фотакартачак бясспрэчная. Соты раз упэўніваюся і ўсё роўна здзіўляюся, калі гартанне здымкаў выводзіць размову ў патрэбным кірунку. А кірунак такі – куцця. Самае дзіўнае зімовае свята. У дзяцінстве мне так падавалася. Постны стол, пад накрухмаленым да кардоннага стану даматканым абрусам сена.
бо пан Езус радзіўся на сене. І гэта памяць, што нарадзіўся ў стаянцы, так казала бабуля, я помню. Аплаткі белыя, тонкія, як прамакаткі са сцэнкай віфлеемскай. З аплатак пачыналася святочная вячэра. Некалькі разоў з Польшчы аплаткі прывозілі каляровыя, ружовыя, салатныя. Іх трэба мачаць, перш чым з'есці ў грыбную поліўку. Аплатка размякае, робіцца празрыстай, зусім не чуваць у роце. Дзіўная ежа. І абавязковыя 12 страў, паводле колькасці апосталаў. Трэба кожную страву хаця б пакаштаваць. Тады не будуць есці камары летам, казалі дарослыя. Але пра ўсё па парадку. Вось цікавіў адзін здымак. У белых хусцінках і халатах нахіліліся дзяўчаты над сталамі, рэжуць нажамі быццам стужкі патронаў. Рэгіна Баляславаўна, а гэта што на здымку вы робіце? Гэта ж вы? Я ў цукерачным цэхе, артель красны пішчавік. Але на цукеркі мяне перавялі пасля абаранкаў. Рэгіна Баляславаўна мае цёмна-карыя вочы. І вочы гэтыя мала таго, што прыгожыя, яны добрыя і разумныя. Мне шкада пажылога, добрага чалавека пытаннямі адрываць ад дачкі, але бачу адначасова, што суразмоўца з радасцю адказвае. Супакойваюся. А дзе быў ваш цэх? Там, дзе дом правительства цяпер, напроціў касцёла, немножко бліжэй да дарогі, пры самай вуліцы было. Там, акрамя цукерак, што-небудзь яшчэ выраблялі? Быў пашывачны цэх, фуфайкі шылі, і, значыць, была абараначная, потом яна стала кандзіцерскім цэхам, 2 чалавекі ў сапожнай масцярской рабілі. Што яшчэ? Жасцяны цэх быў, выраблялі там нейкія бляшанкі, і ліманады ў падвале делалі. Гэта пасля вайны арганізавалі артель, распусцілі, можа, у 60-м. Я калі прыйшла, абаранкі пякла, абваранкі правільна будзе, бо абварвалі іх. Раскажыце, як гатавалі абаранкі? Ну што, замешивали тесто, немножко дрожжей добавляли, подчиняли дрожжами. Тады падыдзе тесто, мясілі ўручную, потом гэта тесто раскачивали на жгуты и крутили абаранкі, зашчыплівалі. То бок руками ўсё рабілі. Полностью ўсё ўручную. Потом немножко адварывали их, минут 5, и потом такая лопата, як стол большая, на гэту лопату складывали, потом у печь. Доўга пяклі? Смотра, як была печ напалена. Яны смачныя былі, абваранкі тыя? Смачныя, не такія, як цяпер, совсем. Былі мягкія. Сахару пачці не дабаўлялі мы ў само цеста. Да чарна сахар абпальвалі, а потом далівалі ў ваду, як варылі. Гэта чтоб яны блясцелі. Потом рабілі вязанкі. Мы самі нанізвалі на шнуры па метра 2. Колькі абаранкі каштавалі? 1 килограмм, может, 56 копеек, если я не ошибаюся, а может, 52. Аня іранічна заўважае. От ужо розніца, 4 копейкі. Ці не ўсё роўна? Мама вокам гненна адбіваецца. Тады і копейкі былі грошы. Я працягваю уедліва выпытваць дэталі вытворчасці абаранкаў. А у вас была нейкая норма? Была. Выдаваў заведуючы муку на смену. І надо ж было, каб і выхад быў. А надо было яшчэ і да хаты прынесці. Усе бралі, усе зналі. Но это негласно. Ніхто нікому не казаў, ніхто нікому не паказваў. Вас много працавала на абаранках? У смене 4 жанчыны было. Рабілі ў 3 смены, па 8 часоў. З 8 до 4 дня, з 4 до 12 ночы і з 12 до 8 раніцы. Цяжка было ў ноч, конечно. Спаць хацелася, але днём было хуже, таму што лабарантка была, начальнік быў. Яны там хадзілі, дык ужо не так свабодна, а ноччу ніхто табе не мешае. А ў што абаранкі фасавалі? У мяшкі з грубой пенькі тканыя. На месте склад быў пры цэхе, на раніцу прыходзіў заведуючы, і яму здаёш мяшкі з абаранкамі. Ён тады на склад гэта ўсё. Склад быў пры самой артелі. А былі ў вас узнагароды за працу? Да, былі. Была грамата і 10 рублей прэмій. Я 4 года там работала на абаранках. Я парываюся запытацца, ці чула Рэгіна Баляславаўна, што смаргонь радзіма абаранкаў і што пяклі іх яшчэ ў сярэднявеччы для выпускнікоў Смаргонскай мядзвежай акадэміі.
Мішкі па кірмашах танцавалі, грошы для павадыроў цыганоў зараблялі, а баранкамі мішак частавалі павадыры. А пасля самі рассмакавалі. Па-мойму, рэгіянальная газета пра гэта пісала. І тут Аня нагадвае маці пра самае галоўнае, дзеля чаго, як высветлілася, і прыйшла я ў госці. Пра мішак напомніць не паспяваю. А вы ж яшчэ макавыя баранкі рабілі на куццю. Пяклі. Бачыш, як было. Афіцыйна каляды не адзначалі, але ж абаранкі рабілі з макам. З макам. Яны даражэйшыя былі, па 80 з чым-то капеек. Іх менавіта толькі на куццю пяклі. Ніхто не ўпамінаў, што гэта для куцці, но большинство ў гэта время макавыя пяклі, потому што людзі купяць на куццю, а зрабі среди лета, дык можа іх ніхто і не купя, бо даражэйшыя. Добра куплялі макавыя абаранкі? Конечно. Іх мала очень было, разбіралі моментам. Очередь стаяла перад святам. Нічога ж не было, ні таго батона ў смаргонях не купіць. Хлеб нейкі там пяклі ацеслівы, прывязуць такі фургончык. Які хлеб? Ацеслівы. Гэта слова такое ў абіходзе народнае, і оно не літаратурнае, азначае недапечаны хлеб, няўдалы. А я тут жа ўспомніла, як мама расказвала пра заўсёды ўдалы бабулін хлеб, што нават суседская падгалая сучка ацаніла. Гэта бабуля аднаго разу хлеба напякла, а сабака Антука суседа па мянушцы Кіта, у вёсцы яе празывалі Кіта Антукова, сцягнула бохан амаль паўкілаграмовы з іхнага двара. Хлеб на лаве астываў пад абрусом, 6 ці 7 боханаў. Кіта абнюхала хлеб і пацягнула да сябе на прызбу каравай, самы лепшы на яе погляд. Ад гэтай кіты на вёсцы нават выслоўе было пра лайдакоў, ляжыць як кіта на прызбе. Я хлебную гісторыю памятаю ў агульных рысах. Без маміных слоўцаў не надта гучыць і няёмка пытацца. Без таго ўжо дапрасіла яе пра куццю шмат больш, чым напісала тут. Шукаю, гартаю дыктафонныя запісы, дзе пра хлеб казала мама ў сувязі з Кітай Антуковай. Самы час перад калядамі запісы ўпарадкаваць. Вось доўгія размовы з цётачкамі. Уключаю па чарзе. Вось яны пяюць срудноцнай цішы. Калядную вядомую песню каталіцкую. Літаральна днямі чула гэтую калядку, калі вырашыла даўняга знаёмага наведаць, дзядулю Уладзіслава Івановича. Гадоў 15 назад хадзіла да яго ў якасці журналіста мясцовай газеты. Тады было лета. На лаватцы, павітай вінаградам, дзядуля граў на самаробнай скрыпачцы мелодыю «Зялёны дубочак». Дзядулі ўжо тады было за 80. Але нехта мне казаў нядаўна з гэтай вуліцы, што не памёр яшчэ. Гэта ж колькі яму цяпер? Я падумала, вось бы пра тое, як гралі на калядкі, расказаў. Ён і сам, пэўна, граў. Хата адразу за капліцай. Туды-сюды пахадзіла ўздоўж плота, папаліла, зайшла. Насустрач жонка дзедулева. Я па ўзросце зразумела, што жонка, і не пусціла да мужа. У сенцах сказала, што ён ужо нікога не пазнае. 98 яму пайшоў ад верасня. Не сёння, дык заўтра памрэ. Нічога не хоча есці. Зусім слабы зрабіўся, зусім не сплю ля яго апошні час, скардзілася жонка дзядулі ў халодных сенцах з пустымі кошыкамі. Я кажу, перадайце яму апельсін, калі ласка. І ў мяне да вас просьба адказаць на парачку пытанняў, як адзначалі каляды раней. Разумею, што цяпер вам не да святаў, але, можа, калі пагаворым пра іх, дык стане вам крыху весялей. Жонка Уладзіслава Івановича скрыпача, было бачна па ўсім добрая душа. Пагадзілася. Сама я з-пад крэва, з вёскі гаравыя. А як вас зваць? Я калі даўней была тут, дык не знаёмілася з ёй, не бачыліся мы раней. Яна не выходзіла тады. Ядвіга Матвеевна, Будзько па мужу, а дзевіч я Дудовіч. Скажыце, а ці была ў вас ёлка ў дзяцінстве? Гэта ж яшчэ да Польшчы было. Як я была малая, мне зараз 88, я з 28-го года, дык мала помню. Но, конечно, ёлку ставілі, а как же? Ігрушкі свае рабілі, з бумагі выразалі, дзе пападалася цвятную бумагу стараліся купляць. З Вільнюса, бывала, прывозілі на базар у Крэва. Бывае, на базар увидзіш, дык і купіш на свята. А што на стале было на куццю? Заўсёды цяжка жылі, нічога такога не было, але яшчэ як за Польшчай, то так, куплялі. Папа там паедзе з мамай на базар, тут прададуць зярна,
і накупляюць на куццю сялёдкі, рыбкі, абаранак, ну ўсяго. А рыбка якая была? Рыбка была очень вкусная. Теперь такой муси няма. Копченая разная и маленькая, и большая. Люди приезжали, спекулявали, много вкусного на святы завше привозили. Наиболее из Вильнюса. Яшчэ на куццю была каша перловая, кисель аўсяны несладкі. Квасілі яго і тады после саладзілі, сахарам пасыпалі, аладкі ўсягды былі. Цяпер, бывае, спячэш, не ядуць ніхто. Гэта большы праздник быў. Ночы ехалі ў касцёл, называлася пастэрка служба ў тую ноч, як Бог радзіўся ў это время. З 24 на 25 снежня у 12 часоў запрагалі коня, сігалі ў санкі дзеці і ехалі з радзіцелямі да пастэркі. Назаўтра мясны, конечно, стол, закручвалі рулеты, варылі іх і націскалі, пяклі котлеты, пірагі рабілі. І помню яшчэ калядоўшчыкаў. Там убіраліся ў касцюмы. Смерць убіралася, чорцік убіраўся з хвастом. Мы надта баяліся чорціка. Залезем на печку, хаваемся, паглядаем, а чорт скача па хаце, хвосцікам балтае, страшны такі, рагаты. Усё чорнае на ім, толькі вочы блішчэлі праз дырачкі. Кароль з імі быў такі сядзеў, і смерць закладала касу яму за шыю, кароль валіўся. Дзецям было страшна, калядныя песні стройна пелі, вот одну помню па-польску. Wśród nocnej ciszy głos sień rozchodzi. Stańcie, pasterze, Bóg sień wam rodzi. Czym prędzej sień wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Да хаты прыходжу пад вялікім уражаннем ад сустрэчы. Першай і, магчыма, апошняй з Ядвігай Мацвееўнай. Зноў вяртаюся да дыктафона, да запісу, дзе мама з цёцяй успамінаюць куццю. Усе ведалі ў перавозах «Всюрод ноцнай цішы», чую свой запісаны голас. Не ўсе, упэўнена, кажа мама. Але каму надо было, зналі, дадае цёця Марыя. Варсоцкая лёлька знала, гэтая вапшчэ ўсё па-польску знала. Юзефа знала, падказвае мама. Як гімн гэтая песня, падсумоўваю. Мама і цёця пагаджаюцца. Чую. Я кажу ім, што адчувала ў дзяцінстве куццю як вялікае зімовае, большае, чым навагодняе свята, бо яно было шмат чым незразумелае. Напрыклад, у бабулі не было ёлкі. Як не было? Бабуля не ставіла. Ці вы не памятаеце? На Вілейскай не было. Праўда, не ставіла на Вілейскай. А ў перавозах ставілі. Вялікая да паталка, занимала паўхаты, і столькі цацак было, шары, анёлы, цукеркі, простыя карамелькі вешались, і пячэння вешались, а пячэння самі пяклі, балваноў. Сабе вырабляў кажды, якога хацеў балвана, любую форму, і тады нанізвалі на ёлку. Усе зналі, што Эдзі, старэйшы брат, можа пазрываць канфеты тайком, як ужо куццю паелі і спаць. Ноччу дзе-то зашевеліцца што-то, зашуміць, уже зналі, што гэта яго работа, лезе Эдзі да ёлкі. А на раніцы канфеты вісяць, як віселі, а мы знаем, што бумажкі пустыя. Цацкі ёлачныя былі з Польшчы? Польскія. Шарыкі былі красныя, жоўтыя, белыя, анёлачкі ў карзінках, куклы. А з чаго яны зробленыя былі? Фарфоравыя. Не, Марыйка, быў кардон. І так нарисаваныя з двух сторон одинаково, очень красивые, цветные. Был дождик на елке, лосы анельские, шкляные бусы, свечи тонкие крепились на зажимчиках, пружинка, каб можно было до сучка яе закрепить, и стоя горели на ветках. А помнишь, Мария, были у нас зимные огни? Так, холодный огонь, бенгальский. А откуль яго брали? С Польшчы? И краснолюдки были польские, як і шарыкі яны былі шкляныя. Краснолюдкі? Краснолюдочек быў небольшы. На ладошку можно было два положить. У нас их несколько было у красных шапочках, як у Деда Мороза таких,
На ёлкі віселі, адзінакавыя, толькі цвет куртачкаў троху адлічаўся. Дык гэта ж гномікі, напэўна. Але мы адкуда зналі? Гэта цяпер інфармацыя з тэлевідзення, якая хочаш, а тады не было такога слова. А знаеш, як мамуся называла льняны абрус на куццю, які сцяліла? Не памятаю. Восемнітовы. Восемнітовы? З 8 нітак, я так разумею, тканы. Гэтага не скажу, бо не ведаю. А яшчэ іменна ў дзень куцці была баня. Мужчыны мыліся, тады жанчыны, памяняць бяльё, пасцелі, это мамуся ўсягды. После бані ўжо елі куццю. І вот накрываць стол. Татусь ужо пайшоў, прынося сена, кладзе на стол, а стол раздвижны, шырокі, места хватала. І раскладаў сена па стале, а мы лезлі параўняць, і мы гэта правілі сена. Тады мамуся даставала абрус, качалкай добра выкачаны, накрухмалены. Восемнітовы, восемнітовы. І тады я запыталася ў мамы пра тое, пра што не спытала ў Рэгіны Баляславаўны. Ці ведае яна, што абаранкі прыдумалі ў смаргонях? Мама ведала. І нават памятала смак абаранкаў даваенных. Ты знаеш, як у сне помню абаранкі чарнушкай пасыпаныя. Точачкі былі на абаранках. Дакладна не мак? Чарнушка. Пранасць такая. Крупнейшая за мак, арамат неізбіты, неабычны ўкус. Такіх я болей ніколі не ела. Богусь. Яна пераходзіла дарогу ад цэнтральнага прадуктовага да бібліятэкі. Вусны ў прастудных больках, падсохлых, незадаволена сціснутыя, вочы жыва пазіраюць, на месцы не спыняюцца. І калі запаліўся зялёны светлафор, я не стала пераходзіць на другі бок, засталася чакаць яе. Да канца не ўпэўненая, што гэта сапраўды яна, бо не сустракаліся даўно. Яна змянілася. Напэўна, і я, бо не пайшла да мяне, а па дыяганалі збочыла да гума ад сярэдзіны перахода, ігнаруючы белыя палоскі на шашы. Галоўнае, усе пешаходы, іх было шмат у дзённы час нядзелі, рушылі праз пераход на прасткі. Яна ж абрала даўгую такую дыяганаль, у бок ад мяне. Я паклікала: «Маланка!» Тады яна падышла. Я адразу ў лоб пытанне стаўлю. Рыхтавала яго для маланкі з паўгода, з таго часу, як накорпала ў паперах чарнавыя вершы аднаго знаёмага паэта. І тады ж вырашыла пісаць пра яго. Гэта яшчэ з часоў, калі працавала ў газеце, вяла рубрыку літаратурную. Я тады праз паспешлівасць не разабрала, што ў ягоных вершах нешта ёсць. Праз катэгарычную маладосць. Таму пытаю маланку. Памятаеш, сябравала ты з паэтам-дзіваком з вёскі Зухаваткі. Бронусем яго звалі ці як? Табе навошта? Напісаць хачу пра яго. Адна толькі шчырасць перамагае недаверлівасць. Богусь. А, дакладна. Багусвет Ісідаравіч Смаргонскі, адказала маланка з небеспадстаўным гонарам за выкручастае імя паэта і таварыша блізкага свайго. Памёр на руках мамы маёй, дадала маланка. Я нібы ўбачыла карціну паэтавай смерці. І яна была маляўнічая, як смерць камісара Кузьмы Пятрова-Водкіна. Пашукала і знайшла для стварэння пісьменніцкага настрою паштоўку ва ўласнай калекцыі рэпрадукцый. Там памірае камісар на руках простага салдата. Прыгледзелася. А Багусвет з камісарам як двайняткі падобныя. Тыя ж валасы светлыя, прылізаныя, боты кірзавыя. Можа, Багусвет насіў і што іншае на нагах, але я бачыла выключна ў кірзачах. А яны і ў 20-тыя, і ў 2000-тыя выглядалі аднолькава. Кепка побач з камісарам валяецца рыхтык, як у Багусвета кепка. У тым сэнсе, што падобнае, толькі Багусветава не валялася, а шчыльна абхоплівала гарбузападобную галаву. А ты ведаеш, што ў яго была шызафрэнія, пытаецца маланка, перакананая, што не ведаю, а я ведаю. Я заўважала прыкметы, расчароўваю суразмоўніцу. І без пераходу маланка рапартуе. Пакінуў мне 18 залатых пярсцёнкаў. Твар сумнага ураз робіцца важным. Па 3 грамы кожны, канкрэтызуе яна. Увогуле невялікай вагі пярсцёнкі, заручальныя, напэўна.
Сапраўды, британский институт стандартов подтвердил. Вес женского обручального кольца должен соответствовать 2,743 тысячным грамма. Незразумела, адкуль у вясковага паэта-дзівака столькі пярсцёнкаў заручальных. Можа быць, 18 разоў ён збіраўся ажаніцца, і яму адмаўлялі ўсе 18 разоў? І ўсё трапляліся нявесты з безназоўнымі пальцамі розных памераў на правай руцэ. Вось і назапасілася багацце. Але калі я распавяла па тэлефоне сваёй сяброўцы О пра пярсцёнкі, дык практычная О выказала здагадку, што гэта адзін са спосабаў укладання грошай у ювелірку. Проста дакупляў, калі грошы меў. Учора глядзела адзін з апошніх фільмаў Вуді Алена «Язмін». Там галоўная гераіня, якая колісь была багацейкай, зведвае жыццёвы крах. Размаўляе сама з сабой на нервовай глебе і ў тым ліку прагаворваецца. Любые ценности – отличная инвестиция. Сама ж ужо без копейкі. І Багусвет жа выглядаў незаможным. Даношваў касцюмы за бацькам, здавалася, прынамсі з'яўляўся на парозе рэдакцыйнай хаткі нязменна у палінялым строі пасляваеннага фасону, у наглуха зашпіленай кашулі без гальштука. Мой дзядуля на ўсіх здымках меў такі самы глухі каўнер, без гальштука. Гэта яўна нешта таямнічае мужчынскае азначае. Як даведацца, у чым загадка глухога каўняра? І Дэвід Лінч, любімы рэжысёр, носіць кашулю тагачаснай моды, на ўсе гузікі, як дзядуля насіў, як богусь, а гузікаў шмат. Цяпер такія кашулі не бачу, каб шылі. Калі пра гэта думаю, пачынаю хвалявацца, таму вернемся да богуся. У руцэ Багусвета нязменная зрэбная торбачка з рукапісамі. Але як бы там ні было, пярсцёнкі прыкупляў, калі верыць маланцы. Цьмяна прыгадваю гісторыю пра пояс Артюра Рэмбо ў гэтай сувязі. Захоўваліся ў поясе манеты залатыя. Рэмбо не здымаў пояс апошнія гады жыцця і памёр з поясам на змучаным целе. Паэт паведамляе сваякам у лісце з Каіра. «Я боюсь потерять даже то немногое, что у меня есть. Представьте, что я постоянно ношу в поясе более 40 тысяч франков золотом. Они весят около 18 килограммов. И от этого я уже настолько ослаб, что даже заболел дизентерией». Апошнія 10 гадоў жыцця Артюр правёў у Афрыцы, гандлюючы скурамі дзікіх жывёл, спецыямі, рабамі, кавай і зброяй. Марыў зарабіць на нябедную старасць, а памёр у 37. Не патраціўся з шыкам. Дзіўнае ўсё ж супадзенне: 18 пярсцёнкаў богуся і 18 кілаграмаў Артюра. Я ўсім запар пра гэта чаўпла, а пасля задумалася раптам, што занадта цяжкая паўсядзённая ноша на працягу некалькіх гадоў, менавіта апошніх 4. І сапраўды, пакапаўшыся ў нататках пра паэта, знаходжу наступнае ўдакладненне. Публікуе пісьма Рэмбо, Паттерн Берішон, муж сестры паэта, заменил скромную сумму в 16 тысяч на 40 тысяч франков. Лепш бы гэтага не ведаць. Вага пояса знізілася да 8 кіль. Зблізіць паэтаў хаця б у лічбах не ўдалося залатымі іх запасамі. Шкада. Яшчэ моцна шкада, што наіўныя вершы Багусвета не здолелі перамяніць, уразіць, абразіць, захапіць і зняважыць свет, як гэта атрымалася ў Артюра Рэмбо. Паэзія Багусветава занадта далікатная для буйнога чалавека са звычкамі блазна. У яго паводзінах шмат чаго штучнага было. Але я гульню яго хутка выкрыла. Што ў якасці самаабароны гэта робіцца, што прыдурваецца. Натуральна ідыётам сябе выстаўляе. Я аднойчы яму сказала ў сенцах рэдакцыйнай хаткі, дзе мы заўсёды палілі. А Багусвет не паліў, не, за кампанію выйшаў. Кажу: «Доўжо выдурвацца». Ён быццам маску зняў. «Як вы здагадаліся, што я не па праўдзе?» «Па вачах. Вочы ў вас разумныя, а твар крыўляецца разам з мовай». Ён дурэць і кінуў. Таму што шызафрэнік – гэта ж не значыць, што дурань. У мяне ёсць знаёмыя, хворыя на шызафрэнію. Ніякай дурасці ў іх не заўважала. Гэта я цяпер бы так сказала Багусвету, калі дакладна ведаю пра яго хваробу, калі б ён быў жывы. І ўсё-ткі трэба спытаць маланку пра пярсцёнкі. Адкуль і навошта іх столькі?
Мяне гэта замучыць, калі не даведаюся праўды. І вершы Багусвета ўзяць у яе. Яна казала, што ўсе рукапісы дасталіся ёй. Мне кропельку таксама перапала. Шматлікая самаробная літаратурная творчасць горада і раёна прайшла праз літаратурную старонку газеты. У тым ліку вершы Багусвета і Сідаравіча, запісаныя на вокладках школьных сшыткаў буйным круглым почеркам. Прыводжу адзін, паказальны невязковай экзатычнасцю. Строчки стихов из верлибра, как погибал поверженный вепрь. Шикарна добыча для тигра, а тигр был могучий, как Днепр. Но однажды на льду Енисея вепрь был совершенно другой, и птицы смотрели немея, как кровавой сверкал бой дугой. Тигр опять задавил вепря, но тот ему разорвал живот. Дожидался птицы не зря, а потом поднялись на взлет. И долго клевать не смели две огромные туши на льду. Но все же потом сумели крови напиться, как лилии воды в пруду. Пир был на полную завязку. Остались лишь голые кости. Я кончаю жестокую сказку. Все живущие твари лишь времени гости. Кожны раз, успамінаючы Багусвета, я цытую сама сабе гэты верш. І вокам гненна з глыбінь той часткі мозга, якая адказвае за жывапіс, вырастае маляўнічае палатно ў наіўным стылі мастака-самавучкі Анры Русо, «Две тушы на лёдзе Енисея». Пасуе гэтаму вершу і карціна Русо «Тыгр, які напаў на быка». Толькі не на лёдзе бойка там, а ў джунглях, дзе Русо не быў, як і Багусвет на Енисеі. Ён з вёскі нікуды не выязджаў, акрамя райцэнтра. Узрост Багусвет меў нявызначаны, 40-60, хутчэй стары, чым малады, але скура на твары гладкая, шчокі ружовыя, дзявоцкія, галава круглая, лысая, погляд незабудкавы, дзікаваты. Увесь ён быў не тутэйшага часу і крою чалавек. Ён ведаў пра сябе, што дзіўны. Вершы, можа, нават таленавітыя пісаў, ды моцна адчуваўся недахоп адукацыі, але быў ён задаволены сваёй творчасцю. Я не пераконвала Багусвета дапрацоўваць напісанае. З удзячнасці, напэўна, за гэтае пачаў называць мяне Карыначка, вытворная ад прозвішча Скарынкіна. І нават запрасіў на марозіва. Я ледзь не звалілася ад здзіўлення прама на ганку рэдакцыйнай хаткі да ног ягоных у стаптаных ботах. Але стрымалася і пагадзілася. Сказала сабе: «Я гляджу кіно». Мы накіраваліся ў найбліжэйшую і адзіную ў горадзе безалкагольную кавярню. Буфетчыца не хавала здзіўлення ад выгляду Багусвета, наведвальнікі таксама. Як на злосць, усе знаёмыя. Яны дружна ачмурэлі, а я вонкава спакойна пасадзіла кавалера за столік і пайшла заказваць. Відавочна было, што ён нячасты госць харчовых устаноў. Пабурачкавеў, рукі паміж каленяў заціснуў разам з кепкай. Сам жа запрасіў, думаю помсліва. Цяпер сядзі, пакутуй. Грошы ёсць? Перад гэтым запыталася. Ён моўчкі паказаў лічаныя каляровыя паперкі з бабрамі і мядзведзямі. Невядома, як толькі да горада дабіраўся. А ў яго ж, як цяпер разумею, было пасведчанне па псіхічнай хваробе на бескаштоўны праезд. Карацей, не заставалася нічога іншага, як па порцыі купіць за ўласныя грошы абаім і моўчкі з'есці. Сумна было Багусвету, сорамна. Праводзіў да рэдакцыі без аніводнага слова. Болей мы ніколі не бачыліся. Дзяўчаты з рэдакцыйнай бухгалтэрыі заўсёды пырскалі ў далоні, калі ён наведваўся. Бывае, прыходжу на працу, а ён ужо вершы ім чытае. Яны рагочуць, але спачатку доўга выцірае ногі, камечачы ў руках кепку, кланяецца, просіць паклікаць Карыначку. Я гатовая была задушыць яго за гэтую мянушку. Ледзьве перавучыла называць імем. Аднойчы прысвяціў мне верш. Згубіла паперку, памятаю адтуль літаральна 4 зверх пафасныя радкі. «Чтоб понять твою душу, Татьяна, нужно в космос за нею лететь, но полет должен быть без изъяна, а для этого многое нужно уметь». Напрыклад, умець па-іспанску скакаць. Пра гэта ён піша ў іншым вершы, які таксама застаўся ад яго на вокладцы сшытка.
Устал я стихи писать, стонет измучена лира моя. Вот если б лихо сплясать умел по-испански я, в танец вошла бы Кармен, призрак, вернее, ее, и танец как смерть без измен, и это право мое. Мы спляшем с тобою, Кармен, о да, между нами кровавые узы давно. Ты смертельной любви звезда, и я пью за тебя бессмертье вино. Гэта другі і апошні верш, які застаўся ад Богуся. Але я падбіла прыяцельку з машынай паехаць у Зухаваткі, каб адшукаць сляды паэта. Можа, не чарнавікі, дык хоць успаміны чые-небудзь, знаёмцаў якіх пра яго. І тут прыязджаем. Добра, што настаўніцу адну ведаю з мясцовай школы. І такім чынам дазналіся, што жыў ён у Ахмістрынях, праз дарогу ад Зухаватак. Мы аб'ехалі ўсе 5 зухаватаўскіх дамоў, а нікога нідзе. Толькі на ўскрайку вёскі, на падворыку дровы пілавала сям'я. Праз плот крычу: можа, што пра Богуся Смаргонскага ведаеце? Яны крычаць: на што вам? Але не падыходзяць. Дровы ўжо сякуць, зрэдку пазіраюць. Крычу: паэт ён быў, хачу напісаць пра яго. Нешта пра нас не сачыніў нічога, крычаць у адказ. Так ніхто блізка і не падышоў. Ідзіце да Генуэфы, яна з ім дружыла, і спрасіце, у пачатку вёскі жыве. А мы ўжо на двор Генуэфы заходзілі, нікога там не было. Дзіва ж тое, што на зваротнай дарозе ўжо Генуэфу мы заспелі. І праўда, яна сказала так: прылятаў да мяне ці гарбаты папіць, ці солі пазычыць. Ці, можа, засталіся ў вас якія чарнавікі ягоныя? З галоўнага пачынаю, бо цямнее. А яна прастыўшая, закладзена ўнутры ў яе ўсё, чуваць па гаворцы дыхае цяжка, немаладая, хворая. Трэба рабіць інтэрв'ю ў сціснуты тэрмін. Не астаўляў ён нічога. Ён і цятрадкаў не купляў, бо не было за што. Міжду радкамі ў кніжках пісаў. Большинство ў кніжках пісаў. Дзе яны дзеліся, не знаю. Можа, у суседа спрасіць. Ён займаецца гэтай хатай, заведуе. У яго ключы ёсць. Там шкафы стаяць. Можа, там дзе і ляжаць. Пэўна, ёсць яны там. Чаго ён іх будзе выкідаць? А даўно Богусвет памёр? Калі ж гэта стары памёр? Ужо 8 лет нету нашага. Гэта сама мала. Значыць, Богусь 10 лет як памёр. Гэта колькі яму было? Ён з 46-го, значыцца, 62. Які ён быў у зносінах, у паводзінах? Я не паспела нават дакончыць пытанне, калі Генуэфа з ласкавай і горкай усмешкай вокамгненна адказала: чудак. Затуманіліся вочы ейныя, сталі як маладыя пры гэтым. Вельмі добрыя сталі яны. Ледзь не пазайздросціла нябожчыку за тое, што яго ўспамінае са шкадаваннем суседка. У арміі не служыў, узялі яго і назад адпусцілі, скамісавалі. Яго што-то там пабілі ў гэтай арміі, хто там знае, што там было. Вярнулі дамой, ён так і бадзяўся. Не было ў яго сям'і. Бацька і матка, але паўміралі даўно. Тут усё жыццё пражыў. Усю жизнь тут адзін пражыў. Ну і з гэтай, з маланкай пад канец. І яна тут яго падчышчала. Генуэфа па-добраму смяецца. Смех такога характару, маўляў, усякае здараецца. Трэба гэта разумець і спачуваць. Як яна знайшла яго? Як ён яе знайшоў? Генуэфа нібы ўсё жыццё інтэрв'ю давала, бо адкашлялася і хутка сказала, не задумаўшыся. Па сціхах. Ён пісаў, і яна пісала. Дзе-то сазваніліся, у горадзе там нешта было, стрэча паэтаў. Ён туда паехаў, і яны здружыліся. Ён после там пачці всегда зімаваў. Трошкі памагаў маланкавай маткі во дварэ чысціць снег. Сюда прыязджалі, а потом ужо як дайшоў ён да ручкі. Усе грошы сцягне маланка. У яго рабіць сіл нету, а есці хочацца. Дык пойдзе ў сельсавет. Дык председатель як выгнаў яе, дык ён тогда ўзяў у галаву, папаў у психбальніцу, не піў, не еў і памёр. З-за маланкі атрымліваецца. Да, такая любоў была, што... Ён яе любіў, ну. Што пра яе не скажаш, канешне. Ці замужам яна хоць? Хто яе ведае, але мне падаецца, што папівае.
Ну і тут яны пілі. Яна прыедзе, хлебу куска не прывязе, а бутылку. Ён тады прыляціць: «Геня, дай хлеба, маланка прыехала». І тут яна сама пачала пра галоўнае, пра што я павінна была распытаць. Але мяне так зачараваў ейны хоць кароткі, але насычаны аповед, што я пра большае і не марыла, калі раптам яна сказала: «А што сціхі ягоныя, так у яго адно вуха заляціць, у другое вылеціць, неабработаныя. Яны былі неблагія, але ён ніколі не працаваў над імі. Да-да, не давадзіў до конца никогда. Я кажу: «Калі ты пішаш? Ночью? Прыйдзе такое мгновение». Падымаюся і пішу. У кніжкі піша, значыць, между строчак. Почерк быў нормальны ў яго, крупны быў. Я бачыла. Да, чудачок ён быў. Чудак? Але не дурак. Не, яго счыталі дурачком, а ён быў, ой, далеко не дурак. Ён до нас у рэдакцыю прыходзіў, і мы размаўлялі. Я не адразу, але зразумела, што чалавек глыбокі. Ён да ўсіх хадзіў, а яго везде былі друзья. І на швейнай фабрыке, і ў райсабесе. Кажа раз: «Хочаш, пенсію перараблю, каб раней получаць?» Я гавару: «Один раз у месяц і так получаю». А ў яго быў везде блат, усе яго зналі. Пасля я запыталася, ці можна зайсці ў Богусеву хату, каб паглядзець на тыя кніжкі з вершамі паміж радкоў. Але высветлілася, што сусед з ключамі знік у невядомым напрамку. На тэлефонныя званкі не адказвае. У хату мы не трапілі. Была я ў той хаце. Усе шкафы на месцы стаяць і кнігі. Як Богусь памёр, дык ніхто там не жыве, яна халодная. Каму гэты дом цяпер належыць? Брату, але мала бывае. Мы памаўчалі, паўздыхалі. Я кажу: «Карацей, пражыў жыццё паэт нікому невядомы». Ён і не быў паэтам. Вось як. Смяёмся. Я раскажу, які ён быў паэт. Ён ехаў з горада, і ехаў з ім сусед п'яны. Узяў і абмачыўся ў порткі в автобусе. І ён на яго злажыў сціх і пайшоў наутра яму прачытаў. Тот яго чуць не адлупіў. Усё, з гэтага момента ён стаў пісаць. Вот у яго гэта праснулася. Што ж шок. І вот Богусь, як начаў пісаць, дык у школу па абложкі ад цятрадак, па чарнавікі, якія непатрэбныя, стаў хадзіць. Чаму не мог сшыткі купіць сам? Пенсію ж ён меў. А пенсія дзе была? Маланкі. Цягнула і цягнула паследняе з яго. Сразу ён мне проста казаў: «Мы паэты, мы дружым». А потом ужо перарасло ў настоящее. Ён яе любіў, действительно любіў, а после председатель сельсовета пасадзіў яе ў машину, вывез на остановку і стаяў, пакуль яна не ад'едзе на аўтобусе. Больше яна тут не аб'яўлялася. Только як Богусь лёг у больницу, прыехала раз. А вот чаго яна прыязджала? Хацела цераз акно залезці, но сусед прагнаў. У хату да Богуся хацела? Ага. Можа, стихі гэтыя хацела? Чорт я знаю, што яна хацела. Наверно, стихі. Перапісала б на сваё, і ўсё. І ўсё. Мы з'ехалі. Праз колькі дзён я патэлефанавала жонцы суседа, у якога ключ ад хаты Богуся. Бо, па-першае, марыла ўбачыць кнігі з вершамі між радкоў. Па-другое, карцела закончыць гісторыю ўжо хутчэй, бо праз яе не рухаліся іншыя пісьменніцкія справы. Я не магу пачынаць новае, пакуль не дараблю пачатае. А тут чую ў слухаўцы з жалем, што няма там кніг. Нічога няма. Усё брат забраў. Ну, думаю, цяпер брата трэба шукаць. А жонка суседа кажа, што ў аднакласніках яго можна знайсці, Здэнак. І сапраўды ёсць. Напісала яму: «Так і так, вось, можа, маеце вашага брата вершы, бо цікаўлюся, пішу пра яго». Здэнак шчыра адказаў, што холадна ставіўся да творчасці братавай, але цяпер апублікуе ў сеціве ўсё напісанае. Нібы не заўважыў маю просьбу ўбачыць на ўласныя вочы гэтыя змененыя рукапіснымі радкамі кнігі і перапісаць вершы менавіта для гэтага апавядання. Але я не крыўдую. Брат усё ж мае права. Тым больш, каб працягнулі перапіску, я, напэўна, запыталася б пра заручальныя пярсцёнкі. І ён бы вырашыў, што звязаўся з вар'яткай, бо нешта падказвае, што ніякіх пярсцёнкаў не было. І, адпаведна, ніякіх сувязяў з Артюрам Рэмбо. Акрамя таго, што абодва былі паэты. Рознай ступені якасці. Абодва памерлі ў шпіталі.
першы ў Афрыцы, другі ў жодзішках. Ды раптам узяць і даць ім побач пастаяць. На відовішчы немагчымае ў жыцці палюбавацца з усіх бакоў і вярнуць кожнага на сваё асобнае месца. За Божай пазухай беспамернай. Капліца Франца, хата Янкеля, пякарня Казіміра. Усё пачалося з навагодняга стала. 3-й год запар адзначаю Новы год з новай сяброўкай А. Так склалася. І я гэтаму радуюся. У тым ліку таму, што кожнае застолле ў новай сяброўкі дорыць пісьменніцкую тэму. Пасля першага навагодняга святкавання я апісала дарогу ад сяброўкі. Чужое акно без фіранак па дарозе да хаты за грамаднай ёлкай і чырвоным абрусам на стале, без посуду. Пакой без гасцей, і толькі коратка стрыжаная дзяўчына з некім размаўляе па белым правадным тэлефоне. Са сцэнкі прыватнага жыцця недасяжнай дасканаласці нарадзілася эсэ «Акно ў іншае жыццё». Для кнігі шмат Чэслава Мілаша, крыху Элвіса Прэслі. Мінулым Новым годам 90-гадовая бабуля А расказала пра сваю настаўніцу, якая жыла ў Ялце ў адзін час з Антонам Чэхавым і была знаёмая з ім. Гісторыя трапіла ў тэкст «Мулявін, якога не пазналі» і іншыя сустрэчы са знакамітасцямі. І я, успамінаючы пра гэта, з цыгарэтай на балконе, сама сабе зайздросціла, што во як шчасціла на цікавыя гісторыі ў мінулыя новыя гады. Чакай, і ў гэтым Новым годзе таксама нешта ж было. Не магло не быць. Раптам згадваю паштоўку. Паштоўку мне паказалі ў якасці падзякі за іншую паштоўку, якую я прынесла ў падарунак на Новы год. Старадаўні чэхаславацкі калядны здымак, чорна-белы. На здымку зімовая вёсачка каля лесу. Снег, маленькія фігуркі на снезе ў стылі Пітера Брэйгеля малодшага. Мама сяброўкі А збірае старыя паштоўкі. І калі б не моя калядная, не пабачыла б іхную, ды не абы-якую. На нямецкай паштоўцы выява Смаргоні 1914 года. Дакладней, не Смаргонь там, а вёска Карані. Цяпер гэта мікрараён гарадскі, але прыватныя хаты яшчэ засталіся, як і на паштоўцы. Толькі там 100 гадоў таму на хатах дахі з дранкі. На фоне хатаў нямецкі салдат у доўгім шыняльку ды спічастай касцы, якая мае ўласную назву нямецкага паходжання – Пікельгельм. Шлем з пікай. Леваруч салдата – каплічка. Мне далі лупу, каб нічога не прапусціла. Няўжо тая ж самая захавалася? Я не веру сваім вачам, бо і цяпер на гэтым самым месцы, на скрыжаванні 2 дарог, прасёлачнай і шашы, стаіць капліца. Пан Езус і матка Боска за шклом упрыгожаныя штучнымі кветкамі. Яна, адказвае хорам сям'я маёй сяброўкі. Дзіўна, што салдат сфатаграфаваўся на памяць у такім сціплым месцы, а потым надрукавалі мясцовую капліцу ў Нямецчыне. Яшчэ дзіўней, што гісторыя капліцы непасрэдна тычыцца сям'і, дзе святкуем Новы год. Расказвае сяброўка А, ужо пасля свята, бо за сталом шум і гам, канцэрт святочны па тэлебачанні ўсю ноч. І мы сустрэліся назаўтра, спецыяльна дзеля капліцы. Каплішкі ставілі ў пачатку і на канцы вёсак, каб не трапіла ў вёску чума, там ці мор, у якасці аховы карацей. Сапраўды тая самая капліца на паштоўцы, што стаіць тут ад вас недалёка цяпер? Тая ж самая. А адкуль ты ведаеш? Таму, што яе пабудаваў прадзед майго таты, а мой прапрадзед, і звалі яго Франц Сосна. Ого, ты ніколі не казала. Ён быў святар? Не, звычайны мужык вясковы з каранёў. Гэта была вялікая вёска з дабротнымі хатамі, але ў першую сусветную яе моцна зруйнавалі. На паштоўцы некаторыя з хатаў бачна. На дахах гонт. Дранка? Дранка, гонт, накшталт чарапіцы драўлянай. Гонт быў часцей за ўсё асінавы, і каплічка гэта каталіцкая была пакрытая раней, таксама гонтам. Я нават памятаю, што ў дзяцінстве яшчэ гонт быў. Побач стары крыж дубовы стаяў, але ўжо пакасіўшыся, і ўрэшце паваліўся.
а пасля капліцу пакрылі бляшаным дахам. Памятаю, як бывала, хуліганы паб'юць шкло, і таты хадзіў новае ставіць заўсёды. Мама ўнутры прыбірала. А як туды трапіць? Дзвярэй жа няма? Дык акенца ж адчыняецца, каб можна было кветкі памяняць, сцерці пыл з ікон. Вось ніколі б не падумала, што гэтая капліца з такой даўніны захавалася. Яна стаіць тут з 1848 года. Божа! І тут ужо можна было ставіць фінальную кропку. Дакладней, клічнік. Ды зарана, бо літаральна напярэдадні Новага года я пыталася маму пра хату Янкеля. Яна амаль у цэнтры горада, калі крыху збочыць з цэнтральнай вуліцы за маленькі базарчык і далей уніз ад лазні, адразу за гірвяткай стаіць па вуліцы Кірава. Былая вуліца крывая. Дом у страшным заняпадзе. Колькі сябе памятаю, то ніякіх прыкмет жыцця не назіралася. Упёрся носам у самую дарогу, і гэтым адрозніваецца ад планіроўкі смаргонскіх двароў пасляваенных. Вайна ўжо другая сусветная маецца на ўвазе. Звыкла для горада, каб перад домам гародчык, кветнік. Дамок, каб акуратненькі, кампактны. А гэты даўгі. Ад дажджоў і снягоў шэры. Падаецца, не кранаў яго ніколі пэндзаль з фарбай. Чарговы раз міма дома Янкеля ідучы сцішваю крок. Неяк так яго асвяціла зімовае цьмянае сонца пасярод сайдынгавых па суседстве хат са шклопакетамі на вокнах, што мімаволі падумала. Знясуць яго, а яшчэ горш адрамантуюць у еўрастылі. Сэрца зайшлося. Хоць сфотаграфую, хоць напішу пра гаспадара дома. Прыйшла дамоў і прашу: «Мама, раскажы мне пра Янкеля». Я помню, у яго конь быў, трапкі Янкель сабіраў. Вот як пасля вайны усякае насілі яму, гаршкі, што там падбіраў ён. Як да нас у перавозы ідзе, тады ўжо даюць дзепешу. Узярэўні ж быстра, і нясуць усе прышындалы, хто дзе што находзя. Старызнік. Стар'ё збіраў. Да, трапкі, саганы, палівачкі, меднае, тынкавае, усё такое сабіраў. Увоз? У цялегу. І тады здаваў на ўціль сыр'ё. І ён на гэта жыў? Жыў. Многа яму давалі. Дырка якая, дзе паявілася ў сагане. На што ён? У выпатрабленні знашываецца ж усё. Янкель плаціў за гэта? Выменьваў. Спічкі ўзамен даваў, мыла хазяйственнае, бо туалетнага не было. Краску якую красіць адзежу, пачачкі такія. Разныя краскі яркія помню. А яшчэ тут жа, через дарогу ад Янкеля дом зязюлі да рэчкі Гірвяткі ўніз. Зязюля таргавала краскамі. Если там Пасха ці што, туды ўсе ішлі. У зязюлі куплялі краску. Фасавала ў пакецікі, як канверцікі зробленыя такія. Сама з бумагі складала, узвешвала і па пакетіках рассыпала. Я помню, мамуся хадзіла да яе па краску яйкі красіць. Красілі ў жоўты, сіні, красны, які хочаш. Зязюля была важная пані, так проста не падступіцца. А Янкель быў які? Знаеш, такі небольшога росту, шчупленькі, валосікі рэдкія. Я помню яго добра ў лицо. Прасілі яго часта пасадзіць картошку, бо калёсы меў. Смяяліся раз, што ў каго-то ён садзіў картошку і тады пакарміць завуць. Ён папрасіў кампоту, а яму гаварат: няма. Які кампот яшчэ? Як гэта, каб у хаце не было кампоту? Возмуціўся. Значыцца, у яго заўсёды быў. Ну, яшчэ гаварылі, што сялёдку еў з пячэннем Янкель. А жонка ў яго якая была? Нармальная жанчына, Янкеліха. А як імя ейнае? Каму яно надо было? Хадзіла такое ў народзе, Янкеліха, так і звалі. Вечарам у прадуктовай краме сустрэла маміну цырульніцу. А цырульніца з сяброўкай. Сяброўка мне невядомая, ды затое гаваркая. О, Янкель! Сяброўка цырульніцы нібы чакала пачуць імя Янкеля. Выпадкова неяк сарвалася з майго языка тое, пра што думкі. Яны абедзве шкадавалі, што мала размаўлялі са сваімі мамамі пра былыя часы, калі мамы жывыя былі. А я сказала, што размаўляю, і літаральна сёння пыталася ў мамы пра Янкеля. У яго прама ў доме лавачка была, але не частная. Ён усё палучаў з государственнай загатоўкі, каб выменьваць на стар'ё. Абоі, палаценцы ў яго былі, пража,
Много чаго, што людзям надо. Мы з бабушкай, помню, хадзілі па японскую шаль, але нам не хваціла. Ён і па вёсках ездзіў, і ў сябе абменьваў, а жонка ягоная очень сімпатичная женщина была. Не помню, як звалі, усягда на ёй шарф белы красивы і ордена. Яна ж ваявала, і брат жа ў яе быў, но брат быў немного непоўнага ума, который значкамі абвешаны хадзіў. Ён, крыху помню яго, порткі пад самыя пахі, значкамі-медальёнамі зяе і пасміхаецца заўсёды. А пра дом вы ведаеце, калі ён пабудаваны? Дом, наверное, яшчэ ў польскія времена быў пастроены, поэтому ён такі, са стаўнямі, по-яўрэйскаму. Яны очень боязливые яўрэі былі. Их вороны иногда напугают у шутку, и яны сразу «ай-яй-яй» закроются. Поэтому со ставнями у их были дома. Тое, што ў Янкеля прозвішча было Сакабізон, даведалася выпадкова ад былой музейнай супрацоўніцы. Я ж усё жыццё думала, што менавіта Янкель і ёсць прозвішча. І не толькі я адна. Каму не казала з сяброў пра Янкелева прозвішча сапраўднае, дык усе здзіўляліся. Не верылі спачатку некаторыя, а імя па бацьку Мойшавіч. Жонку звалі Эля, але ўсе звалі Лена. І вось яшчэ будыніна, якая заўсёды цікавіла. З чырвонай цэглы прыбудова да сучаснай хаты, прывітаннем з далёкага мінулага. Бачна, што не жылое памяшканне, але другой такой прыгажосці ў горадзе няма. Па вуліцы Іванова былой Зарэчнай. З вуліцы яе не надта бачна, і ніколі на падворку нікога не траплялася. Але сёння зайшла ў двор нарэшце. Сфатаграфавала, пагрукала, не адчынілі. Пайшла да суседзяў насупраць. Там якраз жывуць знаёмыя, так супала, хата ў хату. І даведалася прозвішча і дзе працуе гаспадар хаты. У музычнай школе. Завуць Валянцін Уладзіміравіч Бортнік. Гэтым жа вечарам трапіла на рэпетыцыю хора імя Агінскага, дзе той, хто мне патрэбны, акампаніятарам. Я і з хорам паспявала зорку Венеру на верш Максіма Богдановича і запісала гісторыю пра цагляную пабудову. Гэта была пякарня, якая належала дзеду маёй жонкі Марыі, звалі яго Казімір Вайцяхоўскі. У мяне аднакласнік быў Андрэй Вайцяхоўскі, разам у 3-й школе вучыліся. Дык гэта пляменнік жонкі маёй. Нейкае дзіва. Капліцу пабудаваў прапрадзед сяброўкі, пякарню прадзед аднакласніка. А ў які час працавала яна? На стыку 19 і 20 стагоддзяў. А баранкі там пяклі, наймалі работніц каля 10 чалавек. Кіравалі працэсам старэйшыя дочкі Казіміра, Ядзвіга і Стэфанія. У Польшчу з'ехалі пазней. Вялікімі партыямі абаранкі пакліся. У адзін замес клалі прыкладна капу яек. Гэта 60 штук. Травы дадавалі, нейкі ў іх быў рэцэпт, на жаль, не захаваўся, што абаранкі не чарствелі месяц. Гандлявалі паўсюль. У Маскву вазілі, у Варшаву, у Вільню, у Амерыку нават бочкамі адпраўлялі. Паўсюль. Шкадую крыху, што не даведалася пра старажытную прыватную абараначную, калі пісала пра куццю. І тут Валянцін Уладзіміравіч літаральна агаломшвае. А ў 1908 годзе Казіміра забілі па дарозе з гандлю. З Вільні ехаў. За што забілі? За грошы. Выручку скралі. Праз баранкі яго забілі. Малодшаму сыну толькі спомніўся год, бацьку маёй жонкі Марыі. На гэтым абараначны бізнес і скончыўся, а пякарня захавалася. У другую сусветную за 3 метры ўпала бомба. Дом згарэў, а ёй нічога, бо сцены там 70 сантыметраў таўшчынёй. Замест прыступак валуны 300-кілаграмовыя, столь пад 5 метраў, цэгла трывалая, як жалеззе, вапны змацаваныя. У вайну ўся вуліца Зарэчная хавалася тут ад бамбёжкі. Былі ў Смаргоні габрэйскія могілкі. Тое, што я не бачыла старую царкву, яшчэ можна перажыць. Царкву знеслі за 3 гады да майго нараджэння. Але на габрэйскіх могілках ніколі не пабыць крыўдна, бо магла б. Таму я зайздрошчу Зе. Яна бачыла могілкі нават не аднойчы, толькі на дыктафон гаварыць не хоча пра свае ўражанні. Цярпець не можа дыктафон, хоць і маладая. На 2 гады маладзейшая за мяне, а могілкі бачыла, бо жыла там на раёне.
Мы далёка ад цэнтра, і нікога знаёмых не мелі ў тым канцы горада. Потым у адзін з дамоў, пабудаваных на месцы могілак, перасялілася маміна сястра Марыя з мужам. Калі муж памёр заўчасна ў сне, прадала кватэру адразу. Нешчаслівая кватэра аказалася. Не магла яна там жыць без мужа. Я спрабую ўгаворваць з прыкладамі старэйшых, якія не баяцца дыктафона. Прыкладам той жа цёці Марыі, якая ўжо наколькі катэгарычная і недаверлівая, але нічога, гаворыць у дыктафон, калі трэба, хоць і касавурыцца. А я не магу, супраціўляецца З. Адразу напружваюся, кажу не тое, што думаю не тое, што хачу. Ну, добра. Іду ў калідор па торбу, вымаю нататнік з асадкай. Спецыяльна да З праз усю смаргонь ішла па ўспаміны. Вымусіла ж мяне З пісаць ад рукі. Ужо і забылася, калі апошні раз гэтым займалася. І З пачала свой кароткі аповед, які расказала па дарозе, калі да яе абедаць ішлі. Не пра могілкі ўвогуле, але тое, што памятае. Як дзядулю свайго праводзіла на аўтастанцыю. Дарога туды вяла праз могілкі. Я дапамагаю З пытаннямі. Гэта калі было? Я ў школу не хадзіла. Год 76-й. Вось толькі не разумею, чаму бацькі адпраўлялі мяне зусім маленькую праводзіць так далёка старога дзядулю. Яму колькі было? За 80. Вельмі яму дапаможа 5гадовая ўнучка, калі раптам што. А яму цяжка было ісці. На кожнай лавачцы адпачываў. Раней там прыватны сектар быў, лавачкі перад кожнай хатай. Цяпер ніколі не ўбачыш лавачак. Раней смаргонцы прыязныя былі. Не памятаю лавачак. Былі, і вішні квітнелі, а мы ўсё ішлі, ды ішлі, прайшлі няспешна прыватны сектар і пайшлі ўздоўж разбураных могілак. Дзядуля прысеў на валун з надпісамі, які вытыркаўся з зямлі. Цяпер толькі разумею, што гэта былі рэшткі над магілляў дзе-нідзе. Могілкі доўга зносілі. Як жа я табе зайздрошчу, ты бачыла хоць кавалак могілак габрэйскіх. А мне ведаеш, як цяжка было адной вяртацца. Дзядуля купляў у склепе ля аўтастанцыі карасіну, садзіўся ў аўтобус і ехаў да сябе ў Ашмяны. А я цягнулася да хаты ледзь жывая і марыла пра крэсілка, каб ляцела і не трэба было ісці. Яшчэ памятаю, калі ўжо на месцы габрэйскіх могілак будавалі дзіцячы садок, я павінна была у яго ісці па месцы жыхарства. Але ўпёрлася, не пайду. Бо паміж дзецьмі хадзіла пагалоска, быццам прыедуць габрэі і ўзарвуць садок. Я моцна верыла ў іхную помсту, не пайшла ў садок. І бацькі дазволілі, яны чамусьці нічога не маглі зрабіць тады са мной. Па дарозе ад З сустракаю загадчыка дзіцячай бібліятэкі Аляксея Міхайлавіча. Слова за слова і даведваюся, што калісьці ў двухпавярховым даваенным будынку яго працоўнага месца быў карасінавы склеп. Тое, што да вайны тут жыў самы багаты ў горадзе габрэй Лейбман, я чула, а пра карасін дык упершыню. Уражаная дзялюся з Т гісторыямі Аляксея Міхайлавіча і З. А гэта не З казала, што бачыла ў адчыненай труне шкілет у чырвонай сукенцы і, здаецца, чырвоных туфлях, калі могілкі зносілі, пытаецца Т. Напэўна, калі бачыла, то і сказала б, бо мы толькі і размаўлялі, што пра могілкі. Але я запытаюся. Запыталася ў З па тэлефоне пра чырвонае. Не бачыла і не чула. Упершыню пра габрэйскія могілкі я пачула ад мамы. Як хавалі мужчыну ў белым касцюме. Зверху прасцірадла белае. Не лежачы, а седзячы апусцілі ў зямлю тату мамінай калегі па дзяржбанку. Моўчкі габрэі суправаджалі нябожчыка. Хутка ішлі. Ледзьве не беглі жалобным натоўпам у адрозненні ад звычайных пахаванняў савецкага часу, што праваслаўных, што каталіцкіх. Аднолькава ледзь-ледзь сунуўся грузавік з адкінутымі бартамі. Труна на лавах і лавы побач, на якіх хісталіся самыя блізкія родныя нябожчыка. Павольна рухаўся за труной пануры натоўп. Аркестр з жалобным маршам Шапена суправаджаў працэсію звычайна. А тут кантраст. І моцна ўразіў, прысніла сон. Быццам іду ўздоўж стадыёна ў напрамку могілак, але не габрэйскіх, бо іх жа даўно няма. Ды я і не на могілкі накіроўваюся, а толькі калі прачнулася, зразумела,
што ішла ў бок лычнікаў. Могілкі назвалі па назве вёскі, побач з якой размясціліся яны. Там шмат смаргонцаў пахавана. Лета, цёпла, але не горача. Ціша, нібы ноччу. Галіны бярозаў над стадыёнам не варухнуцца. Раптам тупат мноства ног па бруку на дарозе. Як у былыя часы брук. І лятуць за труной мужчыны і жанчыны моўчкі. Старыя, але жвавыя і нязвыкла дагледжаныя, як іншаземцы. Думаю, у гэты сон уварвалася і гісторыя былой загадчыцы смаргонскага музея Марыі Леанідаўны. Яна памерла ўжо, а некалі казала, што габрэі смаргонскія з тых, якія выжылі, калі з'ехалі з горада пасля вайны, хто ў Ізраіль, хто ў Амерыку, хто ў Канаду, наведвалі часта Смаргонь. Але як могілкі зруйнавалі, ужо болей амаль не вярталіся сюды. А ў сне бягуць габрэі міма стадыёна хаваць маладую пару. Жаніха ў чорным касцюме і нявесту ў белай сукенцы, цалкам карункавай. Шкада не чырвонай. Я ўціснулася ў сетку рабіцу, каб даць працэсіі дарогу, а яны ўсё роўна закранаюць, нават штурхаюць, нібы знарок. Пэўна, гэта быў знак пра могілкі напісаць. І я стараюся, ва ўсіх запытваюся, хто што ўспамінае. С згадвае, што калі яны пераехалі ў дом, пабудаваны на месцы могілак, яму адразу пачалі сніцца кашмары. Мы калі пераехалі туды, пачаўся нейкі жах. Адразу? Адразу проста. Кашмары такія пачалі сніцца, я проста баяўся спаць. Кожную ноч? Кожную. І амаль заўсёды адно і тое ж. Быццам заходжу ў пад'езд, і мяне там падпільноўваюць страшныя рэчы. Якія? Цяжка сказаць. Я проста ведаю, што туды нельга ісці, бо там страшныя істоты. Яны мяне з усіх бакоў збіраюцца атачыць і знішчыць. Альбо там пачнецца землятрус і ўсё абваліцца, альбо там лабірынт, з якога не выйсці. У мамы на новай кватэры палезлі валасы, а бацька стаў так бухаць, што яго прыносілі дамоў суутэльнікі. Але праз 4 гады мы пераехалі адтуль. І скончыліся твае сны? Скончыліся, як не было. І ў мамы перасталі лезці валасы? Так. А тата? Нават зусім не піў нейкі час. Думаеш, гэта звязана з домам? Не ведаю, але я цярпець не мог і гэты двор, і суседзяў, і дзіцячы садок. Вяртаюся ад С і сустракаю Міру Віктараўну, добрую сяброўку нашай радні, без якой ніводнае свята не абыходзілася. Я ўспрымаю Міру Віктараўну як уласную цёцю ўсё жыццё. Адразу ў лоб пра могілкі. Таня, а я ж менавіта рабіла загадчыцай садка, які на месцы могілак пабудавалі. Ці ты не ведала? Самае цікавае, што ведала. Але толькі калі пачала задаваць пытанні, да мяне дайшло пра месца працы Міры Віктараўны адначасова з яе адказам. І як вам працавалася там? Мне некамфортна было доўгі час усведамляць, што мы знаходзімся на могілках былых, але паступова акультурылі тэрыторыю, пасадзілі кветкі, дрэвы, кусты. Пару разоў да нас заходзіліся былыя смаргонскія габрэі, прыязджалі з-за мяжы наведаць прах продкаў. Прасіліся па былой могілкавай зямлі пахадзіць. Я пускала. Яны хадзілі, але што яны маглі там знайсці? Я быццам наяве ўбачыла, як старыя габрэі з майго сну разгублена блукаюць сярод кветак і дзетак, спрабуюць нібыта скрозь зямлю разгледзець косткі родных. Але нічога яны там не ўбачаць, калі б такое і было магчыма. Бо пазакідалі ў катлаваны новабудоўляў па ўсім гарадскім цэнтры астанкі іхных продкаў, разам з каменнымі надмагіллямі. Тады, напрыканцы 70-х, шмат будаваліся. Некаторыя людзі, праўда, расцягнулі па падвалах надмагільныя камяні. Пра гэта я даведалася ад выпадковай спадарожніцы ва ўсходнім мікрараёне. Я шукала хату адной прыяцелькі. Даўно не была і зблудзіла. Выпадковую жанчыну запыталася. Яна прапанавала мяне правесці. Ідём. Я, вядома, адразу пра сваё. Адказвае з прыязнай гатоўнасцю. Я ў вас толькі 15 апошніх гадоў жыву, але мая сястра ў 1978 сюды пераехала на Чапаева 11, у інтэрнат, які з'явіўся на месцы могілак. Дык казала, людзі ў падвалы неслі камяні надмагільныя.
Цікава, на што ім? Можа, проста, каб захаваць. Хаваць жаніха і нявесту ў маім сне ціхім бегам неслі ў вялікай каробцы ад шакаладных цукерак. Каб я не пачала пра могілкі пісаць, дык не разабралася б дэталёва ў гэтым пахаванні дзіўным. Але падумаўшы, неяк звязваю з тым, што на месцы старога ЗАГСа была пры польскім часе цукерня Габрэя Шульмана. Гэта мне расказваў першы чалавек, з каго я пачала свае гісторыі пра былую Смаргонь пісаць. Звяртаюцца неяк па тэлефоне ў рэдакцыю нашай прыватнай новай газеты Смаргоні. Кажуць са слухаўкі: так і так, я такі і такі, зваць Іван Іванович, памру хутка. Напішыце вы пра маё жыццё. Я і пайшла да яго на Вілейскую. Мы пасябравалі, нават адзін Новы год разам сустракалі. А цяпер ні Івана Івановича, ні газеты, ні Шульмана з яго цукеркамі, і шакаладнымі, і знакамітымі на ўвесь раён падушачкамі. Ні ЗАГСа, ні могілак. Могілкі зраўнялі з зямлёй па загадзе першага сакратара мясцовага райкома партыі Патапава. Гэта я тэлефаную былой супрацоўніцы музея Надзеі Емельянаўне. Яна ведае пра Смаргонь тое, чаго не ведае ніхто. І ўсё роўна я здзівілася, калі пачула найпадрабязнейшы адказ на пытанне пра знос могілак. Выконваў загад Аблавацкі Пётр Алексеевич, на той час начальнік будаўнічага ўпраўлення нумар 171. Тады ў Смаргоні пабудавалі завод аптычнага станкабудавання, патрабаваліся жылыя памяшканні. Менавіта тэрыторыя старых могілак амаль перад носам завода пала ахвярай сучаснасці. Перад тым, як разбурыць, па горадзе было абвешчана, што габрэі могуць перазахаваць прах продкаў. Ці 7, ці 8 чалавек так і зрабілі. Каго ў Вільню павезлі хаваць, каго ў Маладзечна. Тады прыгналі экскаватары і пачалі ссоўваць над магіллі. Габрэі моўчкі стаялі. Патапаў сказаў Аблавацкаму: «Калі будуць скаргі, валі на мяне». Скаргаў не было. На месцы могілак паступова з'явіліся інтэрнат па Чапаева 11, жылы дом на Чапаева 13, дзіцячы садок нумар 7 і прадуктовая крама «Журавінка». Якраз трэба па прадукты. Па дарозе сустракаю Лену з апошняга пад'езда. Яна з прадуктамі вяртаецца дамоў. Пераказваю ўсё пра могілкі. Лена старэйшая, памяць ейная, каштоўнасць. Лена сапраўды дадае важную дэталь. Калі аб'явілі пра знос могілак, нашыя дурні з двароў за рыдлёўкі і граблі і пабеглі па габрэйскае золата, але не чула, каб знайшлі хоць якое багацце. І яны не першыя, хто турбаваў габрэйскі прах. Я хадзіла ў музей, там супрацоўнік Павел казаў, што яшчэ ў Першую сусветную фашысты капалі могілкі. Прыкладна ў 1905 годзе пачалі хаваць на гэтым месцы пасярэдзіне горада. Калі стаяць тварам да Вільні, дык злева ад цэнтральнай вуліцы, былой Віленскай, бо вядзе ў Вільню. Павел казаў так: сярод немцаў і іх памагатых хадзіла думка, што жыды абавязкова кладуць у магілу золата. Лічылася, што калі чалавек уваскрэсне ў раі, то яму будзе патрэбная матэрыяльная падтрымка. Дзякуючы ў Двухкоссі такому міфу чынілі ў вайну немцы здзек з жыдоўскіх магіл. Мы стаім з Ленай на марозе. Лена ботам па снезе малюе размяшчэнне могілак адносна цэнтральнай савецкай вуліцы. Лена малюе карасінавы склеп, аўтастанцыю, рынак, на які трэба было ісці праз могілкі. Расказвае, як з мамай ішлі праз могілкі на рынак. Лена запыталася тады ў мамы: «Мама, а што гэта за каменьчыкі паўсюль?» «Гэта не каменьчыкі, а магілкі. У іх добрыя людзі ляжаць», – адказала мама. Я вырашыла абысці тэрыторыю былых могілак. Хаджу, думкі самыя незвычайныя падымаюцца з зямлі ў галаву. Напрыклад, такая: наш горад трымаюць мёртвыя габрэі, каб не праваліўся ў бездань. Мая бабуля з дзядуляй жылі на Чапаева 13, сказаў Р. Выпадкова мы селі разам у цягнік Менск-Гудагай, калі я была на 100% упэўненая, што ніякая сіла не прымусіць дапаўняць могілкавы тэкст і адначасова не ставіла чамусьці апошнюю кропку. Дзядуля расказваў пра чэрап габрэйскі. Чэрап у падвале вылез з зямлі, працягвае Р. Як гэта? Глеба ж увесь час рухаецца.
Чаму кожны раз новыя валуны з'яўляюцца на палях, хоць іх прыбіраюць? Сапраўды. І яны з суседам выкапалі для яго ў калідоры падвала яму, закапалі чэрап, перазахавалі лічы і залілі цэментам. Вось і доказ, што горад трымаюць габрэйскія косткі. І супакою ў гэтай справе не маюць. Добра, што вырашыла ехаць не маршруткай, як заўсёды, а цягніком. Глядзець у акно на зімовы лес можна толькі ў цягніку. У маршрутках вокны заўсёды брудныя. Ты пагавары з фатографам Б, параіў Р. Ён там жыў побач з могілкамі. Я паслухмяна ў фотаатэлье падалася. Фотографа пытанне здзівіла, але ён даў сабе рады. Там бабка жила с батьком моим и сестра батьки, а дед помер. После мы переехали оттуда. Уже до бабки и тети ходили в гости. Может, 10 лет мне было, год 74-75. И помню, я ходил на кладбище с братом, с хлопцами суседскими Володем и Валером. Мы учились в одном классе. Володя, правда, уже помер, а рядом была автостанция. Мужчины из автостанции закупали винишко и сюда, на кладбище. Бо ждут автобуса, время есть. Сюда шли и садились выпить, каптутво. А мы там малые бегали. Они и так давали бутылки и кидали в огород. Мы ходили по огороду, собирали эти бутылки. И так, вы помню, яны даже стакана просили. Так мы им носили, помню, стаканы. А яны люди ж вежливые. И стаканы приносили обратно, и бутылки пустые отдавали. Пили сярод могил на кладбище. Уже и кладбищем не назвать его было. Так, лужайка такая. Кое-где проступали только камни с надписями. Вот видно, что не просто камни. Але они уже настолько поросшие были мхом, очень старые. Не было там постаментов, оградок тем более. Камни, просто камни. Тетка моя должна знать, яна живая яшчэ. Можно до яе сходить, у яе спросить. Позвоню. Б набраў цёцю. Чую, адмаўляе. Не разумею, што са мной зрабілася. Вырываю слухаўку з рукі фотографа. Аднымі губамі пытаюся імя цёці. Ён піша хуценька на паперы. Пачынаю з цяжкой артылерыі. Ірына Францаўна, вы, напэўна, ведаеце маю маму. Кажу імя мамы. Не хоча, каб да яе хадзілі, дык па тэлефоне распытаю, як здолею. Канешне, добра ведаю, асабліва вашу цёцю Марыю Іосіфаўну. Мы рабілі з ёй разам у райсаюзе. Якраз тая з маіх шматлікіх цёцяў, якая жыла ў доме, пабудаваным на могілках. Усё сыходзіцца. Люблю такое. Голас у цёці фотографа Б мяккі, дзявоцкі. Вельмі шкада, што хутчэй за ўсё мы ніколі не ўбачымся, хоць і ходзім па адных вуліцах усё жыццё. Ірына Францаўна расказала няшмат. Хавалі на яе памяці толькі аднойчы там, у годзе 1950-м, і пацвердзіла, што ў белую тканіну быў загорнуты нябожчык. Хавалі седзячы, без дамавіны. Што збіралі яны там дзецьмі кулачыкі. Ведаеце іх? Так, дзікія трускаўкі. Правільна. Яшчэ шчаўе збіралі. Не цяжка пра гэта ўсё гаварыць. З тых часоў, як нас перасялілі ў кватэру, а дом знеслі і пабудавалі шматпавярховік, я туды ніколі не хаджу. Сердце разорвецца, калі пайду. А габрэі хадзілі. Па садку паміж дзетак і кветак. І безвынікова спрабавалі зазірнуць у мінулае скрозь глебу. Касманаўты ў горадзе. Я ніколі б не пачала пра касманаўтаў, каб не Саша. Саша распавяла літаральна напярэдадні дня касманаўтыкі, што мае фотакартку Юрыя Гагарына. Не паштоўку, а менавіта здымак. Толькі не паказала, бо знайсці не можа. Саша жыве ў сваім доме. Там на гарышчы столькі ўсяго. Старыя ёлачныя цацкі, абрусы, кнігі, паштоўкі, савецкія часопісы, скрыня на скрыні і фота недзе ўнутры. Пакуль я чакала з цвёрдай верай, што Гагарын знойдзецца, незаўважна пачалі збірацца гісторыі пра космас, пра які дагэтуль амаль нічога не ведаю. Але кожны не ведае па-свойму. І я запыталася ў цёці старэйшай, ці паўплываў на яе жыццё першы чалавек у космасе. Я спытала ў цёці. Цёця Ядзя,
Ці адчулі вы што-небудзь асаблівае, калі Гагарын паляцеў? Нічога я не помню, Таня. Вова быў малы, годзік яму быў. Стрыечны брат Вова падказвае з услоніка, дзе паліць у адслоеную печ. 8 месяцаў. 8 месяцаў, і я сядзела ва ўрымянцы, ні радзіва, нічога не было. Гэта значыць, што вы нават не ведалі пра першы касмічны палёт? Можа, чула ад людзей, што паляцеў нейкі чалавек у космас? Цяпер во радзіва цэлы дзень гавора, новасці чуеш, а так жа гавару, там сядзела. Ні радзіва, ні свету. После мы правялі. Надо было столб паставіць свой і купіць гэтага провада і правясці. Вот мы после зрабілі. Тут столб стаяў. А да слупа вы жылі як без святла? Керасінка? І быў жа гэта ў нас кірагаз. Кірагаз, да. І вот прачнецца Вова ночай, захоча есці, падпалю кірагаз, пастаўлю кружку, а ён жа вакаў згарыць, я і засну. Прачнуся, малако выкіпела, трэба мыць кружку, другое наліваць малако. Вот такое было. Таня, жутка было. А зімой мароз. Вот тут напроціў двяры стаіць гэта краватка, і во клуб марозу ў хату, дык абкрывала ад холаду краватку сваім паліто. Там быў адзін пакой, маленькая комнатка. Адно маленькае акошка, занавескі ніякай не было. Неяк сяджу ночы, ужо прачнулася карміць, тады чую сабака, як забрэша. Гляджу ў акошка, нехта лезе праз плот. Я так спужалася, гэтае малое палажыла на краваць, сама схавалася, а Эдзі не было. Можа, запіўшы не прыйшоў, наверно, што запіўшы не прыйшоў дамоў. Такое бывала. А дзіця раве, пастаяла, але ціха. Наверно, сабака напужаў злодзея. І скарэй узялася зноў карміць. Мала радасці. А колькі вам год было? Так. Можа, 23. Я сначала радзіла первая ў 58-м. Гэта мне быў 21. Тады 2 гады не было дзяцей, як первае дзіцё памярло. Тады ў 60-м. Скока было? 23 гады. Вову радзіла, і скора воспалілася грудь. Несколько дней я гаравала, тады ўжо пайшла да ўрача. Врач сказаў, як нарве ўжо настаяшча, тады прарэжем. Тады я гавару мамусі пра аперацыю. Яна гавора, не надо прарызаць, усё мы зробім так. І калі нарыў зрабіўся, прылажыла мёду. Гэты мёд пабыў не знаю сколькі і прарвала мне. Цэлы стакан гнаі выліўся. Гэта прыкладна ўсё, што цёці нагадала пытанне пра космас. З бабуляй, которая вышэй азначаная мамуся, вялі мы калісьці тэалагічна-касмічную дыскусію. Неяк так яна адклалася ў галаве моцна, напэўна, таму, што бабуля ў момант адказала на самаўпэўненую акцябрскую тыраду. Бабуля, а вось касманаўты лёталі ў космас і ніякага бога там не бачылі. Кажу, не без жадання даняць. Трэба адзначыць, бабуля вельмі рэлігійная была. Нават калі ў Смаргонях зачыніла савецкая ўлада касцёл святога Міхала Арханёла, ездзіла ў дальнюю вёску Вішнева да касцёла, які чамусьці працаваў, маліцца. Таму бабуля адказала: «Вока чалавека не можа Бога ўбачыць». Сказала гэтак упэўнена, што я нават не запыталася, чаму. Чаму вока няздольнае? Нават вока касманаўта. Мала пра што, акрамя касманаўтаў і Бога, памятаю з размоваў нашых, дык наганяю з мамай. Любімыя тэмы маміны падымаю: дзяцінства, святы, кавалеры, санаторыі. Кавалеры і санаторыі моцна звязаныя паміж сабой. Мама крыху бліжэй да космасу апынулася, калі ў дзінтары пазнаёмілася не тое, каб з касманаўтам. Мама так і сказала: не касманаўт, але недзе блізка ля ракет завіхаўся. В кругу касманаўтыкі ён быў, не лятаў у космас. Нейкі там інжынер, што-то такое. Факт, што меў аднашэнне па рабоце з касманаўтыкай. А ён быў у форме? Што ён, ляцець сабіраўся? Не сабіраўся. Санаторый – это отдых. Адкуль я ведаю, як апранаюцца касманаўты ў адпачынку? Як абычныя людзі, у гражданскую адзежу. Абычны мужчына. Потом уже сказаў, што сям'я, жанат, ребёнок есть. Адкуль ён сам? Москва. Ну і пашлі на танцы первый вечар. А ён прыехаў раньше, і ўжо жанчыны на белы танец як падляцелі, абдымаюць, хватаюць.
А я ж не умею лётать и отбивать. Такое не роблю николи. Со мной девочки незамужние с комнаты были, гораздо моложе. А мне 45, уже после развода. Он примерно быў ровесник мне. І тока ён увайшоў, яны да яго. Кружится, гэта ўсё, а ён мяне приглашае. Потом кажа, давай пойдем куда погуляем. Я не могу тут. Насколько понимаешь, жанчыны молодые не стесняются ни на что. Забрать с подноса, хоть за руку подержать. Так не было нідзе, як на рыжскім узмор'і. Яны казалі пра сябе, што масквічкі, а я думаю, боже, яшчэ Падмаскоўе, ці ёсць там якое? У вас было з касманаўтам сур'ёзна? Ну як, после обеда встречае, после ужина. Але ж ён жанаты. Вы просто, каб не сумно было, сустракаліся? Да, ты просто проводишь время. Если ты приехал у санаторий и не обратил никто внимания, тогда и отдыха ж нету, раз нет компании. Ни на танцы, ни на концерт, ни так, если няма с кем. Это очень скучно. Человеку надо все равно проводить неяк время. А если один, что з гэтага тады санатория? Але у мяне не было такого. Каб мужчины на тебя не звярнули уваги? Да. Каб не обратили внимания, не было такого, понимаешь? Я не думаю, что красавица была, но все равно обращали внимание. Лицо мое красоты не имело, но была хорошая фигура. Не сразу, але потом уже повзрослела и начала понимать, як одеваться, гэта все, каб обувь хорошая. Ну, и ён обратил внимание. Космонавт? Называй, коли хочешь так. Карацей, вы просто сябравали. Да, да. Вы ж не целовались и не спали. Я не спала, боже упаси. Ці запрашаў у рэстаран? Хадзілі раз. А кветкі дарыў? А кветкі? Хадзілі на луг, і там кветкі сабіралі. Так і бачу, як мама з касманаўтам у скафандры збірае кветкі на бязмежным стракатым поплаве. Бяры і здымай фантастычнае кіно. Я хоць і ведаю, што быў ён не ў скафандры, усё роўна бачу ў скафандры. Так цікавей. Але нічога больш фантастычнага за галюцынацыі сяброўкі Тані, калі яна раптоўна захварэла на шызафрэнію, я не чула. Даўно гэта было. Я б, можа, і не ўспомніла, каб не гагарынскі здымак, пра які мару і пішу ў чаканні, што ён недзе блізка, і не можа быць, каб не знайшоўся. Я калі ўспомніла пра Таніны хваравітыя ўяўленні, толькі і чакала сустрэцца з ёй. Удакладніць дэталі. Многа год таму, адразу пасля шпіталя, яна расказвала, што перад тым, як бацькі выклікалі хуткую дапамогу, 3 дні і 3 ночы не падымалася з ложка. Нічога не ела, а лётала ў космас. Там была незямная прыгажосць. І Таня да такой ступені яскрава казала, што я да сёння выдатна ўяўляю, нібы лётала з ёй разам па чорным космасе, размахваючы рукамі, нібы крыдламі, як нязграбная птушка. І бачыла зямлю блакітна-серабрыстую з касмічнай вышыні, бліскучую, як ёлачны шар. Таня не да канца пэўная, што гэтага палёту не было. Усё па-сапраўднаму адчувала. Яна не хацела, каб яе вылечвалі. Так было добра вандраваць між зорак. Урачы меркавалі інакш. Але ці памятае Таня дэталі таго палёту праз столькі год? Нябачныя ў змярканні стрыжы рэжуць паветра за расчыненай форткай. Сліва за форткай квітнее. Я пасылаю сігналы праз фортку. Выйдзі насустрач мне, Таня, прашу, успомні падзеі 15-гадовай даўніны. Раптам Саша патэлефанавала, што знайшла фотакартку з Гагарыным. Сігнал дайшоў не зусім па адрасе, але напрамак, які трэба, касмічны. Душа заспявала. Цягнік на далёкай чыгунцы натхнёна зароў скрозь духмянае паветра і пайшоў па шпалах адбіваць матыўчык адвечны. Та-та, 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 та-та. Напэўна, таварняк, бо доўга та-та, та-та, та-та ў расчыненую фортку такала. Гэта каб супакоіцца, што знайшлася фотакартка, адцягваюся на староннія гукі. Фільм «Папяровы салдат» Аляксея Германа-малодшага пра падрыхтоўку да першага касмічнага палёту, канешне, удала падабраўся для прагляду ў гэтыя дні, калі пра космас пішу. У спісе фільмаў да тэрміновага прагляду ён стаяў у самым пачатку. Папішу пра космас, пагляджу фільм,
Штучнае натхненне, але спосаб правераны. Спрацоўвае заўсёды. А напярэдадні 12 красавіка падчас размовы Гагарына з доктарам, які сочыць за станам здароўя касманаўтаў, узнікла пачуццё, што натхненне штучным быць перастае. Доктар пытаецца: «Юра, ты зусім нічога не адчуваеш?» Таму што твар Юрыя ціхамірна усміхаецца над сінім у белую палосачку каўнерыкам спартыўнага касцюма з воўны. Юра грызе яблык. Канешне, лёгкае хваляванне ёсць, але настрой добры. Пасадзяць цябе ў каробачку, ляці. І потым, кім бы я быў, калі б нічога гэтага не было? Нікім. Горла пераняло ад крохкасці жыцця, ад выпадковасці падзей. Ноччу мы гулялі з Сашай уздоўж кветені садоў прыватнага сектара. І грушы, вішня, алыча, чаромха белымі карункамі лезлі скрозь дрот і дошкі платоў без найменшай шкоды для сябе. Паветра горка-салодкае, шчыльнае, пяшчотнае, быццам падымала над зямлёй. Мы не адчувалі ног, плылі ў бязважкасці, альбо наогул нас не існавала. Быць нікім прыемна і нават неабходна, каб распусціцца ў вясне. Здавалася, гэта самае галоўнае – зліцца з самім духам вясновым. А вясна дазваляла, нават настойвала. Саша расказвала, што ейнай бабулі вучань падарыў гэты аматарскі здымак Гагарына. Бабуля ўсё жыццё працавала настаўніцай. Ёй 90, і яна ўжо не памятае, хто менавіта з вучняў служыў на Байкануры ў войску. Прывёз і ўручыў. Бабуля чамусьці ўпэўненая, што Гагарын на фота п'яненькі, але фірменную усмешку нават на гэтым не вельмі якасным здымку ні з чыёй не зблытаеш. Кажуць, што Гагарын паляцеў у космас першым менавіта дзякуючы усмешцы непараўнанай сваёй. Праз некалькі дзён трапіла на Сашыны народзіны. Мы, канешне, і фотакартку з выявай Гагарына абмяркоўвалі. Дарэчы, гэта адбывалася 10 красавіка, напярэдадні Дня касманаўтыкі. І мае пытанні пра Гагарына ўспрымаліся адэкватна. Сашын тата расказваў пра першы касмічны палёт. Цяпер уключыла дыктафон. Слухаю шум, гам застольны, пазіраючы ў акно. Аблокі стаяць пад акном вішнёвыя, і аблокі над імі плывуць нябесныя. Дзе неба, дзе зямля? Хачу да іх. Пад іх на двор, але перш тату занатую, каб з чыстым сумленнем прыбрацца нарэшце не ў зімовае і выйсці, каб ісці да поўнага стамлення па вясновай смаргоні. Я помню, как пришел домой. Я ў 4 классе быў. Мяне адправіў бацька на балота пасці кароў. Тогда па вясне усе на балотах кароў паслі. Цёпла і сонечна. Я пасля першай змены прыйшоў, 4 урока было. І отец кажа: «Давай сгоняй на болото коров». Ну, сгонял. Ну что? Пришел домой и сказали: «Уже человек полетел». По радио? Не, мужики сказали. И все, и потом усе: «Юрий Алексеевич, Юрий Алексеевич». Полетел старшим лейтенантом, прилетел майором. Як вы думаете, чаму менавіта Гагарына выбрали першым? Бо ён был более общительный из усіх, более простой, коммуникабельный, чисто по человеческим качествам выбран был. И что, по-вашему, с гэтых полетов у космос? Престиж страны – раз, военка – 2, оборона превыше усяго для любого государства. Проводятся ж исследования в космосе, получают какие-то вещества новые. Там большие программы рабочие. А Гагарин, как говорится, проложил путь. Человек полетел у неизвестность. И он даже сам не ведал, вернется или не. Між тым, у фільме Германа Малодшага Юрый Гагарин нічым не выдае гэтую страшную думку, што папросту можа не вярнуцца. А наадварот, просіць Германа Титова і доктара: «Паслухайце, давайте сходзім у рэстаран. Я іх не люблю, афіцыянтаў баюся, але калі вярнуся, трэба будзе прывыкаць». Уключаю зноў дыктафон. Адтуль раптам жаночы голас. Я падыходжу да універмага, там стаяць мае калегі з музычнай школы. Ну, зразумела, гэта старэйшая стрыечная сястра. Чую, як я ў сястры пытаюся: «Летам?»
Звычка ўжо сфармавалася, каб уявіць карціну, якой не бачыла на ўласныя вочы. Мне патрэбна ўсё ў дэталях удакладняць. Так, а я з дачкой. Нармальна ўсё? Я пытаюся, што вы тут робіце? Яны кажуць, ты ведаеш, нам падалося, ва ўнівермаг падняўся грэчка. Які грэчка? Касманаўт. Пайшлі правяраць, кажу, і мы такія ўчацвярых заходзім і шнырым па ўсіх аддзелах. Знайшлі яго ў аддзеле сувеніры. Стаіць там вельмі сціпла. Мы яго пазналі па прычосцы. Яна эксклюзіўная, аля вожык. Ніколі не змянялася. Побач з ім нейкая жанчына. І стракатую выбірае хустку ў кветкі. А ён проста стаіць. Мы такія кажам яму: «Здравствуйте, мы вас узнали. А что вы тут делаете?» «Я вот тут у родни». «Что, ходите по магазинах?» «Да, вот». «Может, вы нам дадите автограф?» «Давайте, дам». Адна з сябровак маіх кажа: «У мяне сёння нарадзіўся унук». Ён падпісаў для ўнука. У дачкі маёй паперкі не было. Выцягнула кнігу на ангельскай. Ён вельмі ўразіўся, што нехто тут чытае на замежнай. Мы сказалі: «Бо ў Англіі жыве, прыехала ў адпачынак». Карацей, распісаўся усім. Я зноў уявіла фантастычную карцінку. Грэчка ў скафандры выходзіць з універмага. Рухі павольныя, спыняецца на прыступках, квяцістай махае хусткай, мінакі пляскаюць у далоні. І тут сястра Валя ўспамінае пра касманаўта, які менавіта махаў якраз у смаргоні. Мы яшчэ аднаго касманаўта сустракалі, калі я ў школе вучылася. Шонін, па-мойму. Мог быць такі? Гэта, напэўна, падчас нейкага свята. Чую прыглушаныя размовай гукі сталовых прыбораў. Цётача галасы. Калі я запісала сястру? На Вялікдзень? Ці на 9 мая? Не памятаю. Шукаю ў сеціве Шоніна. Касманаўт нумар 17. Грэчка, які таксама Георгій, касманаўт нумар 34. Не ведала, што яны былі пранумараваныя. На пытанне сястры адказвае цёця Марыя. Быў ён у нас, я помню. Да радні прыехаў. Пазвалі выступіць у школе. Яго тут прынімалі власці смаргонскія. Сабралі мітынг, а ён так напіўся, яго на машыне прывязлі і выйсці не змог. Мужества не хваціла. Цэлы дзень яго чакалі ўсёй школай з букетамі, каб ён прыехаў і махнуў рукой. Нешта сказаў яшчэ вроде бы: «Хорошыя вы дзеці». Гэтага нам хапіла на ўсю жизнь. Нясём у сэрцы. Падсумавала Валя пад агульны рогат. Стане наадварот было ўсё сур'ёзна. Мы нарэшце сустрэліся, калі бэс квітнеў на ўсю моц. У двары вялікі куст. Селі на лаву пад кустом. Бачна было, што Таня не вельмі хоча ўспамінаць, і я разумею. Але ж спыніцца не магу са сваімі пытаннямі. Я так доўга чакала. Ноччу біўся першы хрушч у шкло другога паверха. Фортка, галоўная, адчыненая. Але ці патлумачыш яму? Моцна прасіўся, стукаючыся знізу аб шыбу, каб пусцілі ў хату, дзе святло. Ён думае, дзе святло, там лепей. Наіўны. Я спачатку уявіла, нібы маленькімі каменьчыкамі нехта заве на вуліцу. Напрыклад, малады кавалер. Але час кавалераў з каменьчыкамі даўно мінуў. Ды нават і ў юнацкія гады не памятаю, каб выклікалі так на двор. Толькі аднойчы хлопчык, якому я падабалася ў дашкольным узросце, кінуў мне ў спіну кавалкам цэглы. Падышла да акна, адшмаргнула фіранку. Хрушч, спінай на карнізе. І ніяк не здолее перавярнуцца. Нечакана склаў лапкі парныя, як для малітвы, і пацягнуў, колькі хапала моцы ўверх. Нават шкада яго зрабілася за намаганні. Раптам хрушч перавярнуўся на жывот, перамясціў цэнтр цяжару. Днямі слухала перадачу пра кіно, дзе казалі, што аб'ект пачынае выклікаць спачуванне, калі мы назіраем, як ён змагаецца за ўласнае жыццё. Нават калі гэта будзе шклянка, якая не даецца, каб яе скінулі са стала. Калі па Таню прыйшлі санітары, дык яна таксама супраціўлялася. Але не жыццё адстойвала, а каб пакінулі ў космасе. Яе вынеслі ў коўдры, бо Таня баялася ступіць на падлогу. Падлога гарэла пад Танінымі нагамі. Даўно хацела запытацца, а чаму ты думала, што падлога гарыць?
У мяне тэмпература была высокая, за 40, мне ўсё гарэла. Ты раней, калі расказвала пра хваробу, не казала пра тэмпературу. А мы пры зносінах некаторыя рэчы выпускаем. У кожным з нас занадта шмат інфармацыі. І ўсё ж я хацела б удакладніць сёе-тое. Ты казала, што лётала ў космас. Першы раз там было горача і цёмна. У другі раз вельмі прыгожа. Але справа не ў гэтым. Я заўсёды марыла, як табе сказаць. Я павінна была прыйсці да Бога, загладзіць свае нейкія пэўныя грахі, таму Бог прызначыў мне праз хваробу прыйсці да яго. Але толькі з маёй згоды, таму што гэта вельмі цяжка ўсё і балюча. Гэта было з аднаго боку вар'яцтва, у літаральным сэнсе, а з другога боку я павінна была прайсці гэты шлях. А я добра памятаю, як ты казала, што ляцела сярод зорак у цемры. І так я ўбачыла цябе, як птушку сярод зорак, толькі большую за іх. Я сказала б, што гэта мая свядомасць паднялася на іншы ўзровень. Мне патрэбныя былі ўзбагачэнне розуму і душы, мне не хапала шырыні спазнання, ведаў, і мой розум, дасягнуўшы пэўнай вышыні, вярнуўся назад на зямлю, абагаціўся розум. Атрымліваецца, што ў той момант, калі яго не было, ты хварэла? Так, і я бязмежна ўдзячная Богу, што са мной гэта здарылася, няхай такім шляхам, пры тэмпературы, якая спальвае нутро, ты не можаш ні есці, ні піць, але грахі адпакутаваць можна толькі самым цяжкім спосабам. Цяпер, калі я пабывала і тут, і там, я ўжо не ведаю, хто я. Я бачыла, Таню гэта не вельмі палохае. У ёй цяпер такая моц звышчалавечая пасялілася. Побач з ёй я адчуваю, што можна нічога і не казаць. Яна чытае ўсе мае думкі. Мне ад гэтага страшна і смешна, і невядома, што яшчэ. Побач з ёй я пачынаю разумець такое, пра што і не здагадвалася ў сабе. Нібы зрабілася празрыстай, і святло праходзіць скрозь мяне, не спыняючыся. Значыцца, бабуля мела рацыю, калі казала пра нябачнага Бога ў космосе. Ім з Таняй было б пра што пагаварыць. Званок у дзверы. Таня. Я ўзрадавалася, але твар мае заклапочаны, вочы ў падлогу. Таня, не прыходзь да нас болей. Вось так. І пасунулася ўніз па сходках, не развітаўшыся. Насамрэч, у выпадку з Таняй мною першыню быў парушаны закон натуральнага стварэння гісторыі, бо не дала сустрэчы нашай адбыцца выпадкова. Сама пайшла да Тані. Прыдумала штучную нагоду, нейкі здымак сумесны дваровы знайшоўся дзіцячы. Аднесла, каб паскорыць рытм апавядання. І атрымала паддых. Бацькі Таніны адразу зразумелі, калі я прыйшла, што маю шкурны інтарэс. Твары іх выказвалі адное – страх за дачку. Але я не думала, што страх да такой ступені моцны. Няўжо Таня расказала ім пра нашу размову? Не дай Божа. З іншага боку, а што тут такога злачыннага? Пагаварыць пра хваробу сівой даўніны. Можа, каму на карысць Танін досвед пойдзе. Карацей, з-за космасу я згубіла прыяцельку. Тыдзень амаль не бралася за працяг. Думала нават кінуць справу касмічную. Ды ўсё ж пераадолела смутак нечаканай страты звычных прыяцельскіх зносін. Суцішылася неяк урэшце, і калі на поўную сілу буялі півоні, сяброўка З вярнулася з Іспаніі з адпачынку. Як заўсёды важнае здараецца само. З, расказваючы пра музей-тэатр Сальвадора Далі ў Фігерасе, кажа раптам: а над уваходам знакаміты касманаўт. І паказала здымак у тэлефоне. Знакаміты? Упершыню чую. У памаранчавым скафандры маленькая фігурка на балконе ні пра што не гаворыць. Вяртаючыся ад З са смакам іспанскай кілбасы ў роце, думаю пра касмічную фігурку. Можа, гэта нават скафандр Гагарына? З Сальвадора Далі сталася б набываць ва ўласнае карыстанне і не такое. Слановыя чэрапы купляў, жывога мурашкаеда трымаў. Чаму б не ўпрыгожыць балкон скафандрам першага касманаўта? Дома чытаю пра музей Далі. Пра ўваход менавіта. А гэта аказаўся вадалаз. Скафандр вадалаза дакладней. Каб не З, ніколі б не скончылася бясконцая касмічнасць. Пэўны знак, трэба пісаць пра ваду.
Хаця б пра раку, пра нашую Вілію, тым больш летам. Яно, канешне, непагодлівае сёлета. Пазбівала дажджом півоні, але ружы ўжо пайшлі, лілеі распускаюцца, і шыпшына разгортвае пакамечаныя шматкі пялёсткаў. Юзук. Юзуком называлі дзядулю ўсе. Рабіў паромшчыкам на рацэ Вілія, паляк па пашпарце. У савецкі час запісалі як Іосіфа. Дзядуля памёр за 3 гады да майго нараджэння. 1893-1966. Я ведаю яго толькі па ўспамінах радні. Цётка Ядзя, жонка мамінага старэйшага брата, Ядзіка, сказала раз пра яго, што быў заўсёды сур'ёзны. Ніколі не пасміхаўся. Чаму, пытаюся? Бо вышшага абразавання не меў, сур'ёзна адказала цёця. Але ў Другую сусветную вайну без усмешак і адукацыі ратаваў дачку свайго сябра Левінсона. Пра дзяўчынку цёця Яня расказвала яшчэ, калі жывая была. Маміна старэйшая сястра. Не было ў мяне тады дыктафона, уласнымі словамі пераказваю. За сяброўства з габрэямі некаторыя з перавозаў называлі татуся жыдоўскае лата. Татусь не злаваўся на іх. Завуць і завуць, ён усё роўна ўсё па-свойму рабіў, па совесці. Неяк на пачатку вайны прыбег да нас яго лепшы сябар Габрэй Левінсон і просіць голасна: «Ратуй, Янчуковіч!» Прывёў сваіх кароў і дачку, 6гадовую Соню. «Няхай пабудзе ў вас», кажа, «а калі застанецца жывая, дык вялікія грошы дам, і табе, і дзецям хопіць, і ўнукам». Гэты Левінсон хаваў Соню ў нас, каб не трапіла ў гета, бо ў горадзе вялікую тэрыторыю загарадзілі пад гета. Нават спачатку іх было 2, потым ужо ў адно вялікае габрэяў пазаганялі бедных. А Левінсон, пэўна, падаўся шукаць, куды ім збегчы, каб не загінуць. Мамуся спужалася, што калі фашысты знойдуць Соню на гумне нашым, дык усю сям'ю расстраляюць. 7 дзяцей, яшчэ цёця Генуэфа з намі жыла, татусева незаможняя сястра. Але татусь нікога не слухаў. Дзяўчынка засталася. Яна была як анёл, што зваліўся з неба, такая белая, укормленая, сукенка лялечная, уся ў карунках, шкарпэтачкі бялюткія, пантофлікі лакавыя. А мы век босыя, ногі збітыя. Мы хадзілі ў потай да Соні на гумно гуляцца. Праз 2 тыдні Левінсон зноў прылятае, яшчэ мацней напалоханы. «Янчуковіч, вязі яе ў Лебедзева. Гэта прыкладна 30 кіламетраў ад нас у бок Маладзечна. Там не было гета. Татусь павёз з цёцяй Геняй». Мамуся кажа яму перад гэтым: «Бацька, што ты робіш? У цябе ж сям'я». «Усё будзе добра, матка, усё будзе добра». І паехалі. Яны з цёцяй быццам бы татай і мамай дзяўчынкі прыкінуліся. Яе закруцілі ў анучы, каб і бачна не было, як выглядае, што зусім не падобная да бацькоў. Неяк правязлі ў Лебедзева праз нямецкія пасты. Там Левінсоны хаваліся ў нейкай хаце на гарышчы. Але адзін мясцовы іх убачыў. Кажа Левінсону: «Дай мне золата, я цябе не выдам». Левінсон даў грошай, а той усё роўна выдаў фашыстам. І сям'ю Левінсона выразалі ўсю. Татусь увесь час, як было ў смаргонях гета, насіў знаёмым габрэям паесці, праз плот туды перакідваў. Каб фашысты, не дай Божа, угледзелі, расстралялі б адразу. Усё свядомае жыццё я збіраю вобраз дзядулі. Гісторыя пра дзяўчынку самая паказальная з тых, што чула. Ягонае сяброўства з габрэямі, да якіх мясцовыя не вельмі імкнуліся, мякка кажучы, з абдымкамі, паказвае дзядулю чалавекам без шор абывацельскага меркавання. Дзядуля і сябраваў з габрэямі і працаваў на іх нейкі час. Вазіў прадаваць іхныя кудзелю, льновалакно, пяньку, трасту, суседні астравец, вілейку, ашмяны. Зямлю яшчэ арандаваў у сваіх лепшых прыяцеляў Гуталя і Сруля, габрэяў з райцэнтра Смаргонь. Гэта цёця Марыя, маміна сярэдняя сястра, расказвала. Гуталь і Сруль часта да татусі прыходзілі. Помню іх у пахожых тонкіх плашчыках, як ідуць па нашай вуліцы. Яны заўсёды разам хадзілі. Многа хто да татуся прыходзіў, і жабракі хадзілі. А што было даць, кроме хлеба? Хлеба давалі, з гароду нешта давалі. Міхнюўская ціпа да нас хадзіла пастаянна. Нарадзіцца невядома ў што.
Яшчэ Когаліха і Яромка пастаянна хадзілі. Яромка кожны раз у дзвярах пацеры казаў. Як толькі восень, Яромка прыходзіў за капустай. Кажа, вот і осень, прыйшоў за капустай, нех бэндзе пахвалёны Езус Хрыстус. Татусь быў такі, што кожнага пакорміць. Яго паважалі. Добра помню, выворвалі мы бульбу, і ён стаміўся. Каля дарогі аддыхнуць прысеў, і ўсё едуць вазы па брукаванцы. Мужыкі шапачкі здымаюць, здароваюцца з ім. Усе яго ведалі і шанавалі, увесь раён. Як татусь казаў, я мог прыйсці ў любы дом і папрасіць любую суму грошай, і ніхто б не запытаўся, на што табе і калі аддасі. То бок яму бязмерна давяралі? Бязмерна. Ён таксама нічога для людзей не шкадаваў. Дзверы ў нашу хату для ўсіх былі адчыненыя. Усіх да нас адпраўлялі, дзе каму трэба было начаваць. Усім хапала месца. Прыносілі ахапак саломы, слалі на падлозе, укрывацца нешта давалі, падушку. Людзі мелі дах над галавой, цяпло. Аднойчы на Вельканоц, помню, мы дзеці чакаем татуся і мамусю з касцёла. Такія галодныя, 12, час, 2, толькі ў 3 прыехалі. Бо ўжо касцёл гарадскі закрылі камуністы, ксяндза арыставалі, і бацькі ездзілі свенціць яйкі ў дальні, у Вішнева. Вось ужо прывезлі свянцонку, накрылі на стол, глядзім у акно, а там салдацікі кучай стаяць. Кожную вясну салдаты прыязджалі ў вёску рваць лёд на Віллі, каб не знесла мост. Татусь выглянуў у акно, кажа мне, ідзі ты пазаві. Я пазвала. А іх многа было? 6 ці 7. Як яны пелі бродягу. А заспявайце. Густой неведомой тайгою, сибирской дальней стороной бежит бродяга, Сахалина, звериной узкою тропой бежит бродяга, Сахалина, звериной узкою тропой. Цёцін голас нізкі, густы. Я шчыра кажу, прыгожа. Яна на пахвалу ніколі ніяк не рэагуе. Можна было б нічога не казаць. Але ж насамрэч прыгожа. Дык само вырвалася. Цёця хваліць салдацікаў, а галасы высокія, а хлопцы якія стройныя. Нашы ж з вёскі бясіліся, злаваліся ад рэўнасці, што мы з імі дружым. Яшчэ помню, жыла ў нас жанчына з пагарэльцаў пасля вайны. Неяк папрасілася раз у хату і засталася. Яна пад канец не хадзіла зусім, на печы ляжала да самай смерці. Мар'янкай звалі. Але дзядуля, нягледзячы на бездакорную характарыстыку, усё роўна расплываўся ў маім уяўленні. Таму папрасіла маму расказаць пра адзенне ейнага таты. Дазналася такім чынам, што дзядуля насіў кашулі з каўнерыкамі, якія адшпільваліся. Па 3 да кожнай кашулі. 3 гузікамі кожны каўнер прышпільваўся, ззаду і з бакоў. Меў ён урачыстую белую кашулю. Меў 3 касцюмы, чорны, шэры і чорны ў палоску. Гадзіннік на ланцужку заўсёды ў кішэні камізэлькі. Кожную гадзіну там грала мелодыя, і па гадзінніку на ланцужку падганяліся стрэлкі насценных гадзіннікаў. Дагэтуль захаваўся нямецкі Густаў Бекер 19 стагоддзя з маятнікам у цёці Ядзі, але не працуе. А дзед і дзядуля адразу пачаў набываць жывыя рысы. А туфлі ў дзядулі былі выходныя? Былі, і файныя туфлі. Помню Бронюся свадьбу, Бронюсева хата была праз вуліцу, і мамуся пашыла сукенку, шоўк цвета краснага кірпіча. На гэтай свадьбе мамуся з татусем танцавалі танга. Як я помню гэты танец, а ў татуся выпраўка, галава акуратная, стрыжка роўная, у мамусі туфлі лодачкі, быў сапожнік на Первамайскай баран. У яго весь раён лодачкі заказваў. Я табе расказвала. Ад гэтага танца і музыкі, а там былі цымбалы, акардзеон, скрыпка, дудачка ігралі, рабілася нейкае странцвенне ва ўсіх, да слёз.
Я нашу з сабой у нататніку фота дзядулі. На ім ён прыкладна такога ўзросту, як калі танцаваў з бабуляй танга. Я спецыяльна палічыла. Там дзядуля малады, вусаты, здымак чорна-белы, але я ведаю, што вочы празрыста-блакітныя. Усе 7 дзяцей у рознай ступені перанялі колер бацькавых вачэй. Унукі таксама. Асабліва мой стрыечны брат Вова блакітнавокі. Менавіта Вова расказаў пра тое, як дзядуля паміраў. Перад смерцю папрасіў цыгарету. Я адразу ўспомніла Антона Чэхава. Чэхаў перад смерцю папрасіў шампанскага. Выпіў, адвярнуўся да сцяны і памёр. Так і дзядуля выбраў тое, што адцягвала яго ад згрызот доўгага і няпростага жыцця. С утра ўсе пасабіраліся, а дзед ляжаў. Помню, адзелі яму белае бельё, кальсоны белыя, тады яму свечку запалілі. Тады ён кажа: «Дайце мне закурыць». Тады сталі цёткі: «Да нельзя». А ён: «Я сказаў, дайце сігарету». Прыпаднялі яго на падушке, далі нейкую сігарету. Пакурыў ён, пасядзеў троху і начаў задыхацца ўжо. Тады вызвалі скорую помощь, каб кіслародную падушку прывязлі. Я ўсё глядзеў у акно, чакаў, калі ж ужо тая скорая прыедзе. Прыехала, але нічога ўжо яны. Кароче, і памёр ён. Тады 3 дня ляжаў, а было жарка, канец мая. Цукровіца ўжо пацякла, дык вату падкладвалі пад галаву. Гэта з Польшчы ждалі сястру яго з сынам ейным Стахам. Гэту цётку курыла, которая Беламор. Марыня, ну, моцна смаліла яна. І тады пахаранілі дзеда і пашлі кошыкамі рыбу лавіць. Ты раскажы, як бабуля па дзядулю галасіла. Я ж і гавару, як прывязлі на кладбішча, там паставілі ўжо гроб. І бабуля начала завываць такое, як песню. Як началі ўсе плакаць. Мне так было это страшна, што я паляцеў хавацца ў акопы. Менавіта з-за галашэння? Ну, не знаў, што робіцца. Ты ніколі не чуў такога раней? Ніколі. Я ж малы яшчэ быў, 6 лет. А яна ж плакальшчыца была. Можа, памятаеш, як бабуля галасіла: «А на каго ж ты мяне пакінула? А тут усе сабраліся, а ты ляжыш, а...» Тады ўжо, мусі, нехта мяне прывёў. А на 2 дзень пайшлі рыбу кошыкамі лавіць. Ментузоў, плотак. І Стах нагу разрэзаў, я тады увидзеў первый раз пластыр, што не надо бінтоў. Чык, і прыклеіў. Які прагрэс!